Офигенно, боже. Не, ну на можно выкинул, блядь. Хвилинка адукацыі на канале Тодзі. Каліва – гэта асобна ўзятае зерне. Одно зернечко. Такое маленечкое. Тому, калі вы хочаце сказаць, што вы не прыблізіліся зусім не прыблізіліся, можете сказаць, што не прыблізіліся, а не на каліва. Хвилинка адукацыі на канале Тодзі. Что? Дочакаліся? Добрый вечер, мои дорогенькі. Вітаночки усім. Так, вітаночки. У нас сёння госці. Як вы ведалі, я ўжо гэта ўжо пісаў, вы ўжо ведаеце пра гэта. Казаў, я пісаў. Вітаночки Лавіженкі, вітаночки Нікель. У нас сёння ў гасцях перакладчык Replace Энзі Пячынскі у дышках палякоў. Ну, так. Вось. Сёння мы будзем размаўляць пра складанасці пераклада, будзем размаўляць пра саму гульню, будзем размаўляць пра ўсе вось гэтыя тэмы. Вось, здароў, Энзі. Скажы, Энзі, што ты Здароў, Подар. Вось. І вам усім таксама прывітанне. Вось, вітаначкі ўсім, рады ўсіх бачыць. Вось, з чаго мы можам пачаць? Вітанне гледачоў. Я зрабіў нават структуру. Мы сёння... Усё сур'ёзна. Усё сур'ёзна, так максімальна сур'ёзна ўсё. Усё сцягваем твары, не рагочу. Спакойна. Мы робім прафесійны контент. Так, усё, мы... Не, ну насамрэч без жартаў, мы робім прафесійны контент. Так, ну ты так дакладна. Прынамсі я. Скажу. Католец. Вось, так, з чаго мы пачнем? Павіталіся з гледачамі, так, павіталіся. Вітанкі Хедхампер, таксама і вітанкі Магільшык. Дранікі потым загатую. Будзеш дранікі? Дранікі, вядома! Ну, які нармальны беларус адмовіцца ад дранікаў? Ну, вось, бачыш. Вось, будуць дранікі, але потым ужо пасля стыма. Бо я толькі з працамі, карацей, я ніфіга не паспяваў. Вось, сур'ёзныя людзі, так, смешна. Вось, што мы можам... Вось, давай пачнем з... Так, мы тебе ўжо прадставілі. Так. Як тебе завуць, ужо ўсе ведаюць, Энзі. Раскрыйзі пра сябе. Я вось такія тейкі, мякка кажучы, не люблю. Добра. Вы задавайте ваши адказы. Давайте ваши адказы. Як кажуць. Ну, насамрэч, Окей. калі мяне просяць распавесці нешта пра сябе, я не ведаю, з чаго пачынаць. Нейкія дакладныя пытанні, Так, будуць музыка дакладныя цішэй. адказы. Вось так лепш будзе музыка значна цішэй. Так, глядзі, Эрыка заказала рандомны мем. Вось табе колода мемаў. Так, Можеш так, выцягнуць і паказаць. Так. Эти все рызины. Что у нас? О. Я не ведаю, что значыць гэтая карта Таро, але... Гэта Эрыка глядзіць на нас. Глядзі, Эрыка глядзіць на нас, на наш стрым. Ну, чаму б не? Як ты дакаціўся? Вось! Як ты дакаціўся да такога жыцця? Каціўся і дакаціўся. Колам каціўся. Як там было у гэтым... на выспе скарбаў. Но начал играть в орлянку, связался с пиратами и покатился. Это у гэтым, які украінскі. Так, выспа украінская. Так. Класны мультнасоврыш, абажаю. Мой самый улюбённый. Там же актор Агушкі, он же дагэтуль жывы. Яго нават збіралі, здаецца, намагаліся збіраць грошы, каб яму заказаць перагучку на украінскай мове. Так. Той, які кіраўнік трупы. Магчыма. Так. Памятаю. Ну, про гэта, мабыць, іншым разам. Бо сёння у нас іншая тэма. Так, у нас іншая тэма, не будзем так моцна адхіляцца. Во! Як насамрэч адбываецца... Не, чакайце, гэта ўсё будзе. Давайте Гэта сур'ёзныя пытанні такія. Ці гэта твой першы праект? Ці другі, ці трэці? Ужо займаўся перакладамі такімі? Мастацкімі ў сэнсе? Ці менавіта гульнявымі? Насамрэч і тое. Я... Зараз скажу, подлічу. 7 гадоў таму я перакладаў одну візуальную навелу,
І там насамрэч была магчымасць застацца і паставіць гэта на нейкую плынь, але мы не сышліся па хуткасці працы. Ага. Вось. Вось так. А што, як звалася? Ты можаш казаць гэта? Індзея няма? Я не памятаю. Гэта была такая візуальная навела Young Adult для дзяўчынак. Для дзяўчынак. Нават не Young Adult, нават 18+. Такая крыху эратычная. І там уся студыя, гэта іх профіль. Калі мо хто ведае, Swag Masha называецца студыя. Так, прикольная назва. Ось, і калісьці але я перакладаў тады не на беларускую, на расейскую перакладаў. Вось. Агулам у мяне каля 15 гадоў досведу, але больш я працаваў з тэхнічнымі тэкстамі, з маркетынгавымі тэкстамі, крышку з публіцыстыкай. Ну, рознага кшталту пераклады я рабіў. Вось, і нейкую рэпутацыю пэўную сабе зарабіў. Рыкі трэба назва. Яна такое любіць. Ну, не я пашукаю, я магу знайсці. Добра. Окей. А як ты патрапіў у каманду Replaced? Там адбылося цікава. Насамрэч, выпадкова. Шчаслівы выпадак. Прышпільна. Так. Усё было як. Я завітаў у краму да Андрэя Янушкевіча. Ось, просто так патусіць, паразмаўляць. Ось, а там акурат сядзеў мой сябра Ігор Кулікоў, таксама вядомы беларускі перакладчык, які ось пераклаў «Уладара пярсцёнка», пераклаў «Дзюну». «Хоббіта» яшчэ не выдалі, але, здаецца, не выдалі ж. Не, здаецца, не было. Ну вось, але пераклад скончаны. Там зараз былі паказы «Уладара». Гэта я дакладна ведаю, але я ж не ў Беларусі, таму я не той камп'ютер. Ну, карацей. Але былі паказы, і гэта выдатна. І у нейкі момант Ігор такі кажа, ёсць запыт на пераклад гульні. Кажа, шукаюць перакладчыка на беларускую, дасведчанага. Прапанавалі мне, але, кажа, я не гулец, мне гэта не надта цікава. Ну, кажа, ты паспрабуй. Ось, і я праз Янушкевіч набыў кантакты, ось, спісаўся, потым сазваніўся з дырэктарам студыі Riot Log. Ну, мы крыху паразмаўлялі, я крыху распавёў пра сябе, які ў мяне досвед. І мы спачатку мы дамаўляліся на іншы праект, над якім я зараз, дарэчы, працую, але нічога не магу пра яго расказаць. Даруйце, NDA. Ну, вядома. Вось. І пакуль мы чакалі, калі той праект пачнецца, раптоўна выстраліў Replaced. І просто вось прыходзіць да мяне наш Overmind і кажа, пакуль мы чакаем, ёсць у нас яшчэ адзін праект, добры, таксама, здаецца, будзе іміджавы, таксама будзе цікавы. І будзем рабіць. Вядома, будзем рабіць, чаму не? Вось, і так мы пазнаёміліся з камандай Replaced. Ну, не з усёй камандай, я толькі са сцэнарыстамі. Ну, вядома, так. Вось, і... Ну, і я не ведаю, што далей. Ну, і пачалі працаваць, так. Ну, гэта цікава, канешне. Атрымліваецца добры выпадак такі. О, гэта пашанціла, канешне. Клас. Вельмі за цябе рада, гэта круто. Калі б часцей так шансы выпадалі, бо, ну, насамрэч, у перакладчыка частая такая сітуацыя, калі як кажуць, то пуста, то густа. Ну так, няма. Ты сядзіш без працы паўгады, а потым яшчэ 2 месяцы не спіш. Бо няма калі. Ну, ясна. Окей, давай тады пра гульню, можа, крыху паразмаўляем. Вось, як у цябе агульнае ўражанне ад гульні?
Тобі падабаецца ў яе, ты зараз, наколькі я ведаю, ты ўжо казаў, ты яе зараз праходзіш. Так, я так павольна яе праходжу. Ну, цікава паглядзець на вынікі ўласнай дзейнасці. Вядома, праходзіш на беларускай мове. Хаця... Васик, безалкогольный. Алкоголь – зло. Не уживайте алкоголь. Так, шкодить здоровью. Вася, дякую за пиво. Я праходжу по-беларуску, хаця звычайна я ва ўсё гуляю па-ангельску. Я так само. Ну, але тут такая нагода. Я ўвогуле люблю насалоджвацца ўласнай творчасцю. Ну, плюс заодно яшчэ і вычытваеш яшчэ раз дадатковы. Не выглядаешься. Фактычна так, але мне хочацца верыць, што мы ўсё вычыталі, што мы ўсё вынішчылі, ўсе памылкі-друмылкі, бо такая шчыльная праца была апошнія 2 тыдні перад рэлізам. Наўпрост з камандай сцэнарыстаў мы разам рабілі, дараблялі пераклад. Ну і я знайшоў, што там паправіць, і яны знайшлі, што там паправіць. І так мы працавалі, што хацелось бы верыць, што больш там няма чаго ўжо паправіць. Так, чакай, дай мне хвілінку, Эрака просіць, каб я прачытаў чат. Так, Эрак, і так, я зразумеў, што пра кнігу. Так. Это пра кнігу было, гэта ж Янушкевіч. Так, выпілі піва, прачыталі чат. Вядома, з ангельскай. Ну, так. Я нават дадам, што я у расійскую лакалізацыю не заглядваў прынцыпова, каб яна не перашкаджала мне мысліць, каб яна не ўплывала на маё бачанне. Я чуў, што расійскую лакалізацыю рабілі не за грошы, а кустарным нейкім метадам, просто на валантэрстве. Ну там цераз знаёмых казалі такое. Я як бы не веру. Я веру, я не ведаю. Я не надта зразумеў насамрэч, але мне падаецца, што сцэнарысты уласнымі высілкамі ўсё перакладалі. Ну так. Бог самі ўсё рабілі. Они там професійных перакладчыкаў бралі. Хаця не. Была расійская лакалізацыя ад нашай жа студыі. Здаецца, калі я правильно памятаю. Ну, карацей. Нешта было, я іх зрабілі. Ну і як падабаецца табе гуляць у свой жа пераклад? Ну, што сказаць? Я чалавек сціплы, але не занадта. І калі я зрабіў працу добра, то варта прызнаць, што я яе зрабіў добра. Мне самому падабаецца вынік. Глядзі, тут ёсць цікавае пытанне. Калі памылкі трапляюць у гульню, ці можна спісаць гэта на безграмотнасць персонажа? Добрае пытанне. Ёсць такія сітуацыі, дзе гэта робіцца адмыслова. Бо не ўсе персонажы грамотныя. Некаторыя размаўляюць з пэўнымі дыялектызмамі, некаторыя размаўляюць са сленгам. І ўсё гэта даводзіцца адаптаваць неяк. Я узгадываю, была такая цікавая сітуацыя з перакладам адной з кніг Муракамі на расійскую, дзе адзін з персонажаў размаўляў на таком акінаўскім дыялекце, ці карацей, нешта такое сельскае японскае. І перакладчык на расійскую вырашыў гэта перадаць праз трасянку. І быў скандал, шмат каму не спадабалася, але вось мне як перакладчыку падаецца, што гэта даволі элегантнае рашэнне насамрэч. Ну гэта насамрэч больш-менш нармальна, як па мне таксама вырашэнне, але з акалічнасцямі, вядома, пра які можна зараз не абмяркоўваць, гэта крыху іншая тэма таксама. Вось глядзі, калі мы ўжо пачалі размаўляць за памылкі. Вось глядзі. Толькі пачалі ўжо за памылкі. Вось глядзі, тыпу, ці можна гэта спісаць на безграмотнасць персонажа? Давай штурхнемся з гэтай тэмы і глядзі.
Вось галоўны персонаж гульні гэта штучны інтэлект у целе чалавека, і па факце там мы не чуем нічога ад самога чалавека. Чаму я не ведаю, як бы не важна па сутнасці зараз. Як ты вось у сцэнары гэта было перадана ў ангельскай мове, менавіта самой мовы, механічнасць голаса, там нейкія такія абароты нейкія. Абароты, і яно здаецца мне, я зрабіў гэта бачным і па-беларуску, бо там у штучнага інтэлекта такая канструкцыя фраз, як людзі не размаўляюць. Такі там так, ну такое, ведаеш. У ангельскай суха вельмі. Гэта у ангельскай гэта просто гучыць як па-робацку неяк. А я вырашыў паспрабаваць перадаць гэта па-беларуску праз такі жорсткі канцелярыт. Вось такая пабудова сказаў і праз літаральны пераклад. То бок, ну, звычайна мастацкі пераклад далёкі ад літаральнага, але там гэта было адмысловае рашэнне. Ну я заўважыў, што там такая сухая гаворка вельмі, і ўсе выразы, што ён выкарыстоўвае, яны такія сухія. Ты до конца прайшоў? Не, я не до конца прайшоў, я прайшоў 10/2. Окей, нічога не буду казаць. Я ведаю, што там далей адбываецца, я гэта ўсё бачыў, але мы зараз з сабой не будзем. Я просто скажу, што манера гаворкі там мяняецца. Так. Яно крыху мяняецца, ну гэта логічна, улікуючы, што штучны інтэлект знаходзіцца, дзе знаходзіцца штучны інтэлект. Навучаецца менавіта на досведы ўласным, чаго ў нашым сучасным свеце немагчыма, на жаль. Ты на шчасце, я не ведаю. Можа і добра, што невядома. Пакуль невядома. Не, ну просто уявіць ChatGPT у целе чалавека. Вы абсалютна правы, дарагі сэр. У вас цяпер ракейшы сюжэт цікавы. Так, што было да піва, да я пагляджу. Пытанні яшчэ былі, калі мы ўжо пачалі адцягваць увагу. Вось, як адбываецца пераклад? Это мы адпавілі, здаецца. Здаецца, мы адказалі на гэта пытанне, не? Як адбываецца сам пераклад, гэта мы яшчэ абмяркуем. Ну, як ты бярэш і перакладаеш? Вось, як ставішся да жанру кіберпанк агулам? Адзін з маіх самых найулюбёнейшых жанраў. Моя павага. Насамрэч, чаму? Бо мы фактычна жывем зараз у кіберпанку. На пачатку, на жаль, так. Так. Мы ўсё гэта назіраем. І штучны інтэлект развіццё, і галоўнае кіберпанкаўскае пытанне, дзе праходзіць мяжа чалавечнасці, каго можна лічыць чалавекам, каго нельга лічыць чалавекам, ўсё яшчэ ці ўжо. Карпарацыі, ўсё ёсць. Змрочны свет, дзе усе пад пільным назіраннем. Бо калі задумацца, колькі пра нас збіраецца даных, калі казаць, што мета слухае і ведае пра вас усё, гэта не перабольшванне. Яны ведаюць усё. Проста ўсё. Мета, Google, усе карпорацыі ўсё ведаюць, больш за тое, яны гэтую інфармацыю паміж сабой просто гандлююць. Гэта самае каштоўнае, што ў нас ёсць, гэта наша інфармацыя. Так. Вось, і гэта змрочны свет, у якім мы апынуліся, але... Будзе толькі горш. Лепей не будзе. Будзе толькі горш. Цытаты. Глядзі, наступнае пытанне. З якой мовы перакладалі? Я ўжо... Так, відавочна. Ужо насамрэч ускосна ты адпавёў на гэтае пытанне. Так, далей. Рабілі яго такім беларускім. Нават калі з беларускім... ангельскі быў пераклад, зрабілі. Дзякуй. Гэта я вельмі намагаўся. Так. Тебе вельмі добра атрымалася, насамрэч. Я сам гуляю, мне вельмі падабаецца, гэта вельмі лёгка чытаецца, па-першае. Так, і абсалютна ніякіх праблемаў у мяне няма, як там з некаторымі іншымі перакладамі у мяне былі. Неважна. Прыемна чуць. Так, насамрэч, мне вельмі падабаецца. Так, далей. Былі яшчэ пытанні? Я згодны. Можна, блядь, не трэба. Так, не будзем піхаць, не будзем. Не будзем. Дзякуй, Вячаславе, за душу.
Так. Так, пытанні скончыліся пакуль, значыць пераходзім далей да нашага нашай структуры, да нашага сцэнара. Што я хацеў яшчэ запытаць? пакуль горло промочу. Так, ты пакуль так горла. Я таксама. Так. Што ў нас там Вось. сёння на парадку? Ну, ты атрымліваецца, ты плотна працаваў са сцэнарыстамі. Як у вас Так. гэты працэс выглядаў? Типу, вы перапісваліся дзесьці ў чаціках, У нас абмяркоўваліся, быў- сузвоны былі? У нас не, мы не созванивалися нават аніводнага разу. Мгм. Я нават не ведаю дакладна, як яны выглядаюць. Ну, думаю, я бачу фоткі аватаркі, але ну, Мгм. мы ж ведаем, што аватарка выглядае так, а чалавек трохі іначай. Мгм. Карацей, у нас быў супольны чатик, Мгм. і пара агульных дакументаў Мгм. в агульным доступе. Ну і ўсё. Моя праца, власна, праходзіла па большасці у перакладчыцкай сістэме, калі ведаеце, калі не ведаеце, што такое CAT Tools. Не, я вядома. Computer Assisted Translation. Ага. То бок, гэта сістэмы такія, якія арыентуюцца на кантэкстуальнае супадзенне, Мгм. каб эканоміць выдаткаваны час. То бок яна неяк падказвае табе штосьці. ты перакладаеш, Калі ёсць, ну, вось, як выглядае пераклад дадатку ці гульні. Мгм. Увесь тэкст падзелены на радкі ці сегменты. Ось, і яны часткова могуць супадаць. Там, напрыклад, адрозніваюцца ў сказе там 2 ці 3 слова, Мгм. ці вось ёсць абзац, Мгм. ёсць другі абзац, Ну. а ў наступным сегменце адзін з іх паўтараецца. Сістэма гэта вылічвае, і ніяк штучны інтэлект не падказвае свае варыянты, а выцягвае іх з перакладчыцкай памяці, Мгм. якую, власна, фармуе перакладчык, пакуль перакладае. Мгм. Ось, то бок, на пачатку праекта яна пустая, Мгм. а потым запаўняецца. Вядома, што... Гэта штосьці кшталту LLM-най структуры? Не. Гэта значна прасцейшая структура. Не, так, па сутнасці, LLM гэта простая структура. Гэта Т9 на стэроідах. глядзець. Ну, Як там окей. як там адбываецца пошук, атрымліваецца? Бок ты сам напаўняеш нейкім кантэкстам, і сістэма табе можа падказаць штосьці, калі ты ўводзіш нейкі пошук. Ага. Можна запаўняць тэрміналагічныя базы, Мгм. гласары. Мгм. Ось, можна не запаўняць. А можна проста ў галаве трываць. А сцэнарысты дапамагалі табе вось гэта запаўняць? Не. Не, сцэнарысты дапамагалі толькі на самым апошнім этапе, калі мы ўжо вычытвалі ўсё шчыльненька перад выпускам. Атрымліваецца, то бок ты ім не задаваў пытанні падчас перакладу, типу, што, дзе, як? Амаль не задаваў. Ну, насамрэч, у нас быў агульны дакумент на ўсю лакалізацыйную каманду, Мгм. і для японцаў, для гешпанцаў. Мгм. І часта просто было так, што пытанне, на якое мне быў патрэбны адказ, ужо задаў нехта іншы. Мгм. І на яго ўжо адказалі распрацоўшчыкі. Мгм. Я такі, ну, а што мне там пісаць? Я ўсё, я атрымаў свой адказ, я працую далей. Мгм. Вось так. Прышпілі. Хаця я таксама нешта пытаўся ў іх. Ты адзін перакладаў? Перакладаў так, але ў мяне рэдактар жа яшчэ. А, і рэдактар быў. Так. То бок атрымліваецца ўсё адно ў камандзе. Ну, то, што быў рэдактар, так класна. Насамрэч, Ну, гэта патрэбная роля. Уласна кажучы, ось я не буду цягнуць коўдру на сябе, Мгм. казаць, што вось я у адзін твар усё пераклаў. Ну, пераклаў-то так, але мы ўсё дараблялі у 4 галавы. Ого. Так, я рэдактарка Мгм. і 2 сцэнарыстаў.
І я лічу, што гэта варта адзначыць, што ну, кожны чалавек, які папрацаваў над гэтым артефактам, мусіць быць згаданы. Я так лічу. Ага. Гэта Это справядліва. класна, гэта насамрэч так. Окей, тады калі ўжо размаўляем пра супрацоўніцтва і як яно ішло, зараз пачакайце гледачы, наступным мы пераключымся на пытанне гледачоў. Мяне цікавіць, ці ось якую табе, ну і не толькі табе, па сутнасці ўсім перакладчыкам, якую свабоду выбару далі? Кантралявалі пераклад, і якія вы словы выкарыстоўваеце, абсцэнная лексіка, там, ці лаянка, ці не лаянка? Но, скажем так, дзе распрацоўшчыкі у нейкай ступені хаця б разумеюць мову перакладу, там не тое, каб кантралявалі, а хутчэй раілі. Хутчэй раілі нешта. Ну, калі, напрыклад, я неяк няправільна разумеў сэнс, таксама мяне папраўлялі, ну, гэта неабходна, так? І вельмі добра, што у нас з імі быў наўпросты кантакт, было значна прасцей. Ясна. Шпільна, добра, давай тады падказваем на пытанне, які ўжо пазадавалі. Потым пераключымся далей до нашага пляна. Ці стаміўся ты пасля гэтай працы? Бо, я так разумею, аб'ём быў аграменны. Ну, не тое, каб надта аграменны, насамрэч, там каля 40 000 слоў. Недзе так. Як прыблізна 1,5 паўнафарматныя кнігі. Недзе так. Стаміўся, вядома. Пераклад — гэта нялёгкая праца. Ну так. Гэта нелёгкая праца, і вось усе, хто лічыць, што можна просто засунуць тэкст у штучны інтэлект, і ён на выхадзе выдасць... Там такі слоп. Як тая гульня называецца? Какая? Не, давай не будем іншыя проекты чапляцца. Я могу на сваім прыкладзе сказаць. Я недавно рабіў такі слоп-пераклад. Я яго, вядома, нікуды нікому не даў, бо гэта слоп такое распаўсюджваць нельга. Я гэта рабіў менавіта для свайго аднаго стрыма з адной простай мэтай — паўгараць. Бляха, гэта такі слоп, гэта такі жудасны пераклад атрымаўся. Там, ну, часам ты просто чытаеш сказа, там, ну, тыпу... А як гэтыя словы звязаны? Я пра Ісуса, там недавно выйшла гульня. Так, я дэмку пераклаў менавіта слопам гэтым. З ангельскай на беларускую? Так. Там просто сувязь гуляецца. Шышка з беларускай пакуль што вельмі дрэнна працуе, на расійскую яшчэ туды-сюды яшчэ нешта. Хаця мастацкі пераклад не ўмее, і мяркую я, што не навучыцца, бо калі вы ведаеце, як тэхнічна працуе LLM, вы зразумееце, што яно не вучыцца ўвогуле, бо яно не можа, тэхнічна не можа вучыцца. Ну, просто аперыруе нейкімі вялікімі маштабамі даных. Вось і ўсё. Это просто перабор. Так. Але мы крыху адцягнуліся ад самого пытання. Наколькі ты стаміўся? Якая лексіка ў тебе тут можна выкарыстоўваць? А любая, акрамя расійскіх гомафобных, ну і такіх вось выказванняў. Пиздец можна. Я не стаміўся, я заебаўся. То есть замаркетаваўся, заклосціўся, запорхаўся, усе сінонімы, якія вы можете прыгадаць, гэта ўсё са мной адбылося. Вось так вось. Столькі жорстка. Ага. Ну, гэта звычайная справа. Ад кожнага перакладу ты заёбваешся, насамрэч. Калі ты нармальны перакладчык і нармальна да гэтага падыходзіш, каб на выхадзе у тебе атрымаўся нармальны прадукт, ты за гэтым сочыш, тады ты заёбваешся. Але я ведаю людзей, якія не заёбваюцца, просто гоняць. Ну, гэта творчая праца. Як той кажа, Бог ім суддзя. Так, гэта творчая праца, по маяму меркаванню, гэта насамрэч можа спустэчыць. Можна лёгка перагарэць, калі крыху перапрацаваць з гэтым. Это з любой працай можна перагарэць, калі перапрацаваць. Ну, калі галавой працуеш. Рукамі яно папрасцей, я працаваў там і там. Менавіта мне было прасцей рукамі. Вось, окей, як ты стаў перакладчыкам?
Які парады можаш даць пачаткоўцам? Як я стаў перакладчыкам? Прикольна, бо у нас гэта ну, не тое як дынастыя, так? але можна сказаць, што справа сямейная. У мяне ёсць старэйшы брат на 10 гадоў за мяне старэйшы, і ён у 96-м ён паступіў у МДЛУ, скончыў, арганізаваў сваё бюро перакладаў. Ось, і пакуль ён яшчэ вучыўся там у МДЛУ, мама мне ўсё сказала: давай, давай, вы перакладчыкі, будзеце там разам рабіць, будзе дынастыя паляковых у перакладах. І я ўсё я не хацеў, хаця ангельскую я вучыў з маленства. Ад 6 год я пачаў вучыць ангельскую і доўга не спыняўся. Круто, ад 6 гадоў. Вось, і я пайшоў па айцішнай адукацыі, але вось ужо ва ўніверы я зразумеў, што ёсць пэўныя магчымасці зарабіць перакладамі. І неяк я так прыцягнуўся. Спачатку я крыху супрацоўнічаў з бюро брата, уласна. Потым пачаў там-сям працаваць з іншымі агенцыямі, дзе былі такія асабістыя замовы. Ну, Персе, гэта быў вельмі доўгі шлях. Вельмі доўгі шлях, які я магу даць парады пачаткоўцу перакладзе і мяняйце індустрыю. Сур'ёзна. Я магу даць параду не ісці ў перакладчыкі, бо гэта вельмі няўдзячная праца. Асабліва цяпер, бо зараз ты заказчыку не патлумачыш, чаму нельга засунуць тэкст у шышку і атрымаць нармальны результат. Бо людзі не разумеюць. Людзі не разумеюць, што гэта проста інструмент, якому ўсё роўна патрэбны аператар. Конечно. За ім яшчэ і кантроль патрэбны. Так. Яны не разумеюць, што аператар мусіць быць дасведчаны, мусіць быць адукаваны і разумець, як працуе мова, як працуе працэс перакладу. То бок усё менш і менш магчымасцяў нешта атрымаць нейкую працу. Мастацкія пераклады яшчэ застаюцца, але за мастацкія пераклады заўжды плацілі менш. Ось, ну, карацей, гэта цяжкая справа. Лепш, калі хочацца працаваць з тэкстам, лепш пішыце нешта. Пісьменніцкая справа больш хорошовая, мне здаецца. Да мяне тут прылецела пытанне, пра якое я там не падумаў. Ніякага падтэксту ў гэтай цішотцы няма. Слушай, я так само не подумал, так? Прикольная цішотка, але... Нет, цішотка гэта ж, ну, гэта мем, гэта цішотка мем. Як бы Энді сам музыка, і у самога такая цішотка ёсць. Як бы носіць, прычым яшчэ якога колера? Такого муштардовага, паноснага такого колеру, просто вось там дакладна нізкі мастацкі ўзровень, просто адразу бачна. Так, не, это просто я ўзяў цішотку, якая больш-менш, што... З беларускім тэкстам, мне, па сутнасці, не толькі іх шмат, у Варшаве іх не так проста знайсці. Карацей, гэта не пра мой пераклад. Так, это не пра мой пераклад і ўвогуле не пра гульню Replaced. Так, Replaced просто цудоўнейшага ўзроўню гульня. Окей. Ці ёсць у цябе штосьці такое, што... Не, ці ёсць у вас такое, што вы нешта чытаеце, аўтаматам чытаеце гэта на беларускай мове ці на той, на якой зараз больш размаўляеце? Пасля шчыльнага мастацкага перакладу просто гэтая звычка застаецца ў галаве, і я зараз я заўважаю, што вось я ў нешта гуляю, я чытаю тэкст, і я адразу прыдумваю, як бы я гэта пераклад. Прафесійная. Так. Профдэфармацыя, можна сказаць.
Ясна. Правда. Так. Ну, гэта, ведаеш, адзінкі такія, якія моцна замацоўваюцца ў галаве, таму... Так, гэта і ведаеш, як людзі дагэтуль кажуць комп замест камп. Ну так. Так што, ну, Вось, у мяне, я прыгадаў, у мяне там ёсць радок, дзе адзін суразмоўца звяртаецца да іншага чэл. І нешта карцела, я не мог зразумець, што, і вось ужо просто напярэдадні рэлізу такі: які чэл? Па-беларуску ж чалавек, таму чал. І болей за то, я ж сустракаў чал у соцсетках. Так, я выкарыстоўваю. Ну і я напісаў, што давайте паправім. Окей, глядзі, пайшлі цікавыя пытанні. Колькі возьмеш за пераклад індзі-гульні? Залежыць ад колькасці строкаў. Залежыць ад аб'ёму, ад складанасці, ад... Там шмат параметраў насамрэч. Это ўсё трэба... Калі ёсць прапановы, то варта абмяркоўваць ужо прадметна. Окей. Наўрад ці ты, канешне, валодаеш такой інфармацыяй. Я не належу да студыі. Так. Я не належу, уласна, да студыі. Я з імі супрацоўнічаў праз агенцтва, то бок я іх унутраную кухню не ведаю. Не мастацкія пераклады. Ну, я казаў, што я шмат рабіў тэхнічных перакладаў, у тым ліку і для буйных кампаній. Я перакладаў мануалы для Гугла. Я перакладаў інструкцыі для станкоў Mitsubishi. Я перакладаў маркетынгавыя матэрыялы Haas. Ну, карацей, на нейкую колькасць буйных кампаній, тэхнічных, айцішных, нешта я такое высляю. Вадзічку? О, у нас не вадзічка. Ну, у нас не вадзічка. Ну, амаль вадзічка. Амаль што. Вадзічка са смакам. Горло промочить. Так, дык што там далей? Па перакладах мастацкіх? Ну, а за што яшчэ дадаць? Ну, всё. Окей, паехалі тады далей. Я ж не толькі пісьмовы перакладчык, мне пашчасціла зусім крышку папрацаваць вусным перакладчыкам. Гэта пекла. Гэта... Ой, я наслышан, так, я чуў шмат пра гэта. Гэта просто гамон як цяжка. Нават калі ты паслядоўнік. Як сінхраністы працуюць, я увогуле не разумею, як яны... Гэта вельмі цяжкая праца. Брат мой сінхраніст. І ён кажа, што у цябе некія такі пэўныя аддзелы мозгу там задзеяныя, што яно нібы не так цяжка, як падаецца. Это патрэбная практыка аграменная. Так. Для ўсяго патрэбна практыка. Я на стрымах синхронно перакладаю, і я не магу чуць, я чытаю, што кажуць персонажы, я перакладаю синхронно. Это вельмі цяжка, і больш за тое, вось, што я хацеў распавесці. У мяне выкладчыкам на курсах адных ангельскай мовы быў якраз синхронны перакладчык, які перакладаў на дыпламатычных гэтых сустрэчах, палітычныя такія рэчы. І ён распавядаў пра гэтую фігню ўсю, што, гэта трэба, па сутнасці, вельмі добра валодаць культурным кодам людзей, якія табе кажуць штось на ангельскай. Вядома, трэба вельмі высокі ўзровень валодання мовы, з якой перакладаеш, вельмі высокі валодання мовы, на якую перакладаеш. І трэба менавіта разумець, што чалавек будзе казаць далей. Трэба неяк здагадвацца нават, што будзе далей. І вось сінхраністы кажуць, што за гэтыя кантэкстуальныя супадзенні адказвае нейкі пэўны аддзел мозга, які не той самы, які адказвае за простае маўленне. Вось, і таму яно неяк нябачна, нячутна, але атрымліваецца музей. Нібыта ты перакладаеш, ты слухаеш, але
нібыта не прапускаеш праз сябе. Просто на аўтамаце працуе. Ну, я не могу, я могу про гэта все так разважаць вельмі спекулятыўна, бо я сам ніколі не рабіў синхронныя пераклады, я не. Ну, по сутнасці Hamper так, у нас ёсць у мозгу аддзел, які адказны за Т9, ну, за штосьці кшталту. У нас мозг, калі мы размаўляем, Міні-LLM. Так, па сутнасці штосьці такое. У нас мозг не абдумвае кожнае слово. У яго ёсць нейкі кэш, дзе праіндексаваны ўжо адзінкі моўныя ляжаць. Там это нават не проста слова, гэта могуць быць цэлыя выразы. У нас мозг просто падстаўляе патрэбныя адзінкі вось гэтыя. Мы размаўляем не словамі, насамрэч, а мы размаўляем леммамі. Так, во. Слушнае слово. О, глядзі, у нас ёсць пачатковец-перакладчык. Пераклаў. Так. Зрабіў беларусізатар гульні Among the Sleep. Это гульня хоррор. Не чуў про гэта. Это гульня хоррор про, по сутнасці, дзіцёнка, там 2гадовым дзіцёнкам гуляеш і даследуеш свет. Вось што бы ты мог ему параіць? А, ну ты ўжо раіў несці перакладчыкі. Вітаем, Алсевіч, так. Рады, што ты дарабіў гэтую працу, ты малайшынка. Насамрэч, перакладчыкам пачаткоўцам я бы параіў далучацца да кам'юніці, шукаць калегаў, якія больш адкрытыя для дыялогу. Кам'юніці вырашае. Я сам па-за кам'юніці і праз гэта маю пэўныя цяжкасці. Але вось я мяркую, што зараз якраз ёсць і добрыя ўмовы, і добрая нагода, каб нарэшце у нейкае кам'юніці беларускіх лакалізатараў патрапіць. Ну, у соседках шмат у нас насобрач перакладчиков розных. Ты веду соседки. Ну, можем я познакомиться. Я, як и ты, на гульца подписан, так что... Ну, я не подписан, или ладно. Окей. Ну, я шмат рабіў со штучным інтэлектам перакладах. Я не то, как такое... Слухай, ладно. Я навіть пераклады, такі пераклады насамрэч таксама патрэбныя. Ну, типу... Як крыху па іншых пытаннях. З шышкай працуюць насамрэч усе, нават тых, хто не прызнаецца. Бо яна эканоміць час. Прынамсі, проста на набор тэксту. То бок, але за ёй заўжды трэба рэдагаваць. І я скажу, што рэдагаваць машынны пераклад не тое, каб прасцей, чым перакладаць нанова, але трошкі хутчэй выходзіць. Ну я калі вось перакладаў гэтым менавіта слоп пераклад гэтай Джизаса рабіў, я такі проста гляджу. Ну тыпу, калі рабіць нармальна, гэта ў мяне сышло бы просто столькі ж часу вычытваць гэта ўсё і перакладаць нармальна, па сутнасці, нанова, чым я бы просто адразу перакладаў бы з ангельскай. О, вось якраз пытанне, колькі часу рабілі пераклад. Ну, у якім фармаце? У абсалютным ці ў адносным? Калі пачаў? Мы пачалі у лістападзе. Не. Паўгода назад. Не, нават напрыканцы кастрычніка. Ага. Вось. І скончылі літаральна ў дзень рэлізу. Не, там быў доўгі перапынак, бо значная частка тэкста, адсоткаў, здаецца, 80-85, нам выдалі адразу поўным батчам. Вось, і гэта мы пераклалі за месяц. Нормально. 40 000 строк ты казаў, так? Слоў. Але першы бач, зараз я прыгадаю, там было 35. 35 000 слоў, так? Так. Ось, і у пачатку снежня мы здалі праект. Пазней яшчэ даляталі пэўныя штукі, але там ужо было няшмат. Так. Окей, так, фактычна, я б сказаў, што месяцы 2 агулам выйшла. І штодзень ты папрацаваў там па колькі гадзін прыкладна?
Можна я Ну, не- можна я не буду Добре, розповідати не- свою систему? Окей, добре, не треба. На любые питання ти можеш спокійно не відказуватися. Якби. Окей. Это твое абсолютное право. Никто не будет тебе помешать. Ну, окей. Это твое право. Комплименты. Так, шукаем комплименты. Где Где? нам комплімент? Комплименты. Комплименты Еловишенки. Жизнь так. Така для кожного розпочинає слово, який писать правду. Это не твой комплимент. Далеко эти комплименты здесь и сховались. Ні, ну чому не той сапраўды цудоўны пераклад? Ну так, чудовий переклад. слухай, Супер комплімент. я тобі гэта казав. Насамрэч вельмі прыемна такі фідбэк атрымліваць. М. Вось. Вось пераклад, дарэчы, спадабаўся. Вось гэтыя рычайка, нейкія яшчэ выразы, якія за душы бяруць. Яшчэ, дарэчы, магу асобна сказаць камплімент не толькі ад мяне. Гэта яшчэ таксама ухваляла іншая стрымерка, добрая наша сяброўка, Мсціслаўская баема. Ёй вельмі спадабалася, што ты выкарыстоўваў нецэнзурную лаянку. Не займаўся пурызмам, тыпу, не расейскія музыкі, не расійскія, просто хуярыў. Но Дзе трэба, там патрэбная лаянка. у мяне, здаецца, там расійскі мат прысутнічае Гэта не расійскі мат. толькі ў адным... Не, ёсць такі... Гэта агульнаславянскі мат. Такі корань у беларускай ёсць. Так, это агульнаславянскія музыкі, Так, па сутнасці. так. Гэта лаянка, ну, яна Ну, карацей, наша я спрабаваў неяк творча падысці да перакладу лаянкі, каб паказаць багацце нашай уласнай беларускай лексікі. Яна... Вось беларуская лаянка амаль уся, амаль цалкам дыялектная. То бок, як лаюць, напрыклад, там на Гарадзеншчыне, так на Гомельшчыне не кажуць. Нават слоў такіх не ведаюць. І гэта ўвогуле прыкол беларускай мовы, што вельмі шмат дыялектных адрозненняў. І гэта цікава, бо гэта ўсё адзінкі ў лексічным корпусе. Варыяцыі. Окей, ідзем далей па пытаннях. Ці будзеш яшчэ перакладаць? Калі... Я зараз працую над праектам, пра які не магу распавядаць. І нават не можаш казаць, якая студыя. Ніякая студыя, ні назва, нічога. Карацей, будзе яшчэ адзін добры пераклад. Будзе яшчэ адзін вялікі праект, я магу сказаць, што ён вялікі. О, больш за... Больше за Replace, так. Прынамсі. А калі будзе попыт, калі нехта будзе звяртацца, мне насамрэч няма розніцы. Я як афіцыйна магу перакладаць, так і неафіцыйна, але мне ж трэба на нешта жыць. Я валанторскімі перакладамі я дакладна займацца не буду. Я не магу сабе дазволіць. Ось. Навошта? Калі ты займаешься прафесійнымі, ты ўжо зарабляеш на гэтым нейкія грошы, у тебе ўжо аграменны, па сутнасці, досвед за плячыма, у тебе аграменнае рэзюмэ. Навошта валантарствам займацца? Я б хацеў яшчэ далей перакладаць. Насамрэч, ад самога маленства у мне камп'ютар з'явіўся вельмі рана, мне было 6. І я гуляў і значаў, якія лакалізацыі добрыя, якія паганыя. А у мяне пачуццё мовы развітое. І мне заўжды хацелася неяк спрычыніцца да гэтай справы і пашырыць колькасць, павялічыць колькасць якасных перакладаў ці што. І вось, нарэшце, можна сказаць, адна з маіх дзіцячых мараў здзейснена. Ну, гэта круто, насамрэч. Вось. Я заўжды любіў мастацкія пераклады больш, чым тэхнічныя. Ну, можете зразумець чаму. Калісьці я там перакладаў штосьці проста для сябе, там нейкую паэзію, Хемінгуэя перакладаў трошкі зусім. Ну, такое. Люблю я гэтую справу. Так. Ось, глядзі, пра тое, што на якой мове, тыпу,
По сутнасці так, я таксама, у мяне таксама ёсць такая праблема, Ой, ну, што ой, ты ой, просто ой. не можаш успомніць, на якой мове я глядзеў гэты відос, ці чытаў гэты пост, ці нейкую кнігу. Ці ёсць у цябе такое? Здаецца, не. Не. Не, Ты ж добра памятаеш, на якой мове? я не магу прыгадаць такіх выпадкаў. Не, прышпільна. Усё ж по-рознаму. Ну, мозг у ўсіх по-рознаму. Ну так, Это так. цікава. О, Багема, дзякуй за рэйдзік, вітаначкі, Мсціслав Багема. У мяне, на жаль, не працуюць гэтыя... А вось... знайшоў, што трэба выключыць. Вось, дзякуй табе за рэйдзік, вітаначкі, рэйдары Багемы. Вось гэта якраз тая самая стрымерка, ад якой я кампліменты перадаваў, што дзякуй за лаянку. Вось, Багема, ты можаш сама напісаць словы падзякі. Нас пажытак. Яна якраз сёння стрыміла, гуляла ў рэплейст, яна зрабіла афігеннейшы закос пад Вероніку. Так, у яе там быў шыкоўнейшы такі... У яе быў шыкоўнейшы такі нашыйнік, імітацыя вось гэтага металічнага. Я хацеў пажартаваць, што аперацыю зрабіла ці што. Амаль! Зрабіла сабе падсвятленне круцейшае, яна сама... Яна так, яна ралевік. І яна 2 гады назад, яна распавядала, яна рабіла сабе нашыйнік з падсвятленнем. І сёння яна са здзіўленнем заўважыла, што гэта нашыйнік дагэтуль працуе. Яна зрабіла сабе там класны хвост такі, там, парыком, за дзеннем офігенным. Карацей, атмасфера. Моя пашана. Так, трэба зрабіць шоут-аут. Бо афігеннейшая стрымерка ўсім раю, наўрад ці ёсць людзі, якія на яе яшчэ не падпісаны. Это вельмі вядомая стрымерка ў нашым кам'юніці, яе ўсе любяць і паважаюць. Тым ліку я. Вось, хто яшчэ не падпісаны, калі ласка, схадзіце і падпішыцеся. Багема, просто супер, лепшая стрымерка. Далей! Так, ну вось, таксама кажа Чал Эрыка. Як, пра што і казалі. Добрый вечар, Бублікс. Добрый вечар, Тінікс. Даруйце, чатик, мы крыху не паспяваем за вами, вось. Таму я адначасова гляджу тыпу лайв-чат і гісторыю чата, каб адказваць на ўсе пытанні. Вось, таму не крыўдзіцеся, калі ласка, калі мы не адразу штосьці адказваем. Вось, спрабуем нічога не прапусціць. Так, вядома. Спрабуем не прапусціць. Гэта вісіць не пацалацца, гэта вісіць Керміт. Гэты Керміт, ён насамрэч паскуда тая яшчэ. Ён алкаголік, ён аднойчы набухаўся ў дырстэйшэне і даўся на людзей. Мне ён увогуле руку заламіў. А менавіта таму яго распялі, да? Так. Ён проста неадэкватны. І ён не ў вас кросі. Не, ну пакуль як бачыш гэта, прыколаты, ён не можа. Вось, ты 9 у мозгу. Кажу, вось, гэта пра синхронны пераклад. Сэнс, такая менавіта сэнсам успрымаю, я ўжо таксама з ангельскай, так, і сабраць синхронны рэальна вельмі складаны Ой, Хэдхампер, ой-ой-ой-ой, як... Так, няма добрых грошай, няма. Цалкам такая праблема існуе даўно. Ой, добрых грошай няма, гэта ёсць праблема. Але мы паглядзім, што будзе далей. Да гэтых пытанняў мы яшчэ вернемся там пра грошы і будучыню. Мала хто дзякуе індзі-перакладчыкам, а шкада. Таму у нас сёння ёсць магчымасць падзякаваць не толькі індзі-перакладчыкам, але яшчэ і эндзі-перакладчыку. Дзякуй табе за цудоўную працу, насамрэч класны пераклад. Ну, добра. Но гэта важна. Перакладчыкам патрэбны фідбэк. Перакладчыкам вельмі... Яны, калі не з грошай кормяцца, то хаця б з эмоцый, прынамсі з эмоцый. Калі перакладчык разумее, што ягоная праца камусьці даспадобы, ці увогуле камусьці патрэбная, ён можа... Ён так назапашвае энергію, каб рабіць нешта далей. Бо калі ты выпускаеш прадукт проста ў нікуды, у цішыню, у змрок, і не атрымліваеш ніякага фідбэка, знікае усялякая матывацыя. Так што дзякуйце індзі-перакладчыкам,
і увогуле ўсім перакладчыкам, якія робяць сваю справу якасна. Не якасным перакладчыкам не дзякуйце. Вось так. Так, дзякуйце якасным перакладчыкам. Дарэчы, у цябе можа і нейкі байме кофе ёсць? Ёсць. Дай-ка мне яго. Кофай у мяне ёсць. Цябе кофай ёсць, дай-ка мне спасылачку. Ой-ой-ой. Мы прымацуем зараз у чатику. Слухай, у мяне ж у соцсетках моих ёсць посылка. На Инстаграме мусить быть. На Инстаграме мусить быть, спробуй зайсці. Я забыў запытацца перад стрымом, яшчэ можна было бы зрабіць нотыфікацыі. Так, у тебе, где тут пошук? Я не карыстаюсь Инстаграмом. Да, я так само у соцсетки, а майже не... Вось. Калі толькі нагода нейкая ёсць. Вось я. Во. Это я. Эть. Прымаць перакладка. Давай так напишем. Нормально? Нормально. Я увогуле не адмоўлюся. Так не шакам. Багема Церка, замацуйце, калі ласка, паведамленне. Вось, калі, даражэнькія гледачы, калі вы захочаце падтрымаць перакладчыка, то вось посылачка, калі ласка, зрабіце гэта. Цудоўнейшы пераклад, і чалавек цудоўнейшы. Наколькі я ведаю, у цябе там не вельмі добра зараз з працай, то падпрацоўкі. Калі у перакладчыка добра з працай. Таму, калі у вас ёсць вольная капеечка, то вы ведаеце, каму яе аддаць. Мне не трэба. Ці калі у вас ёсць нейкі праект, над якім можна папрацаваць. Вот, ці праца. Так, я ад працы не адмоўлюся. Менавіта таму Эрыка сёння і запытвала, колькі возьмеш за пераклад гульні. Як што, залежыць. Мы да цябе звярнемся, так. Абмяркуем. Вась, калі што, вось ад Эрыкі будзе. Ну, не ад Эрыкі, ад яе брата заказ будзе. Окей. Так, здаецца, гэта мы зачыталі. Пра рычайка там і ўсё вось гэтае. Забраеш вельмі класны пераклад. Я балдзею. Вось, у Эрыкі кажуць, махні галлём. Дрэш, вось, ці выкарыстоўваю нейкі... Я з Гомельшчыны так сам, я з Гомлю, уласна, і я махні галём не чуў. Ага, значыць, гэта ўсё ж... Мабыць, гэта вясковы. Мабыць, гэта вясковы ці там недзе правінцыйны. А вось глядзі, калі вось браць такія выразы, махні галём, гэта ўсё ж такі больш фразеалагізм нейкі такі. Тойлівы выраз, ці выкарыстоўваў ты нейкія такія выразы... Ну, типу, як пяро спаліць. Які там ні ўкола, ні ўмяла, ось такі... Ні ўкола як? Ні ўкола, ні ўмяла. Я такі не шушу. Гэта не ўмека, без рукі. Ні ўкола, ні ўмяла. Ні ўкола, ні ўмяла, так. Прышпільна, а які больш за ўсё табе спадабаўся з пераклада, не можаш сказаць? Ну я сваё самае любімае слово беларускае усунуў, знайшоў куды. Як? Халемус. Халемус? Халемус. Што гэта такое? Халемус гэта непрыемная неспадзяванка. Хвілінка адукацыі на канале. Чакай. Ведаеш, як мы гэта робім, глядзі. У мяне гэта робіцца так. Так. Хвілінка адукацыі на канале Тодзі. Халемус гэта непрыемная неспадзяванка. Ці у пэўных сітуацыях можа служыць сінонімам слову гамон. Але крышку менш. Халемус гэта меншы гамон, чым гамон. Вось так. Халемус гэта меншы гамон, чым гамон. Хвілінка адукацыі на канале Тодзі. Не пераключайцеся. Вось, ну, вось такая у мяне атмасфера стрымаў, як бы. Нас весела. Ну, а навошта рабіць нудныя стрымы? Ну, ты так. Не, насамрэч, ну, ёсць людзі, якія вядуць вельмі спакойныя, вельмі утульныя праз гэта стрымы. Хаця утульнасць гэта такое, гэта суб'ектыўна. Вельмі спакойныя стрымы, узважаныя, разважаныя, такія павольненькія, цякучыя, і шмат каму гэта падабаецца. Хтосьці заходзіць проста, каб, ну, не адчуваць сябе самотна ў кватэры, хтосьці засынаць любіць пад такія стрымы. Так што, ну, гэта ўсё суб'ектыўна. Ось у мяне часам таксама такія стрымы бывалі. Я, напрыклад, чытаў «Хоббіта» на стрымах.
Если полову я уже прочитал, треба будзе вярнуцца да гэтага. Гэта не самыя актыўныя стрымы, просто сидзіш, читаешь. Людям падабаецца. Люди слухаюць. Так, люди слухаюць. Можа і мне зрабіць. Ось яшчэ адзін стрымер будучы. Ну, я ж насамрэч... Не, услых чытаць я люблю. Ну так. Ось. Можаш паспрабаваць, чаму не? Якраз у мяне вось жыць Дуна яшчэ не чытаная. Усё прывожу канкурэнтаў сабе. Не ў першы раз ужо людзі натхняюцца і прыходзяць. Які канкурэнт? Я ж з гульні стрыміць не збіраюся. Мы ўсе насамрэч не канкурэнты, так. Я як у тым мемасіку спяшаюся з працы дадому, каб безнадзейна дрэнна гуляць у камп'ютарнай гульні. Ось так. Так, вось, вітаначкі багемы, яшчэ раз, ты не чула, што мы казалі. Вось, бачыш, вось, вітаначкі. Сумны коцік, дзе сягоння ты хадзіў. Гэта, вось, дакладна, гэты пераклад гэтых 4 радкоў, гэта чыстае натхненне. Чыстае натхненне, я пераклаў гэта за 5 хвілін. О, крутяк. Гэта просто немагчыма патлумачыць. Бо часам ты сядзіш над нейкім зваротам, ты сядзіш 2-3 дні, а тут верш, і ён просто сам склаўся ў мяне ў галаве. Ну, вось, пашанцавала, я так лічу. Ну, глядзі, магчыма, гэта яшчэ і прасцей простое, што гэта дзіцячы верш. Дзіцячыя вершы, яны значна прасцей лексічны. Но вось там яшчэ ёсць лічылка, таксама дзіцячая. Я про Фредді Крюгера адразу падумаў, там раз, два, і... І верш дзіцячы яшчэ адзін ёсць. Так, таксама. І лічылку, і другі дзіцячы верш я перакладаў значна больш. Бо цяжка. А вось тут з сумным коцікам просто боженька пацан. Так. Вось, дарэчы, про тую лічылку, ты не думаеш, што гэта адсылка была ўсё да Фредді Крюгера? Гэта безумоўна адсылка. Гэта безумоўна. Я так адразу падумаў, што гэта 100% адсылка да Фредді Крюгера. Насамрэч, мне вельмі спадабалася тое, што сцэнарысты напхалі туды гэтых адсылак проста на поўніцу. Так, там налепкі да тэхнікі, гэта просто любімейшая адсылка у нас у кам'юніці. Там на гэтым, боже, які там апарат был? Там ці батарэя была нейкая, ці просто нейкія апараты, там у тэксце про гэтую штуку напісана, типа, залеплена, арыгінальная назва залеплена налепкай. Так. Калі я дайшоў да гэтага радка, я просто сядзеў і крычэў у манітор крыкам. Так, мы таксама крычалі. Кожны беларус пазнае гэтую спасылку. Гэта вось менавіта для сваіх. Так, мне вельмі спадабалася, што вось беларуская студыя, яны ўжо не ў Беларусі, вядома, але ўсё адно зрабілі адсылачку для сваіх, это просто. І слухай, дарэчы, вось гэты сумны коцік, гэта ж адсылка да назвы студіі. Ну, вядома, так. Cat Games. Так. А замацавалі там? Так, замацавалі. Так, жлумінская фіша, можна залем. Гибель, конец, это смерть. Халемус. Так. Ну, насамрэч... Как запомнить Халемус? Какое слово такое? Як і у слова гамон, у яго... Яно шматзначнае і да розных сітуацый падыходзіць. Просто яно менш вядомае, чым гамон. І я лічу, што такую сакавітую беларускую лексіку варта прасоўваць у масы. Вось так. Важно льецца бы вадзічка, кідае рэспектосы, як літаратурная рэдактарка. Вось, багема, прыедзеш наступным разам у Варшаву, мы можам нават пазнаёміць асабіста падзякуеш. Ну, яна да нас часта завітвае. Можна, я не супраць, чаму не? Так, а вершы перакладаць сапраўды складана. Вядома, што складана. Яшчэ адзін стрымер прыйшоў, госці, вітаначкі, дзед Максім. Вось, пагналі далей, лічылка топ. Так, і коцік адсылка, гэта было. Інтэграл, абмеркавалі. Ой, нават
про жарт проиграл. Ой, дякую за клипчик. Это, ну, клипы на твічі, это просто момент некий выразается со стрима, и он состоится, ну, ты бачив на початку стрима, Ага, это клипчики, ага. и потом меня крутятся на канале. Это, насамрэч, вельмі прышпільная штука, і ось такі самыя яскравыя моманты, яны застаюцца ў гісторыі, як бы, канала, ось, кайф, кліпах. Это кайф. класная штука. Сакавітыя прымаўкі бабулі. Рака мяне заб'е, калі я... Вось, пра няўмеку бабуля казала, у няўмечкі не баляць ні ручкі, ні плечкі. Гэты выраз, я, здаецца, А ось гэты, прачытай. гэты выраз я толькі чытаў. Срала да упала. Каго не дзяржалася. Ну. Окей. Усё, Эрака, пакладзі бензапілу, окей, пакладзі. Тодар нам яшчэ патрэбны. Ну, Так. всё. У траўні прыеду, увайся. Что такое вавилонский твиттер? Я не ведаю, что это. Ялавічынка, які вавилонскі твиттер? Я нешта прапусціў у твіттеры? Ялавічынка, калі ласка, патлумач, калі можаш, бо я не... Што? Так. Які вавилонскі твиттер? Я зараз просто гублю. Які вавилонскі твиттер? Я штось може забыл. Пишут тебе, что обмярковывали. Так, что такое? Аўтаматычны пераклад? В сэнсе? Там з'явіўся аўтаматычны пераклад, які адключыць нельга? У цюсеры? Что? Дайце пагляджу цюсер. У сэнсе немагчыма. Ну вось па-ангельску пішуць. Ай, блин, я ж па-ангельску. Так. То бок, уся гэта азіяцкая парнуха, якую мне прыносіць стужкай хрен ведае адкуль, яна цяпер будзе ў мяне па-ангельску, а не за іерогліфу. А не, нифига. Так можно, ну... Тут просто по-ангельски. Можно отключить. Ну, то бок, яно по... Ладно, гэта не парнуха. Ну, то бок, як я разумею, гэта просто цяпер дэфолтная налада. Ну, так. Як умееце, напрыклад, я на тым же Фейсбуку. Вось. Але магчымасць показать оригинал все-таки застаецца. Ну так. Ну. Паглядзім, што з гэтага выйдзе. Памятаю, здесь увогуле... Нічога добрага з гэтага не выйдзе, бо гэта размывае лакальнае кам'юніці. Дарэчы, такая херата была, яны ўвялі такую херату калісьці, не яны, ну не сам не ўцівся, на Алиэкспрэс увялі аднойчы. І яе немагчыма было адключыць. Тыпу, я заходжу, я чытаю, у мяне ўсе... Жопа палка. Я не памятаю, ці на расейскую яно ўсё перакладалася, ўсё на ангельскую. І гэта было даўно, вельмі даўно ўжо. І, блин, гэта просто немагчыма было зразумець, што там бываюць. Ці ў Гугле нават аўтаматычныя пераклады гэтыя былі. У Гугле таксама, напэўна, было. На ангельскую ўсё перакладала. Google по дэфолце не перакладае. Так, ён перакладаў. Я не памятаю. Мне польскую перакладаў на ангельскую, я такі, блин, што не ідзі на ангельскую, я такі, ці оригинал. Класа, там курва пердоля. Ну, окей. Мне было... Нет. Окей, іспанцы і японцы разам размаўляюць. Прышпільна. Не, ну тыпу, магчыма, гэта і прышпільная фігня, але паглядзім, як яно будзе далей. Беларусаў, вядома, гэта абыдзе бокам, бо... Беларускую дагэтуль цюсер не разумеем. Таму. Так, окей. Пытанне пакуль гэта... Мы дагналі чат, мы малайчынкі. Я думаю, за гэта можна выпіць піва. Эрыка, прынесі, калі ласка, нам піва. Дапамагчы Энзі перакладчыкам. Індзі перакладчыкам, Энзі перакладчыкам. Энзі перакладчыкам. Ой. Нормальная. Можно. Ну, гэта якой ты сюжэт збраў? Нет. Не? Козел. Ну, козел нормальный же. Нулёвочка. Нулёвочка, яна вся больш-менш нормальная. Прамені фрула одна, і, здаецца, была новая, і на гэты конт у мяне дзве навіны. Добрая і дрэнная. Ну, яна яшчэ існуе, я так разумею, гэтая цішотка, а дрэнная яе абассалі.
100%. Ну, у нас котка... Сумные коты. У нас котка нервуется, неведомо про что. Ну, я накрыл, я же хворая щитовидка. Эрика, витаночки. Витаночки скажешь? Помаши ручку. Это была Эрик. Эрик уже я. Так само, до речі, стриміло. Повний час. Подумыває часом вернуться. Вась, далей тады пойдем по сценарию. Нарешті ми вернулися до сценарию. Боже, ми з моєї структури тільки до другого блока перейшли. Не, ми вийшли з інтри і на першому блоку захраслись. З чотирьох блоків. Так я подрихтовався. Так я зробив структуру. Так я думав, про що ми будемо розмовляти. І все пішло. Мы просто почали просто розмовляти. Это насамрэч класно. Ну, а як? Крикни, як ти вмієш, запхни в уші. Ерика! Вась, это локальный мем. Не самое гучное, что... А чого ти ховаєшся? Ну, я... Мені все одно буде бачно, я ж стою. Так. Мне здалося, що ти просто... Я був лящавий. Не, ніяких ляшов. Йому ляща, Йому голова ще ляща потрібна. заказать на Алlegro, там що сушеные лящи тут просто... Ось, до речі, Ну ось, на жаль, не не подрихтовались. Так, Ну, что ж. Так а на во ж так кликав? просто так меня просили, каб я чатик крикнул. попросил, да. Так. Каб я крикнул Эрика. Так, чем мне открыковать? А где там код готовый? Давай. Оп. Можно это, гляди, у нас навод есть на канале ASMR. О, вы пиво заказали. Это мы завжди згодні. Так, це ще я роблю мікрофон. Ох. Не, ну звук був соковитий, я думаю. Мікрофон добрий, він добре ловить звуки. Жабец помер за наши грехи, так, мегапозерськи. Гэта Кермін, ён поводзіў сябе вельмі дрэнна. Кепска і все такое. Не, ён не за наши, ён за свае грахи. Як я разумеў з історії. Ну, по сутнасці так, ён помер за свае грехи. Я йому нават дуло заляпіў. Там булавкой заколота Паша, каб не вякал. І не пізді. Так. Окей, добра, будзем вяртацца тады да структуры. Мы уже шмат насамрэч чаго абмеркавалі з майго плана. Але шмат што яшчэ не абмеркавалі, да, я пагляджу. О, спецыфіку працы мы абмеркавалі. Пра галоўнага, так, пра галоўнага героя мы патрындзелі, пра механічнасць там і вось гэтую. І ну, што далей адбываецца, мы не будзем казаць. Я думаю, і так людзі здагадваюцца, але ну, хто не здагадваецца, мы ўсё адно казаць не будзем. Без спойлераў. Без спойлеру, так. Гульня новая зусім, калі б ёй быў ужо там год, ну, то хаця б прынамсі некалькі месяцаў. Тады так, а не, 3 дні гульні, так што ніякіх спойлераў. Гуляйте самі. Так, абмеркаванне... Во, водгукі. На беларускую лакалізацыю. Вось ты казаў, што ты чытаў водгукі ў Steam, глядзеў, так? Щось такое ты казаў пра водгукі. Так, але не на беларускую лакалізацыю, а просто агулам. Так. Ну, пра водгукі на беларускую лакалізацыю ты, як бы, я табе ўжо казаў, усім падабаецца ўсё, як бы, выдатнейшая праца, як бы. Вось, ну, добра. Ганарышся сабой. Недарэмна працаваў. Недарэмна столькі ўклаў рэсурсу ў гэтую працу. Так, я абсолютно з тобой згодны. Давай мы крыху камеру так адкрутим. Давай. Так, а то тебе зусім не край. Что так сел? Нормально. Ну, я могу посунуться трошки. Во, идеально, все. Ты на отдалении. Ось, идеально теперь. Текст. Термины, имёны, назвы можно обмерковать. Давайте обмеркуем. Як ты ставишься до перакладу имёнаў?
То есть бываюць гаворкі і імёны. Типу як так. Бэггінс, якога перакладаюць як Торбінс. Вось, Недавно дарэчы, у гульні ёсць купка такіх імёнаў. Якія, напрыклад, У тэрмітаў у нейкіх ёсць такія імёны. І нікі ў чатлогах. Мне падаецца, у тэрмітаў гэта нават лягічна, бо ў іх гэта мянушкі па сутнасці. Так. Менавіта з гэтай нагоды ты і перакладаў гэтыя імёны. Так. Гэта мянушкі, так што, мне здаецца, гэта абсолютна. Такога кшталту рэчы, як пераклад імёнаў заўжды абмяркоўваецца са сцэнарыстамі, бо можна не трапіць. Гэта як Тэры Пратчэт асобна дзесьці указваў, што вось гэтыя імёны трэба перакладаць і перакладаюцца, азначаюць яны вось гэта. Вось пра Торбінса, што скажу. Насамрэч я разумею, што правільней перакладаць, бо гэта гаворкае прозвішча. Але асабіста у мяне просто такі сіндром качаня. Бо калі я чытаў Хобіта упершыню, у мяне быў пераклад, дзе ён быў Бэггінс. У мяне таксама. І ўсё, я прывык да гэтага Бэггінса, і я пляваўся. Я ўсіх гэтых Сумкінсаў, Торбінсаў я не ўспрымаю. Сумкінс было, здаецца, у Гобліна, тому што яно сугучна сукінцым, па сутнасці. Таму ён так выкарыстоўваў. А Торбінс гэта было Мурав'ёва, напэўна, я на расійскай чытаў у падлеткавым узросце. Гэта Мурав'ёва, здаецца, была. Навошта мы Гобліна? Гоблін хуй. Гоблін хуй той яшчэ, это жудасны імперац і пайшоў, хутчэй бы яго зямля прыняла ў сябе. Вось, просто пра пераклады гэтых імёнаў. І я насамрэч пляваўся на Торбінса, бо ў мяне была у арыгінале кніга з Бэггінсам. Менавіта Хобіта, я пачаў чытаць Хобіта. Тая самая сітуацыя, так. У мяне было прикольно, што у адной кнізе былі Валадара Персёнкаў не было. Былі Хобіт і Сільмарыльён. Ну, то бок, узроўню складанасці мне было ці то 11, ці то 12 год. І Хобіта я, вядома, що праглынуў, пачаў чытаць Сільмарыльён. Я дагэтуль не змог дайсці да канца Сільмарыльёна. Я не дачытаў, бо зацяжкая для мяне міфалогія. Так, навіны пра гэтую цішотку. Ну-ка, што там парагатаць? Дрэнная навіна, што зразумела? Была новая, і на гэта конту дзве навіны, добрая і дрэнная. Дрэнная, зразумела гэта, калі дастала спраўкі кавалкі папяровага цэтліка. Што зразумела? Добрае ў тым, што цэтлік быў чорны. Так а што зразумела, Эрыка, ты прапусціла паведамленне дзесьці? Паміж вось гэтым паведамленнем і вось гэтым паведамленнем. Што зразумела, што здарылася? Это нейкі лакальны мем. Ой, Сільмарыльён. Ну была новая, хрэнскі, божа. Усё новае калісьці становіцца не новым. Просто зараз 2500 гледачоў рэплейс тут Твічы. Гэта насамрэч, тыпу, добра, што ёсць гледачы, але іх малавата. Гэта мала? Я не разумею ў гэтых лічбах нічога. Дзякуй за фоллоу, Alchemic Tools. Вось, насамрэч, у першы дзень было 230 000, напэўна, пікавая. І за 3 дні зацікаўленасць у людзей сышла вось да 2500 на дадзены момант. Это вечерні прайм-тайм, па сути. Гэта не самы добры вынік, шкада, людзі губляюць інтарэс. Ну, тыпу, паглядзелі больш-менш, паглядзелі, што там баёўка асабліва не мяняецца. Паглядзелі на графіку і пайшлі далей. Яна кінематаграфічная просто ўвесь час, там варта, там ёсць на што паглядзець ад самога пачатку до самого канца. Ну, просто не ўсім цікава глядзець на арты, камусьці трэба, каб гульня іх вяла рознымі шляхамі, увесь час рабіць нешта новае. Я не ведаю. Але гульня вельмі прыгожая, канешне, дужа прыгожая, я просто насалоджваюся
Але не ў бойках. З мастацкага Так. погляду гэта шэдэўр. Ну гэта мастакі рабілі гульню. Ну, так. Таму там з баёўкай есть пэўныя хібы. Я пра іх ужо распавядаў на стрымах, сёння мы гэтай тэмы не будзем кранацца. Окей. Як учора гарэла срака, насамрэч проста пісос у мяне, я мацюкаўся, як не ведаю хто. Баюкі? З баёўкі, так, там быў насамрэч, ладно, калі ўжо пачалі размаўляць, там быў цёмны, ну, тыпу, на пачатку больш-менш кантрастныя сцэны. У першай палове гульні, у другой палове гульні ўсё дзеянне пераходзіць у менш кантрастныя сцэны, дзе ў цябе цёмны фон, цёмная падлога, цёмны фон, ніжняя палова, там, дзе, ну, тыпу, самі фігуркі ходзяць. Гэтыя фігуркі самі цёмныя, чорныя. І над імі, па сутнасці, ты можаш анімацыі, ну, гэта піксельная графіка, там не супер багатыя анімацыі. Таму рэагаваць на мувсет вось гэтых ворагаў трэба, калі ў іх загараецца вось гэтай сімвалі над галавамі. І праблема была ў тым, што вельмі працяглы час былі арэны, дзе вось ніжняя палова чорная, цёмная вельмі, і ты там не бачыш, просто амаль не адрозніваеш у бойцы, дзе там хто знаходзіцца. А верхняя палова чырвоная. Я гляджу, а дзе гэтыя чырвоныя сімвалы? Я іх просто не бачу, яны не кантрастуюць. Я просто, ну, типу, мне пастаянна прылетала штось. У меня яшчэ экран вялікі, ну, типу, я просто не бачу. І зрок хреновы. Плюс яшчэ і гэтыя все лямпы падсвятлення слепяць. Я так мацюкаўся да гэтай фігню. Вось, але агулам, канешне, ну, калі без такой фігні на, ну, нармальна ўзорнай складанасці, то яно нармальна пройдзецца. Вось. Ну, ты кажаш, що цікава гісторія, але геймплей, вона не для таких. Для таких, як ти, ёсць легкая складанасць. Там так і написано. Для тих, хто хоче засяродзіцца на гісторії, на сюжеті. Вось, богема гуляе на легкай складанасці. Так, і ўсё роўна захрасае? Незгодная, так. Ну, богема гуляе зусім іншы тып гулень, таму у яе пэўныя праблемы ёсць з гэтым. Як былі бы у Эракі, напрыклад. У мяне праблемы, ну, на складанасці высокай ёсць, але просто простое, што у мобаў просто аграменная колькасць хп, і іх трэба біць вельмі доўга. У іх просто дофіга хп. Ну, так ёсць. Вась. У тым, што Толкін сам зрабіў гайд па перакладах. Так. Всё так. Ну, а я дзіцёнкам гэтага не ведаю, які нахрен Торбін? У мяне сіндром качаня, я пабачыў Бэггінс, усё, які Торбін, що за фігня? Во што. Вось, добра, пагналі тады далей. Зноў дагналі часік. Непрабачальная секвенцыя з платформінгам, так. Узровень складанасці, так, ён не пра платформінг, ну, тыпу, ну, там цалкам крывая складанасць, яна просто на... Што ж? Яна фіксуецца просто на колькасці хілак і на колькасці хп у ворагаў. Яна фіксуецца праглядамі стрымоў. Так. Абмеркаванне водгуку на беларускую лакалізацыю было. Усе задаволены, ўсё класна. Асабліва шмат хто, ну, тыпу, гэта я і богема, ухваляюць нецэнзурную лаянку гэтую. Агульнаславянскую, калі што. Так, ну, ці былі нейкія складанасці ў адаптацыі кіберпанкаўскага слэнгу? Я там не тое, каб шмат, насамрэч, здаецца. Там усё, нават не той, каб кіберпанк, ну, тыпу... Не, здаецца, я так вось навскідку не магу прыгадаць, каб у мяне былі нейкія цяжкасці з перакладам тэхнічнай тэрміналогіі фантастычнай. Ну так, Салтан, давай агулам пра тэрміналогію. Вось, але часам такое бывае, бо уласны лексічны корпус беларускай даволі архаічны. І ён... Чыста беларуская лексіка засталася на ўзроўні там недзе 100-150 гадоў таму. Бо пасля савецкія часы, русіфікацыя, дадаткі. І гэта насамрэч нельга ігнараваць, бо вось пурысты кажуць, што вось зрусіфікаваная. Патрэбнае адценне перадае лаянка.
Менавіта, ну не стаміўся, не, Я- як і ты сказаў, як ты казаў, не стаміўся. Заебаўся. Так, я дакладна гэта я перадам сцэнарыстам, бо у нас там мы падкручвалі разам, мы падкручвалі менавіта тон гэтай фразы, бо я... Са сцэнарыстамі падключылі? Ну, я ж казаў, што мы ў 4 галавы давычытвалі ўсё, і яны просто падказвалі, дзе які сэнс, дзе якая інтанацыя, бо агучкі ж няма. Ну вось менавіта гэта я меў на ўвазе, калі запытваў пра супрацу з камандай, там, з сцэнарыстамі ў асабістасці. Ну, так я ж казаў. Типу пра кантэкст, не толькі пра кантэкст, а менавіта пра адценне, каб слушна перадаць адценне фразы. Так. Супер, гэта насамрэч вельмі класна, што... Гэта вельмі мне наўпросты кантакт вельмі мне дапамог. Пераклад не быў бы такім сакавітым, каб не... Круто. Так, это вельмі круто. Окей. Так, сленгавыя цяжкасці больш-менш паговорылі. Я не договорил. А, ты не договорил. Так, я не договорила. Я не договорила. Давай, Кира. Так вось, часам ёсць такая праблема, што просто не існуе эквівалента, не існуе нейкага адпаведнага слова ці выразу. І даводзіцца вынаходзіць. Ці то ты займаеш, запазычваеш лексіку з суседніх моў, ці то ты транскрыбуеш, транслітаруеш. У пэўных сітуацыях гэта цалкам дапушчальна. Усё так. Договоры давай. Бывае такое, што просто няма элегантнага рашэння і, ну, запазычваць з расейскай непрыгожа гучыць, запазычваць з ангельскай, там, транскрыбаваць непрыгожа гучыць, па-беларуску просто, ну, няма. Ну, тады сваю выдумляць. Так. І даводзіцца вырабляць сваю ўласную лексіку. Гэта не надта частая з'ява, але такое бывае. Ну, так это нормально, гэта творчы працэс. Ну, па сутнасці. Ну так. Па сутнасці, но перакладчыкі зараз развіваюць, як і пісьменнікі, беларускую мову. Усё так. Развіваюць кам'юніці, супольнасць. Бо калі пашыраецца попыт на контент, то пашыраецца і прапанова. Глядзі, добра. Гляджу. Сказаў. Глядзі. Лепш слухай. Окей. Было, вось мы з табой абмеркавалі, што ты перадаваў наўмысна механічнасць гаворкі галоўнага героя. А ці, ось глядзі, там ёсць у гульні прадстаўлены розныя праслойкі насельніцтва. Ёсць і трушобы гэтыя, і ёсць Фенікс-Сіці, ёсць жыхары гарадскія і селюкі па сутнасці. Ці перадавалася ў сцэнарыі, вядома, у перакладзе розніца ў гаворцы між багацеямі па сутнасці жыхарамі горада і у іх не надта вялікая розніца ў гаворцы насамрэч. Ну, то бок яны збольшага яны усе жыхары адной мясцовасці просто кагосьці вытурылі за сцяну, а кагосьці пакінулі. Ось, і там не хутчэй не дыялектныя будуць нейкія адрозненні, а класавыя. Вось. І ну, гэта перадаецца проста праз напаўненне тэксту, праз тое, што яны кажуць. Не як яны кажуць, а што яны кажуць. Там у арыгінальным тэксце не надта чыталіся гэтыя адрозненні. Калі чыталіся, то я намагаўся зрабіць, там перадаць. Я заўважаў, там шмат якія персанажы, у іх асобная свая гаворка, свой стыль. Там той же Тэмпест, ён больш такі панібрацкі, фамільярны, што насамрэч для яго больш-менш нармальна, бо ён малады зусім. Тэмпест Ён малады хлопец, гарачы такі, так, там яго адразу бачыш, што гарыць у яго просто душа за людзей, усё, ён херачы. Больш разважлівая гэта матрыарх, як яе імя было? Франчэска, так. Яна больш разважлівая, бачна таксама па яе
фразах яна больш Ну. разважлівая, больш спакойная. Так, ключавыя персанажы ўсе маюць свой характар уласны. Так. Ну, Ці гэта было прапісана? вядома, Клас. конечно. Вось настолькі глыбіня, гэта просто цудоўна. Окей. Во, дарэчы, вось Эрыка казала пра англіцызмы. І ў мяне таксама ёсць гэтая тэма. Як абыходзіўся з англіцызмамі? Што было складаней? Вось пакінуць гэтыя англіцызмы ці штосьці прыдумаць свой адпаведнік? Ну, у нас, вядома, не было адпаведнікаў, ну, калі не было адпаведнікаў, то... Ва ўсіх такіх выпадках я задаваў пытанне сцэнарыстам, бо такія пытанні мусяць вырашацца на іх узроўні, так. І у большасці такіх выпадкаў, дзе не той, каб немагчыма зрабіць пераклад, а ён просто будзе выбівацца, не будзе нармальна чытацца. Мы звычайна гэта абыходзілі праз транскрыпцыю трансляцыю. Добра. Лакальныя жарты. Ці ўстаўляў ты нейкія пасхалачкі, тыпу велікдзёнкі так званыя, у пераклад? Яны ёсць толькі ў беларускім перакладзе. Ну, тыпу, толькі для нашай публікі. Я магу згадаць, там не тое, каб такая велікадзёначка, але, скажем так, ну, акрамя любімага твайго слова, якое я ізноў забыў. Ёсць халемус. Халамус. Так. Ёсць не зусім зразумела, як можна абыходзіцца з цытатамі з вядомых твораў. Таму я наўпростыя цытаты я стараўся не прыводзіць. Ось, але я магу сказаць, што ёсць трошки пераробленая цытатка з Караткевіча. Я думаю, што можна палічыць. Гэта класна для нашай беларускай публікі. Цытата Караткевіча. Там паўсказа. Там такая цытата. Шукайце. Так, чаці, хто яшчэ гуляе, хто пачынае гуляць, шукаем. Задача нам на тыдзень знайсці цытату з якога твору? З дзікага палявання. Во, гэта нам квесці, канешне, Энзі падкінуў. Слухай, гэта реально класна. Это ты офигенно придумал. Будем теперь шукаць усе. Далі, ласачка. Так, глядзі. Вось табе яшчэ раз. Яшчэ кудасы, яшчэ падзякі. Стылістычна вельмі спадабалася, вось, і як бы... Ну, столькі компліментаў, так шчыльна ухваляюсь. Таму што цудоўная праца, насамрэч, зрабіў. Вельмі добра. Дзякуй, мне насамрэч, калі сур'ёзна, мне важна гэта чуць, мне важна разумець, што... Што не ў пустэшу пайшоў пераклад. Што яно варта, што мая праца прыносіць радасць людзям. Гэта вельмі важна. Мы насалоджваемся, мы шчыра насалоджваемся перакладам. Што мы, як гульцы, ну і стрымеры, што гледачы, нам усё вельмі падабаецца і насамрэч вельмі проста весці стрымы, таму што пераклад на беларускай мове, па-беларуску ўсё зроблена, і ты асабліва не запарваешся, не трэба нічога у галаве перакладаць, проста глядзіш на тэкст, яго чытаеш спакойненька, дзе трэба, там жартуеш, проста ідэальна, як рэчанька бяжыць проста ўсё. Таецца. Але вось глядзі, табе перэрва. Вось, распавядзі нам, калі ласка, пра твае хобі. Я ведаю, што ты музыка. Гэта цішотка ніяк не тычыцца. Тут што можна лічыць хобі? Проста розны сэнс людзі укладаюць у гэтае слова. Бо хобі гэта нешта такое... Можна перафразаваць, я думаю. Чым падабаецца займацца апроч перакладу? Бо я, напрыклад, я музыку хобі не лічу. Гэта вельмі важная частка майго жыцця. Гэта больш за хобі, гэта спосаб жыцця. Гэта спосаб успрымаць свет. Бо музыкай зарабіць нельга немагчыма. Асабліва такой, якую я граю і пішу.
Але я Пішеш нават. так, я досвідчений композитор, до речі. Офігенно. Я писав музику для коротких метрів, для реклами, кришку з усім для анімації. Ось для гульняў дагэтуль не давялося, вельмі хачу, але вось дагэтуль не давялося. Дзе паслухаць? Ёсць што паслухаць, спасылачку могу на SoundCloud даць, там менавіта мае кампазітарскія працы. Зараз. Давай, знайдзі. Просто Я пакуль зайду на SoundCloud. Гадзінка самарэкламы. Дык чаму не? Ну, для такой паэта паклікаю цябе. Распавёў пра сябе, бо такія добрыя справы трэба, каб людзі бачылі. Такіх творчых людзей таксама намагаюцца. Чулі, у гэтым выпадку каб чулі. Так, Каб чулі, зараз, як тут... Слухай. Як ты там падпісаны? Дзе? На SoundCloud. Я спасылку табе зараз ужо ў тэлеграмскі. Ну, тэлеграмскі, ну. Ось. Гэта мой кампазітарскі аккаунт. Нема кнопкі. О, шэр. Ось. Не, ўсё адно такую робіць. Не, ось плаг бета. Ну так. Ну як і... Ну, амаль як... Амаль як. Так, каму хочацца паслухаць. Вось. Пасылачка. Можем і паслухаць, да. Што ты хочаш включыць, паслухаць? Чым ганарышся больш? Глядзі, 19? Гартай. Так, давай мы, напэўна, зробім тады вось так? Ага, зламалася. Зламалася. Зараз я это драматургію. Не той. Той. Вось. Гартай крышку. Не, вышэй. El Miedo. Мы зараз, правда, часик не бачым, потому что мне зараз зроблена так, каб мы бачылі на двух экранах хацік. Каб і Энзі было зручна глядзець туды на экран, каб і мне тут зручна глядзець. Каб не круціць галавой. Вось гэта задумвалася як саундтрэк для інді-гульні, для узроўня, дзе... Некая такая змрошненькая. Так. Але синтвейв нейкі нібы? Не? Я не возьмуся вызначыць стыль. Саундтрэк. Такі, ну, пад фантастыку нейкую. Так. Інді-гульні. Гучыць класна. І будзе там усё цяжэй, і цяжэй, і змрочней. Цікава, не пераклікваем час. Гэта я напісаў у 2015 годзе. І дагэтуль, калі слухаю, мне падабаецца. Канаруся. 15 год, слухай, гэта 11 гадоў назад ужо. Так. Даўно так. Я тады яшчэ не надта умеў працаваць з гукам, не надта разумеў, як гэта добра з пункту погляду гукарэжысуры рабіць. Але з кампазіцыяй ўсё такое кінематаграфічна. Ну так дынамічненько. Ну. Аватарка класная. Кастомная. Обожаю насамрэч гэты чумны флёр чумных дактароў. Я ж Плейг. Так, ну чума, я зразумеў, чаму чума, гэта відавочна. Так, можем пераключыцца, напэўна. Просто пакінем у фоне, напэўна, так. Няхай яно там сабе нешта. І, дарэчы, і наступны трек хай грае таксама добры, там такі даркейт. Так, мы просто пераключілі саундтрэк, можем просто яго крыху... Ён не мусіць крычаць на стрыме, мы можем яго просто сабе цішэй зрабіць. Ага. Каб нам не трэба было крычаць. Эффект усё, я... У мяне там эффект быў просто на камеру прывязаны для... Я калі праходжу
Гэта як його? Replaced, боже. Ну ось, глядзі, зараз Ага. скажу. Зараз ви побачите самое страшное, мой OBS. Ось бачиш, коли я кажу щось, починаються глічі гліч, на камері. гліч. Так, я навмисно зробив такий ефект, як було, ну, просто пришпільно. Я вельми люблю. Так, я обожаю глічі. У мене, коли я прийшов на Twitch стримить, я собі переход поміж сценами робив глічом. Тобто у мене глічувала одна сцена, і вона починала зникати, і вже з'являлася інша сцена, і все це в глічах перемішувалося. Максима, я собі ще верну эту фігню. Ось. Доброго ранку, Ізоморфіка. Емі, так, ми сьогодні розмовляємо з перекладчиком Replaced. На білоруську мову переклав, ось, зробив чудовну працю. Так, музика, до речі, у фоні зараз гучить, гэта... Музика так само моя. Так, Не музика, у композитор. реплейсті, зараз гучить, Так. зараз гучить. Так, композитор, музика, перекладчик. Ось. І проєктний менеджер, коли є можливість. Айтишник. Ну так. Айтишечка зараз, конечно, себе хреновенько відчуває. 2 рази я випадав з цієї індустрії, і здається, Ну, да. що вже вернуться просто нема. Угу. О, у меня такое резюме зомбі. Яно докладно мертве, але ніяким чином яшчэ гуляє. Ось, нешта яшчэ. Настольная гульня. Настольные гульні? Настольная гульні. Ролёвкі ці менавіта там картачныя нейкія? Любого кшталту. У любого кшталту. Шахматы, 1000, преферанс, серп, вельмі люблю Я нават серп. не ведаю, што гэта такое. Раю. Што за гульня такая? Гэта такая сярэдняй складанасці еўрагонка. Еўрагонка, так. То бок там яна не баявая. Яна не баявая, і у ёй вельмі вялікая праіграбельнасць, бо там ці то ў 6, ці то ў 7 спосабаў можна здабыць перамогу. Ось. І там пакуль ты топіш у адзін шлях, тебе лёгка могуць абысці па-іншаму. Вельмі цікавая гульня, вельмі раю серп. Па-ангельску Scythe. S-C-Y-T-H-E. Ведаеш, я недавно гуляў у настолку, вельмі спадабалася. Яна, хутчэй за ўсё ведаеш назву Хітстер. Я не ведаеш? Першыню чую. Карацей, гэта прышпільна. Напэўна, тебе спадабаецца як музыкі. Там уся гульня гуляецца... Там выдаюцца картачкі, ёсць картачкі, ёсць на кожнай картачцы код. Ты яго скануеш, табе ўключаецца песня. І табе трэба адгадаць, з якога перыяду часу гэтая песня. Калі ты, ну, табе ад пачатку даецца картачка з песняй, на ёй год, на адваротным баку. І гэты год кладзеш, там песня неважна якая. І табе, ось ты, калі выцяжваеш картачкі, ты слухаеш песню, табе трэба пакласці гэтую картачку у які часовы перыяд. То бок, калі ты пачынаеш, у тебе, напрыклад, толькі 2000 год. І табе трэба дазнацца, ну, здагадацца. Вось гэтая песня, напрыклад, AC/DC, там, Back in Black, яна раней за 2000, ці пазней, раней, як бы. І фіша ў тым, што чым больш у тебе картачак, трэба, для перамогі трэба 10 набраць. Тым менш часовыя перыяды становяцца. Я ведаю гэтую механіку, але вось менавіта у такім выкананні я не сустракаў. І, ну, там прышпільна, што іншыя гульцы могуць у себе перахопліваць. Калі яны з табой не згодныя, яны могуць сказаць, што вось не, вось гэтая песня вось такого часовага перыяду. Калі яны адгадаюць, яны атрымліваюць бал. Больш за тое, іншыя гульні, калі назавуць выканаўцу слушнай і назву песні, яны яшчэ і дадатковыя балы атрымліваюць. Прикольно. Вось такая штука. Я могу параіць. Насамрэч вельмі прышпільная гульня. Я шмат новых песень для сябе пачуў. Не так. Я хацеў такое чуць. Вось, дарэчы, што яшчэ для душы. Я не лічу сябе музыкаведам, музыказнаўцам, але я меламан з маленства. Мяне мама выхоўвала на кружэлках Dead Can Dance, Joy Division і Cocteau Twins. Ось, то бок, я
О, синтвейва хотели? Калі ласочка. Пайшов синтвейв. На спажитачах. Я никак не могу навучиться правильно казать. Это нас, здаецца, усіх в школе вучылі, что калі ласка, гэта адказ на дзякуй. На спажиток. На спажитак ці на здароўе, А, насамрэч. на здароўе, на А спажитак. калі ласка, гэта просьба. Калі ласка, ну, Это ты... толькі просьба. Так, зараз людзі адказваюць калі ласка, і гэта па сутнасці калька за расейская. Так, гэта неправільна. Гэта не Гэта слушна, неправільна. Гэта неправільна. Дарэчы, чаму менавіта з расейскай? Хутчэй з украінскай? Ну, ці так, будь ласка, так. Бо, будь ласка, яны адказваюць. Не, ну, бліжэй з нашым, чым Так, пожалуйста. так. Вось, насамрэч так, я згодны з тобой. Хутчэй з украінскай калька. Вась, як справы? Як і злева. Як з левым? Бляха, пятулю, бро. Я так само так адказваю. Ну, а што яшчэ адказаць на такое пытанне? Я адказваю абсолютно так же, як і з левым. Ну, Вась, ну насамрэч, тыпу, так можна запытваць, як бы, гэта валіднае пытанне, але больш уласцівай беларускай мове, наколькі я ведаю, гэта як маешся. мгм. Ці так, ці не? Ты як прафесіянал пераклад. Што скажаш на гэтую таму? Ну, я б не сказаў, што больш уласціва беларускай мове. Да. Ну, скажем так, як справы, гэта болей нейтральна. Мгм. Як маешся, больш размовіш. Мгм. Ну, добра. Вася, якая улюбёная? Там ужо рыл пайшоў, там будзе па некалькі секунд з розных твораў. Ага. Хай грае. Не, ці не перашкаджае музыка, ці не загушная яна? Чатик. Вась. Напішыце, калі загушная музыка. Так, я яшчэ Зробім цішэй цішэй. зраблю, бо яна неяк гучней стала. Ну, так. Не перашкаджае, тут супер. Добра, выдатна. Якая улюбёная на стол? Ну, серб гэта адна з Ну, ось так, улюбёных. Сер. Каркасон люблю. ДНД. Вядома, што ДНД. Вядома, ДНД. А ты як А, гулец ці як майстар? Мне не хапае ведаў для того, Не. каб майстарыць. Ну там складанне, але ну, Там, типу, можна ж коўмрулам фігачыць все самому. Просто Ведаеш, сцэнар просто не каб майстраваць, трэба выдаткоўваць на гэта вельмі шмат часу. Ну так. Трэба Гэта- займацца гэта вельмі складана. хіба што толькі гэтым. А ў мяне вельмі шмат рэчаў, якія мне цікавыя. І ў мяне просто не стане часу, каб майстарыць. Пагуляць. Я лепей пагуляць. Ну, па сутнасці майстарыць гэта праца, і шмат хто бярэ грошы за гэтую працу. У мяне не знаёмых. Ну, нормально. Так, чаму не, гэта чаму цудоўна, не? ну, гэта класная праца. А, Каркасон, так. Каркасон, вось Я гуляў яго так мне зараз цяжка прыгадваць, бо я страціў усю сваю калекцыю, пакінуў яе ў Беларусі, бо не было куды яе ўсё Шкада. складваць. Шкада. Я ось зараз я нават не прыгадаю, што ў мяне там было. Я памятаю, што быў Fallout, і ён мне не спадабаўся. Я не раю настольны Fallout, я не раю. І ён там там незразумелая механіка, як выглядае гульня Fallout. Это вы з сябрамі 4 гадзіны разбіраецеся, як у гэта гуляць. Потым вы 4 гадзіны нібы гуляеце, а потым вы яшчэ некалькі гадзін разбіраецеся, а хто уласна вы. Ну, такое, не раю. Так. Шахматы раю. Лепшая. 3D-шныя? Любые. Любые? Лепшая гульня ў свеце. Ну, это правда. Классичная просто, старожитная классика. Terraforming Mars. Эканамічная гульня. Так. Ну, калі яшчэ нешта узгадаю, я... Ну, яшчэ гэта вернемся, конечно. Во! Бач, наколькі ты цікавы людзям. Людзям вельмі цікава твоё жыццё.
Я... Тільки бороду ростив, да? Я не только простил. Это сама. Я просто перестав галіцца. Апошні раз у мяне цалкам быў паголены твар у 2007. Давно. Амаль 20 Але у гадоў. тебе так прыгожая, знаешь, и сівізна такая з'явилась, і ці оно так было ад пачатку. Яна насамрэч сцівая. Крышку падфарбавана. А, падфарбаваная? Не, на самом вельмі прыгожа выглядае. Реально классно. Так что фарбаваны, не фарбаваны, гэта абсолютно нормально. Насамрэч, як бы рабіць себе прыгожым, гэта абсолютно нормально. Гэта база. То есть, ты так робіш, гэта насамрэч вельмі круто. Лычынка. Я як бы сам поздок тільки фарбую перыядычна і на стрымы могу нафарбавацца. Ты на концерты, боже, вошки подвесить, ну ты же Я... рок, металл! Я black metal граю, что ты мне будешь расповедать мне про пофарбоваться на концерты? А потом все стакає. І становится ще металловый металл. Вот, так что, ну, это ж нормально. Ну, для нас металлистов-то, ну. Так, з водарами дякую за... Дякую за те, що... Дякую за признання. Так, насамрэч, гэта вельмі спонтанно атрымалася. Мы у трэцах просто неяк скрыжаваліся, так, я нават не пазнаў Індзі адразу по аватарцы, бо... Мы давно не А бачились. потім ти пишеш про це на хвилю і так, так, щось подозрone. Гляджу аватарку. Аватарка ще там некая такая, не познав. Гляджу в фотках, о, Энди. И все, пошли переписываться, ну и дописались до того, что сегодня вот у нас, так бы мовить, не интервью, не будем это так называть, обмярковываем, как бы обмярковываем. Подкаст. У нас сегодня по сутности подкаст. Ось, так що я насамрэч мені вельмі падабаецца гэты фармат. Я, можа, працягну бы яшчэ падумаць, каго бы яшчэ паклікаць. Але прышпільна, што вось, наколькі насамрэч оказывается, апынулася, што вось наколькі суполка маленькая, наколькі наш свет цесны, наколькі Беларускае кам'юніці заўжды было цесным, і мяне заўжды здзіўляла, як так, 10 мільёнаў чалавек. Чаму мы усе одного ведам, что там? Так, зараз будем мы тебе гэта посвящаць. Ой, зараз будзе угар, зараз будзе. Так, я спадзяюся, мяне YouTube не забаніць за гэта. У мяне стрым яшчэ не адваліўся ў YouTube, ніфіга сабе. Ого, нават гледачы на YouTube. Бліць, ёсць, я не разумею яго, ладно. Тезаурус. Дрыгва. Мне ўжо страшно. Гэта офігенніша, мы ўсё, мы хворыя, мы не можам без гэтай песні жыць. Гэта не жарт. Тезаурус. Тезаурус. Реакшн відео. Навмысно не кажу тобі, што гэта і все. Це білоруський. Ну, я зрозумів. Хедхампер, ці ёсць у вас час паразмаўляць про Тезаурус? Душу кожнага, хто дрыгве, пекла ліка гарбазер.
Не, ну я так... Гэта не сур'ёзнае пытанне, калі што. Не, я ў 2007 так само грал на зафаку. Такие часы были, такие часы были. Гэта не мазафак. А что вы? Зараз разумееш. Так, гэта хрысціянскі метал. Разумееш цябе? Христианский альт-рок. Так, Попрошу, не метал. попрошу. Не метал, так. Но... Мой Христос! Цяпер, вось, цяпер ты ведаеш, інакш зусім ставлю на песніцы. Чакай, дзе там, дзе моя, вось. I got the idea, I got the idea. Можно выключать. Не, усё, треба дослухаць. Окей. Так скажете. Недовго залися. Зусім кладу. Зусім мало. Дай отказ. І тепер. Ні. Ще ні. Потім. Выстрели. Удрыве. Дай заказ. І тепер разом. Мой Христос! Вось разумееш, тепер пришпіл гэтай песні? Вось, тепер ти розумієш. Так, а що тут? Это что тут? Некая дзіўна. А. Не, напэўна, ізноў трансляцыю абарвалі нахрен. Так? Ютубе. Хаця хрен іх ведае. І зноў мне папярэджанне некае выпішуць, напэўна, ХВ. Во. Это ж чужие песні. Так, вярнуліся назад до песен. Да дазволеных. Не ведаю, можа хто праверыць, ці трывае трансляцыя на Ютубе, калі не трывае, то хрен з ёй, я больш вогуле на Ютуб ніколі стрыміць не буду. Так. Вось, інсту трэба яшчэ даць. Ну, инста у тебя есть. Так, інста ёсць, зараз яшчэ і інсту дам. Иди на вот отшив. Вось, інста, спасылачка. Ёсць. І на трэц там таксама можна выйсці. Так. Так, цівізна шляхетна выглядае. Эрыка, мы не пропускаем твои паведамленні. Мабыць. Слухай, адразу здагадалася. у мяне ўсё склалася. Гляди. Цівізна шляхетна выглядае. А як мы ўсе ведаем, шляхта не працуе. Вось чаму у мяне цяжкасці з працай. Бо занадта шляхетна выглядае. Трэба пафарбаваць, у мяне крылы есть. Трэба пафарбаваць. Пафарбаваць, у меня крыловые маркеры есть. Хочешь тебе весёлковую зробить? Не. Гэта будзе ўжо не просто шляхта, гэта будзе богема. Не тая, Не Мстиславская, а такая весёлковая. Весёлковая богема. Мстиславская богема так само весёлковая богема. Нема нічого сюди. Так, далей. Що там далі? Що у нас далей? Так, що там було тяжейшому пірокладу? Ти гуляв у ГО? Все Ні. ще про наступне. Не. Мироколюбец. Хочу погулять. Не довелось. Самураи из Киберпанка, их списывали у кого? У кого? Мы
у Як увогуле Тезауруса. студыі дайшлі да таго, што трэба рабіць пераклад. Ну, студыя беларуская. Ну, як бы так. Просто Іх шмат тэгалі, насамрэч, наколькі я памятаю, калі выйшаў трэйлер, я это добра памятаю. Гэта была Іх тэгалі, уласная запытвалі, ці будзе. ініцыятыва, это была іх уласная ініцыятыва, яны хацелі, каб беларускі контент спрадукаваны Так. беларусамі быў дасяжны таксама і па-беларуску. Ну і І па ўкраінскую выніку зрабілі. добра яны вырашылі. Да. насамрэч. Вялі ў крыху. А, фігня тут Там не снегалем. было там нічого. Так, А, это не страшно. Вітаю, Вокля, один з нас, один з нас, один з нас, один з нас. Мой Христос. а, Цяпер ты ведаеш так. часть команды, часть корабля. Бачылі б вы маё табло зараз. Не чакаў такого контента з падарамі. Вось, завітвай часцей да мяне, у мяне такое будзе паўтарацца, я думаю. Мне падабаецца такі фармат, і гэта прышпільна. Прыдумаю потым, з кім яшчэ можна будзе зрабіць. Трэба будзе, дарэчы, рэальна змантаваць гэтую размову і выкласці на YouTube у запіс. Хай будзе. Ну, вядома, калі ты не супер. Я не супраць. Ось і всё. Няхай будзе у мяне, ну, будзе контентик. Вот такие штуки, это прышпільна. Так. Частка команды, частка фан-клуба, так. Ренна. Вася Швуренна, молодчинка. Так, локализацию мы отповели. Я не ведаю, я не належу до студии. Это не до мяне пытанне. Так. Ось. Знаёмых у студыі у мяне, здаецца, няма. Я калі гэта вот вельмі патрэбна, я магу звярнуцца да сцэнарыстаў. Ну, запытай. Потым адкажу на іншым струменце, у соседках напішу. Тады, калі нешта наўпрост трэба будзе спытаць у сцэнарыстаў, збяры пытанні, нашлі мне, Татик, вы чулі? Ёсць магчымасць запытаць штосьці ў сцэнарыстаў. Падрабязнасці лора? Але будьце гатовыя да таго, што могуць не адказаць. Могуць не адказаць, вядома, але вы чулі, чатик? Ну, Збіраем пытаннічкі. У мяне ёсць з імі контакт, я магу Так. запытаць. Прынамсі, запытаць я магу. Пытанні можаце дасылаць як мне у асабісты, так Энзі, я думаю, можна пісаць, так, у Можна. гэтым. Так, мы потым гэта ўсё змержым, я і на стрыме гэта ўсё адкажам. І можна пісаць у дыскордзе маім, можна пісаць у соцсетках, дзе заўгодна, карацей. Вы знойдзеце, пішыце, каб не згубіліся пытанні. Так, вітаначкі Свідрагайла, так, у нас сёння незвычайны контент, мы размаўляем, вось учора я стрыміў рэплейст, сёння мы размаўляем з перакладчыкам гэтай цудоўнай гульні. Вось так атрымалася. Перакладаў, гаспадар Энзі перакладаў гульню на беларускую мову. Так, шмат вясёлкавых, гэта праўда. Няма з кім вот тренавацца гуляць. Ну, можа, я пагуляю. Так, частка корабля з каманды. Ситуацыя з Рузі першая такая падзея. Гэта, насамрэч, вельмі выдатная падзея. Гэта паказвае на развіццё кам'юніці, як мінімум. Нават калі толькі адзін ютубер, блогер ці стрымер атрымлівае такое, гэта... Ну, таксама логіка простая. Ну, як бы беларускія распрацоўшчыкі, беларускі стрымер. Так. Вядома, што яны адно для аднаго карысна. Так. Так што Так. калаб нармальны. Як і ўсе на твічы стрымеру, што здаецца... Так, Animal. І настольныя гульні ёсць па-беларуску, ты ведаеш? Я, дарэчы, дакладна ведаю, ёсць самадрук для 500 злобных картак. Ну, гэтыя карткі супраць чалавецтва. Ёсць пераклад на беларускую, але яго нельга набыць, яго можна толькі самому раздрукаваць. Мне, дарэчы, гэты файлік ёсць. Мы думалі яго дапоўніць крыху, зрабіць DLC-ху, там тыпу факс з Зянона Пазняка дадаць, штосьці такое. Вось, і там ёсць такі пераклад, і там ёсць, ну, вядома, з беларускім антуражам, там, жарты.
Ще ёсць, а ось Эрыка прыйшла, зараз пакажа беларускі, так? Стол. У нас ёсць некалькі. Я тут могу нести то, что насамрэч я удзельнічаў у распрацоўцы беларускай настолкі. О, нам засталася спрачка. Нейкая. Ага. Вось, здаецца, пра гэтую чуў. Ёсць, напрыклад, тутэйшая. І пра гэтую чуў. О, гэта ўвогуле. Адукацыйна нічога. Гэта адукацыйная з гісторыяй. Ага. Пра стол Великага княства О, літоўскага. Эту механіку я добра ведаю. Так, Я ніколі не, гэта... Так. Я ніколі не па-беларуску, але яна насамрэч траваядная такая, там жорсткіх пытанняў няма. Там, ну, яна вельмі просенькая. Без цэнзуры, ага. Без ужыцця штучнага інтэлекту. Ага. Малайчынкі. Але яна вельмі ў фармаце размована. Гэта насамрэч так прышпільна, што... Тэрапеўтычная гульня. Спадчына ёсць гульня. Гэта прычым менавіта ўсе, акрамя я ніколі не, вось 3 настольныя гульні, якія абсалютна беларускія. Дык вось, я што хацеў сказаць. Мы пачыналі тут распрацоўваць сваю беларускую настолку, адукацыйную, але яна пакуль што захрасла у вытворчым пекле. Пакуль што Не, я не кідаю ідэю, я спадзяюся, што мы ўсё-таки з аўтаркай ідэі яе даробім і выпусцім. Будзем трымаць у курсе. Калі што... Добра. Наколькі добры хлопчык Экскалібур, ці яму дастаткова будуць у носік у гэтым сусвеце? Наколькі дастаткова яму вупаюць у носік, я не ведаю, але хлопчык ён проста малайшы. Я спадзяюся, насамрэч распрацоўнікі Replay заклалі збор статыстыкі ў гульню і заклалі менавіта падлік, колькі гульцоў, колькі разоў паняшылі Экскалібура. Я спадзяюся, гэтая статыстыка ў іх збіраецца і потым яны выкладуць яе. Гэта вельмі прышпільна было б. Это было бы весело. Вось тут яшчэ нейкія настолкі пераліквае з падарамі. Вельмі моцна. Літоўская, туды яшчэ пралічыла. Не расчараваны не самым вялікім пікавым онлайнам на старце гульні. Дык гэта індзі-гульня. 30 000, гэта аграменны насамрэч онлайн. Нормальны онлайн. Гэта ж не 3А класу гульня. Гэта вам не гульня Konami, это не Resident Evil. Гэта індзі-гульня. Дэбютная. Туды. Гэта выдатнейшы результат. Гэта добры вынік. Гэта аграменнейшы насамрэч онлайн праглядаю у Твічы. Онлайн я не ведаю які, я не глядзеў яшчэ які быў онлайн. Можам парэчы паглядзець. На SteamDB. Пайшоў Wild West. У нас была... Мы здымалі кароткі метр роуд-муві, камедыя экалагічнай тэматыкі. Максімум было... Не, стоп, это за дзень. Максімум было 5300 чалавек. Ну, гэта не самы вялікі, не самы добры результат, але досыць. Але і не самы паганы. Так, насамрэч трэба ўлікваць, што вось гэтыя 5000 гэта яно не адлюстроўвае рэчаіснасць, бо гэтая гульня ад самага рэліза у Game Pass. Па Game Pass гуляе аграменная колькасць людзей. Я у тым ліку. У мяне зараз няма асабліва грошай гульні купляць, на жаль. Я потым у Steam куплю гэтую гульню, каб прайсці на ўсе іншыя. Я ніколі не карыстаўся. А ты купляеш проста часовы доступ да гульні? Не часовы, ну ты пакуль ты плаціш за яго, ты вось ты раз на месяц плаціш, і у цябе вось гэты месяц, цягам месяца у цябе доступ да іх бібліятэкі. Там ёсць розныя ўзроўні падпіскі, самая танная дае проста там да нейкіх набора невялікага гулень доступ. Самая дарагая дае доступ да рэлізаў першага дня.
Там прычым вельмі буйныя бываюць рэлізы, як вось, напрыклад, Экспедыцыя 33 была, Doom быў адразу ў падпісцы, усе гульні Bethesda трапляюць адразу ў падпіску. Гэта модель Stalker, вось. Гэта модель подписки такого кшталту, як, напрыклад, Spotify ці нешта. Ну ж типа таго, так. Вось. Ці плануеце якое DLC, тут адказаць немагчыма, таму што не частка студыі. Паглядзім. Можа і звярнуцца. Мне здаецца, што... Бо, дарэчы, да распрацоўнікаў ёсць прэтэнзія. Можна няшыць сабака, я ўжо гэтую прэтэнзію выказваю. Сабака можна няшыць, а катоў нельга. Я там ужо бачыў 2 катоў, якіх нельга пагладзіць. Зразумейце ўрэшце, што коткі гуляюць самі па сабе. Гэта сабачка будзе вельмі рады, калі яго бухнуць у носик. А котка скажа... Ось. З падарамі 30 000, гэта я гаварыўся. 30 000 было гэта прагляды на Twitch. Я бачыў уласна, калі катэгорыю выбіраў, там 30 000 чалавек глядзела катэгорыю Place. А у Steam было 5000 з 500 ці 5200 максимум. Але, ну, як бы яшчэ геймпас ёсць, які насамрэч зжырае грамаднае не лічыцца там. Ён не падлікваецца там, не. Это дадзены толькі пра Steam. Далей. Прынеслі. Так, наступнае, што мы яшчэ? Во, глядзі, якое цікавае пытанне. Ці можна выкарыстоўваць вашу музыку? Па асабістай дамоўленасці. Асабістай дамоўленасці. Пишите, я откажу, обмяркуем. Так. Так. Пошли лишиться за Xbox, ну. Ой, котку далі шчаслівы. Вядома, котка гэта шчасце. Но. Ходзіць тут цяпер. Ну пускай. Чаго? Кайфуе. У яе ўжо ўсё, я пайшоў рэфлекс, я яе просто пэўны час падкармліваў з гэтымі смаколікамі на стрымах. Цяпер яна патрапіла на ручкі, ўсё, умоўны рэфлекс пашоў. Я закандзішаніў котку. Так. Які быў самы цікавы эпізод персанаж, якім пранікся падчас перакладу? Персонаж, вядома, Тэмпест. Гэта самы яскравы персонаж ва ўсё гульні. Ён яшчэ аурафармінг з гэты робіць пастаянна. Шевелюру сваю. Ну, ён класны, так. Як прышпільны. Эпізод вось так я вызначыць не магу, бо я ішоў па гісторыі па парадку і ішоў па ёй як па плыні. Ну, не, я так навскідку не магу прыгадаць, каб нешта так выбівалася і самы цікавы. Уся гісторыя цікава. Мне насамрэч не спадабалася ўся гісторыя. Было вельмі прыемна. Асабліва было прыемна працаваць з адсылкамі, якія зразумелыя толькі беларусам. Ну, напрыклад, про той налет. Ну так, это отсылка просто огненная, полымяная. Так, махлопчик, ну. Какие гульні маюць найлепшую беларускую локалізацыю? Replaced. Ну, какие могут быть пытанні? Easily. Просто easy, просто пытанні. Насамрэч вельмі мала беларускіх локалізацый у гульні. Афіцыйных амаль што няма. Во, можеш пакарміць. Во. Лізі актывавалася. Так. Я насамрэч хапае валанторскіх беларусізатараў, і я ў іх не гуляў, я не ведаю.
Я упэўнены ў тым, што у перакладчыкаў аматараў ёсць добрыя вынікі, але ну, я просто не ведаю. Самое забавно выходзіць, што я сам уласна не свая мэтавая аўдыторыя, бо я гуляю ў гульні па-ангельску. Ну, я таксама насамрэч. Там, ну, калі сам гуляю. На стрымах, вядома, ўключаю ці беларускую, ці украінскую. Калі яны ёсць. Інакш гуляю на ангельскай. Так, ведаеш, што яна ўмее? Папрасіў яе лапу. Лапу? Так. Папрасіў яе вось так. Казка, туды. Яна бачыць, дзе больш смаколікаў. А тудай? Малайчынка. І згубіла. Ну, на новую. Я знайшоў. Я нас пылесосила бы потом. Ну, она умела давать лапу, умеет давать пятульку. Так, ну-ка, Аска. Дай 5. Ну, Дай пятульку. Дай 5. Пятулю дай. Дай 5. Во. За микрофоном был. Просто цуд. Так, яна у нас тренаваная. Окей. Пойдем далей. Здаецца, уже большасць пытанняў з пляна абгаварылі. Гледачы задавалі якраз тое, пра што я хацеў запытваць. Мы ўжо больш за 2 гадзіны стрымім, мне зусім не адчуваецца. Так. А чаму ты думаеш, я 15 гадзін стрыміў? Цяпер разумею. Так. Ці было падчас перакладу або ўжо на выхадзе пачуццё тыпу Беларусь Game Day Great Again. Гонар за прадаўцу ці так, менавіта. І я б сказаў, нават вось ад самога пачатку, калі я пачаў працаваць, і я бачыў якасць гісторыі, потым я паглядзеў, нам жа ключы выдалі, і трэба было паглядзець, каб проста не ўсляпую перакладаць. Я як убачыў карцінку, мама дорогая, это вось так беларусы навучыліся рабіць гульні, нічога сабе. Калі я даведаўся пра колькасць віш-лістоў, у мяне просто... Ну, мільён гэта так, гэта да халяры. Адляцела галава зусім, бо, ну, гэта нешта неверагоднае для, па-перша, для інді-геймінгу. Так, па-другое, для... Ну, гэта не варгеймінг. Так? Ну, і... гэта сюжэтная піксельная гульня. І просто мільён віш-лістоў на дэбют. Гэта поспех. Так, аграменнейшы поспех. Гэта поспех. Это аграменнейшы поспех. Не бачыў, Tales of Meadows я не бачыў, але чуў і нічога добрага і не чуў. А ты паглядзі мой відосик, ты можа зменіш сваё меркаванне. Я насамрэч не іранічна кайфану ад Tales of Meadows, яна вельмі своеасаблівая, гэта такая... Гэта просто охуеннейшая гульня. Мне вельмі спадабалась. Я, её ракатаў, як рэзаны просто. Я хачу рэліз. Я хачу, каб рэліз быў, прычым у такім же стане. Яна яшчэ не ў рэлізе? Не, яе на 27 перанеслі. Это демо-версія была. Это демка, окей. Вось, ну, можаш паглядзець на ютубе ў мяне. Праходжанне ёсць. Можа зменіш сваё меркаванне. Так. Контенту... Так, для стваральнікаў контенту пераклад на беларускую гэта проста бесплатна. Гэта насамрэч вельмі адразу спрашаецца. Глям віш-лістоў, так. Туровская готыка. Вось, менавіта. Гэта туровская готыка, вось як першая готыка выйшла. Дарэчы, у гэтым годзе ж чакаем рэмейк. Рэмейк, так. Вельмі чакаем. Вось я таксама такое меркаванне. Хто глядзеў мой стрым тады, усе пераканаліся, што гэта так. Ладно, усё пераканаў, пагляджу. На ютубчыкі там угарна. Вось якраз вось гэтая дзяўчына, Богема Мстиславская, она рабіла монтаж.
Мы угорали у чатику, я был у чатику, я стримил, мы угорали разом. Потім яна яшчэ рабіла монтаж і дадавала мемы. Карацей, выніку просто- там абаста какая-то. Там так, там на відос, блін, на 20, може, 30. Хто не глядзеў, зараз я кіну спасылку. Я не разумею. Ну, не ідзе яшчэ стрым ці не на YouTube? Па ідэі ідзе. Крую нека дзіўная. Так, зараз я знайду спасылку. Хто не глядзеў? Я вось зараз, напэўна, вярнуся да пытання пра найбольш цікавы эпізод пры перакладзе. Да, абмазацца. Окей. Вось, найбольш цікавым для мяне быў пошук нават не лаянкі, а прымавак беларускіх. Я абклаўся слоўнікамі і рознымі даследчымі матэрыяламі проста з ўсіх бакоў і шукаў па сэнсах, каб можна было укруціць нешта дакладна беларускае, аўтэнтычна беларускае, каб яно пасавала да сітуацыі. І некалькі разоў у мяне атрымалася. Ну, круто. О! Датнейшы гость, я так само згоден. Дякую. Ну, колькі вже з тобою знайомі? 2 гады, напэўна, дзесь. Мы 2 гады не бачыліся тодар. Ну, можа так, наші 3. Недзе, ну, калі 3,5-3 дзесь. З 2023 са снежня 23 па ліпень 24 я працаваў у Сэне. Там мы з тобой пазнаёміліся і вось... Ну, бачыш, такое месца закрылася. Так шкада. Гаўно месца. Ты нормально вайбоваць было там. Гаўно месца. Ну, да, вось я б на тебе паглядзеў з іншага боку сколькі. Не, ну, канешне, блин. Калі працаваць там херата, ты што? Ну, працаваць у такіх месцах, гэта, ну, это... Не, люди прыходзілі добрыя, люди завітвалі добрыя. Вось Тодор, напрыклад. Ось, прыемна было паразмаўляць з нармальным чалавекам. Голдман у іх таксама да халеры не перад заказаў ішлі стол, выглядае гульня мастацкі вельмі прыгожа, але пераклад... Я не ведаю, я не чуў, што гэта. Гэта, ну, па сутнасці, гэта DuckTales. Памятаеш, на 8-бітку быў? Там, дзе Скрудж Макдак на палцы? Вось там тоже тое самае. Там персонаж схожыць на кіёчку сваім, там розныя яго кіёчкі, розныя... Metroidvania DuckTales. Вось. Сама гульня выглядае вельмі прыгожа, там мастацкі намалявана ўсё вельмі класна, там намалявана графіка, гэта так, мульцяшная. І, ну, ўсё класна, але, ну, пераклад там просто... Я матюкаўся на пераклад у дэмцы, там ён быў вельмі хрэнова зроблены, не вычытаны, зроблены, типу, за пару дзён і такой сабе. Насамрэч, калі... Спадзяюся, яны як бы ўсё зробяць. Перакладчык сам, мы з ім на контакт выходзілі, ён сам казаў, што мала часу было, не паспяваў ніфіга, і ўсё паправіць. Так што чакаем, як бы. У мяне былі... Пераклад, калі што, ён кажа, не штучны інтэлект, так што... У мяне былі пэўныя кансёрны, калі запусцілася дэмка, бо мы ж тады яшчэ не вычыталі до конца пераклад. Мы яшчэ вось... Так, про реплейст гаворка. І я просто бачу, што дэма выйшла, людзі гуляюць у дэма, там колькі 150 000 гульцоў пагулялі ў дэма ці што. І я разумею, што яны ось... Калі нехта гуляе ў дэма па-беларуску, ён бачыць не апошнюю версію пераклада. І потым я такі бачу агляд ад Рудзі, які там праз пару гадзін пасля таго, як гульня выйшла ў рэліз, які піша, ну я ўжо прайшоў, і я разумею, што ён прайшоў папярэднюю версію з памылкамі, з недакладнасцямі. Ну ён вельмі стрыманы ў сваіх выказваннях. Ён жа нічога не сказаў пра беларускую лакалізацыю, просто сказаў, што яна ёсць, і гэта добра. І за гэта яму дзякуй. Я ж кажу, стрыманы вельмі. Ось, бо насамрэч мы там дашліфавалі шмат чаго.
Там срака дымілася і галава дымілася адначасова. Ой, я не сумнеюся. Апошнія 2 тыдні. Ну, апошнія 2 дні я амаль што не спаў. О, Я працаваў, яшчэ працаваў. І яшчэ крышку. І нават калі ўжо ўсё загрузілі ў рэліз, я вынайшоў яшчэ там один баг і уже даслаў. Так. Ну, будуць яшчэ фіксы. Там і друмылкі нейкія, калі гуляў, там не бачыў. Ужо не павінны быць. Не павінны быць, добра. Ўжо не павінны. Я не ўжо... Гэта абсолютно нормально, як бы больше замыльваюць, асабліва з францамі. Насамрэч, сур'ёзна, калі бачыш нешта, што засмучае, што падаецца друмылкай ці памылкай, пішы. Добра. Пішы, паправім, бо я заўжды выступаю за якасць прадукту. Ну, цудоўны падаход. Як кажа народная дагестанская мудрасць, нормально делай, нормально будет. Дагестанская. Ну, так. Ладно. Так, Hollow Knight. Эрик, выпусти, калі ласка, аску. Hollow Knight лепшая гульня, гэта вельмі цудоўная гульня, і яна ёсць па-беларуску, яна неафіцыйна па-беларуску, яна модам, я не ведаю, шчыра кажу, я не ведаю, хто перакладаў, не памятаю імя, нікнейм. Вось, але там складанасці з усталёўкай яе, і часам яна глючыць, пераключае мову назад, там не так все просто, на жаль. Але, ну, пераклад ёсць, і яго можна гуляць. Ну, вось Hollow Knight гэта зусім не маё. Вось такі хардкорныя платформеры я ненавіджу. Я яшчэ ад часоў першага Марыя. Я табе хочу сказаць, што ў Replaced я месцамі значна больш часу вытрачаю на босаў, чым у Hollow Knight. Hollow Knight там не на боссаў, а просто на бойкі. Там не столькі у боссах праблема, колькі уласна ў платформінгу. Ну, Path of Pain, як бы. Прынамсі Шлях болю. У новым, як ён называе? Silksong. Во! Вось там, наколькі я бачу, гэта просто пиздец, як гэта гуляюць, а не У разумею. мяне срака гарэла на пачатку, бо там розніца ў тым, што, глядзі, у першай частцы, пад якую усе ўжо прызвычаіліся, там у персанажа вельмі просты мувсет. Ён б'е наперад, ён б'е ўверх, угару, ён б'е долу, прычым вертыкальна долу. А ў Silksong табе даюць гэтую хорну, і яна па дыяганалі херачыць. Тебе вымушаюць, рабіць платформінг ад трамплінаў нейкіх, ад айтэмаў, якія тебе падкідваюць далей. Я колькі разоў я мазаў па гэтай дыяганалі, гэта просто жудас. Карацей, просто скрыжавалі платформеры Mortal Kombat. Ну, тыпу таго, так. Фактычна. Так, па сутнасці. Там складана ўсё. Так, ты пропусціў, там пытанне было? Вышэй. Глядзі, вось табе падзяка яшчэ раз. За якасць і адданасць працы табе падзяка. Піва наліць. Усё дзеля вас, і я не жартую, усё дзеля вас. Так, вось. І дзеля грошай. І дзеля грошай. Там столькі грошай было, што ўсё страчана даўно, і... Пра грошы ніхто не запытвае. Забыта, як выглядала. Заплацілі вы, гэта ўжо добра. Не, ну з гэтым ніякіх пытанняў не было. Так, дзе там пытанне, якое пусцілі? Во! Над кавалкам, які пайшоў у дэмку, праца была самая пільная, бо гэта першы погляд на гульню. Ці гэта праўда? Ці не? Я, дарэчы, у дэмку не гуляў, што там, дзе яна сканчаецца? Яна пачынаецца ўжо пасля пабега з лабараторыі. І доўжыцца, там, тыпу, ідзеш па лесе і прыходзіш да Тэмпест. Ён цябе водзіць у горад. Пралог. Толькі пралог. Так, але не ўвесь, без пачатка, без лабараторыі. Ага. Там, здаецца, не шмат было. Ну і там нататкі былі пра высяленне, былі нататкі, пра гарызон гэтыя налепкі. Вось з нататкамі лор-айтэмы мы вычытвалі ў самую апошнюю чаргу. І таму вось тое, што трапіла ў дэмку, яно было яшчэ такое сырое.
Больше Ну, диалоги все ж вышитвали. Ну, я Ну так. могу погодиться, гэта больш важна. На дыялогах там усё будуецца, там уся гісторыя будуецца на дыялогах. Так, я згодны, это больш важна. Ось. Нататкі насамрэч яны і кантэкстам тыпу, ну яны таксама будуць звязаныя кантэкстам, але улікваючы якія яны там. Ну яны Паміж сабой амаль не звязаныя. Яны дадаюць атмасферу, каб Так, лора можна крыху было раскрываюць. занурыцца ў гульнявы свет, паглядзець, пачытаць гісторыю, уявіць сабе, як гэта было. Ну, то бок, лор там добра прапрацаваны. Ну. Так што, ну, дык што, не лічыш, што больш вышытвалі дэмку? Не. Не. Не тое, што не лічу, дакладна не. Дакладна не, вось. Так, раньше зло, абсолютное зло. Але дзякую за кожную хвіліну працы. А вось я не згодны з тым, што кранчык гэта зло. Бо Ну, перапрацоўка гэта... перапрацоўка Ну, так гэта кранч і ёсць. не, кранч гэта не заўжды перапрацоўка. Кранч гэта шчыльная праца, калі ты гіперфокус, скажем так. І вось з гэтага вось пункту як ты гледжання, думаеш? з гэтага пункту гледжання, ну як я як СДУГшнік ухваляю гіперфокус. Але тут, глядзі, тут менавіта Вагема мае на ўвазе, я так разумею, менавіта перапрацоўкі. А не гіперфокусы, што ты там просто згубіў адчуванне часу. Это, ну, такое. Не, перапрацоўкі гаўно. Так. Так, що там? Ой-ой-ой. О. Каб вы ведалі, колькі дзідаў там было зламана. На матрыарх? Так, бо ну, Сэнсе? правілы, граматыка. Слова матрыярх, нягледзячы на тое, што матрыярх гэта жанчына. Так, але у яго Слова матрыярх мужчынскага роду і скланяецца па правілах мужчынскага роду. Так, дапасаванне дзеясловаў, вядома, жаночае. Ну, як там прэзідэнт сказала, суддзя вырашыла, вось, так і матрыярх там нешта зрабіла. Але скланяць гэта трэба па мужчынскім родзе. І у нас былі сутычкі, бо сцэнарысты лічылі, што большасць гульцоў не зразумее, як гэта так. Чаму гэта вы з матрыярхам, як гэта можа быць. І яны вырашылі, што варта проста не скланяць слова, ну, а дапасаванне там і так у жаночым родзе. Ну, типу, вы з матрыярх, так, яно гучыць больш-менш натуральна. Вось мне так не падавалася. Тебе не падавалася? Мне так не падавалася. Ну, у мяне крыху такія больш не тое, каб пурыстычныя, але гэта простыя граматычныя правілы. І вось, калі ввогуле дзіўнае слово. Слово, якое азначае жанчыну, яно мужчынскага рода, якога хрэна ўвогуле, якой халеры. Вось так, гэта, дарэчы, добрая ілюстрацыя да таго, што нам дагэтуль патрэбны фемінізм. Бо нават слова матрыярх мы ўжываем у мужчынскім родзе. Ну што гэта так? Фемінітыў для матрыярха. Матрыярха... Не патрэбны фемінітыў, але... Мацер. Так. Слухай, дарэчы. У меня была такая прапанова, але мы вырашылі ўжо не перарабляць, бо там зусім мала часу заставалася. Это на нямецкую падобна матер. Матер. Так. Это слоўнікавае слово, яно ёсць на скарніку, на вербуме, можна знайсці, як яно скланяецца. Дарэчы, Мастер-класс надо вышить. Почему не приняли? Мало часу было. Это трэба было перагледжваць увесь пераклад, просто шерсціць, вышукваць. І вырашылі, што небяспечна. Вырашылі, што гэта рызыка. Гэта можна так, нарабіць больш памылак, як бы... Разумею. Ой, кажа, братуха СДУшнік. Так, неконсистентность, её...
у найомі не побачила, можу скинути особисто. Кидай, все кидай. Энди уже казав, усі помилки, друмилки, все кидайте, як ви коли зауважите щось. Бо вока замульвається, замильвається і все, і Ну, можна легко пропустити. Я це добре розумію. Все не бывает. Так, хто... Просто хто хтось пригоже? Енді хтось- так пригоже. Просто хтось, як я, намагається виправляти помилки, а хтось забиває болта. Так, хтось і забиває болта. Ну, ось ні. Матір реально класне слово. Матір би пасувала, так. Ось я абсолютно згодний. Персонажі у самої гульні отсылки робили на це. Ну, так. Не викреслює видатного і саме... Переклад видатного. Білоруські американці. Не, ну, насамрэч у сценаристаў ёсць нармальнае тлумачэнне, чаму вось менавіта для гэта кейса з матрыярхам. У іх ёсць тлумачэнне, чаму яны вырашылі зрабіць так. То бок, калі хочаце паспрашацца за матрыярха, пішыце ў афіцыйныя аккаунты. Матер. За матер. За матер. Так, хэштег за матер. Так, окей. Можем агулам пра лакалізацыю працягнуць размаўляць. Ось для цябе чаму гэта важна? Менавіта рабіць лакалізацыі. Ну, каб яны агулам былі. Важна якія, там шышныя, машынныя ці Важна якія. важна якія. Шышныя непатрэбныя. Яны робяць горш. Так. Бо навошта увогуле лакалізацыя? Лакалізацыя робіцца для тых, хто не мае магчымасці зразумець гульню ў арыгінале. Звычайна па-ангельску. Ну, вядома. Ці для тых, хто проста хоча насалоджвацца смакам уласнай мовы. Ну, пераклад гэта насамрэч хутчэй мастацтва, чым рамяство. Я менавіта мастацкі пераклад. Ну, ось глядзі. Вось для Ялавічынкі твой пераклад. Я на ангельскую не разумею. Вось для яе рабіў. Вось адказ на твоё Так. пытанне. Для Ялавічынкі гэта вельмі добрая моя глядачка, пастаянная ўжо шмат гадоў. Ну, то бок, гэта такое пытанне, навошта рабіць пераклад. Каб больш людзей маглі спажыць контент. Менавіта для беларускай культуры. Колькі гэта важна. Это вельмі важна, бо насамрэч у нас ёсць зараз такая праблема, што бракуе контента па-беларуску. Прычым складаецца такая тэндэнцыя, што контент па-беларуску пераважна альбо моўны, альбо гістарычны. Ой, блядь, это вось- такая болючая тема. Это реально, это просто пиздос. Даруйце, але так заебала чытаць Так! усю гэту самадрочку. Ось мы такія ўсе беларусы, мы размаўляем па-беларуску, а давайте мы па-беларуску яшчэ пра беларускую мову паразмаўляем. І вось Так, пра так, мову, так, а вось на так, мове, так. а мова. Гісторыя і мова, усё. Ё-маё, як на гэта мову- заколупала. На мову не трэба драчыць, мовай варта карыстацца. База! Мовай варта Падмурак, карыстацца па-беларуску. Варта Так. чытаць, пісаць, размаўляць, лаяцца. Так. Ну вось. І таму гэта інструмент. важна пашырэнне контента. Нам трэба усялякага контента як мага больш. Добрага, рознага, каб можна было гуляць у гульні па-беларуску, глядзець фільмы па-беларуску, глядзець анімэ па-беларуску, чытаць кнігі па-беларуску, усё каб можна было рабіць па-беларуску. Мы ёсць энтузіясты, якія дзяўбуць буйныя усялякія кампаніі, каб яны дадавалі падтрымку беларускай мовы. Ёсць вось энтузіясты, якія дзяўбуць Telegram, Google. І праз гэтых энтузіястаў у нас пашыраецца магчымасць карыстацца нейкімі штукамі па-беларуску.
І вось гэта працэс і адраджэнне фактычна знаходзіцца зараз недзе на сваім самым пачатку. Я спадзяюся, што попыт будзе расці. Я Так. вельмі спадзяюся. Так. О, ну, насамрэч так, насамрэч попыт расце па ўласных адчуваннях, бо людзей, прынамсі, што я бачу, што на Твічы больш людзей з'яўляецца. Я бачу, што больш гледачоў становіцца на Твічы ў беларускім, менавіта ў беларускамоўным сегменце. З'яўляюцца новыя імёны, з'яўляюцца новыя стрымеры. Гэта можа азначаць толькі тое, што да цябе расце. Эрыка звяртаецца. Міні-кукінг стрым. Я хацеў увогуле пасля стрыма рабіць дранікі. Хаця ўжо я ўжо і ў ноч чаў камбайн. Типу, гэтую парэзаць цыбулю? Ну ладно. Будзе дзіўны монтаж, канешне, на ютубе. З гэтым, з ножом цыбулю рэзаць. І плакаць будзем слязьмі. Слязьмі, гэта ўсё ніндзя цыбулю рэжуць, так. Не ніндзя, гэта... Не, мы насамрэч за беларушчыну будзем плакаць, за беларускую культуру і за цудоўнасць пераклада Replaced. Плакаць Слёзы шчасця. Окей. Так, такі класны пераклад, такі добры. Слезінку такі выцер. Скупую такую, сквапную мужчынскую слезінку. Мне падабаецца, як мы угараем. Завайбавалі, гэта круто. Так, попыт расце, гэта робім. Так. Вось, дарэчы, яшчэ перакладчык таксама, калега. Дзяўбе Мастадон перакладае. Ну, яшчэ перакладае, сам робіць розную ўсё такое. Кампер таксама. Я зараз прыгадаў, што быў такі момант, калі мы сябрамі ў Менску пад хутка-жутка, які ля Рыгі, сядзелі просто пілі піва і... Піва яшчэ. Ну так. Карацей, сидели, пили пиво под хутка-жутка. Хутка страшно. Жутко страшно, во. И чамусьці у нас там зайшла гаворка про... менавіта про пераклады, про адаптацыі. І я схапіў нейкі такі прикол. Мне захацелася перакласці Боба Марлі Redemption Song на беларускую. І я пераклаў за хвілін, за 40 ці за гадзіну. Я не запісаў! Не запісаў? Я не запісаў! Гэта было 12 год таму, я уже не памятаю. Я разумею, што я магу нанова просто перакласці, але не магу злавіць імпульс. Я так аднойчы зрабіў мастацкі пераклад, не літаральна, а менавіта мастацкі, тыпу адаптацыю нават. Я зрабіў так аднойчы адаптацыю не Боба Марлі, як там, боже, я постоянно забываю аўтара Don't Worry, Be Happy. Там і таксама не запісаў тэкст, але памятаю, што там былі такія строчкі тыпу так. Стаіш на прыпынку, мама падыходзіць, кішэні штурхае і штосьці знаходзіць. Don't worry, be happy. Ну, менавіта адаптацыю пад беларускі рэчаіснасць. Моцна. Вось прыклад, дарэчы, вось прыклад адаптацыі перакладніцкай пад рэаліі. Так, ну гэта адаптацыя менавіта пад рэчаіснасць нашу. Так. І там, ну, такі вось увесь тэкст быў. Здесь я его сгубил, на жаль. Ну, так бывает. О, нулевочка. Так, страшно ты что? АСМР. АСМР пивный. Где там? Она замерзла. Яшчэ добра, што не...
Щоб бутельку не попердолило, бо... Давай, вилазь. Ерика витягує пиво з льодовні, з морозилки. Короче, ось так виглядає раніця. Коли, ну так... Ну, ти бачиш, так? Ага. Пісіть кришку, а потім таке... Бульк-бульк. Так. Нормально людей, які пузири там надмухалися. Як А, не башня, Дніпровська, напевно. ніби Дніпровська у дитинстві. Пузири огроменные, бурбалки. Ась, нулевочка. Ничего, Так, алкоголь у меня так само. Що ми там Нафотив. пропустили у чаті? Чи пропустили ми? Так, Ну, ці конечно. пропустили ми щось у чаті. Рандомний мем хедхамперу витягни. Сьогодні за меми відказує Ензі, Зараз. наш чудовний гость. Рандомний мем. Gotta go. Ну, насамрэч, яшчэ не. Это хедхампер так 10 о 12 вечера. Gotta go, bye. Ну, сейчас выше до холеры, никто не гонит, спокойно. Так, ну шпайки сховать. Цибулю поразити, щоб поїсти. Так, а ось я там щось... гэта ўжо не моя музыка. Там апошняя... Так, тоді тільки- треба... А. Я переключу, где там... Еп. То есть Суседняя. Средняя укладка? Угу. А, ну так. Бывает першень. Что это такая? Молоко. Не, калі Не? ласка, не. Добре. Не. Алена, гляди, нейка популярна. Гэта гурт, якому я аддаў 5 гадоў жыцця, і я шкадую. Вось, до речі, у ці... Гэта жарт, я не шкадую. Добра. Просто мы разыходзіліся не вельмі добра, не вельмі прыемна, і таму гэта дагэтуль крышачку баліць. О, гляди, Эрика успомнила еще один родок. Пришли на концерт, и стяг разгорнули, и у посторонних вас потягнули. Don't worry, be happy. Ну и там и весь таки был текст. Так, что мы пропускали? Додайте белорусскую мову на Twitch, з гэтым мы таксама тарышы дзяўбем Twitch пакрысе. Правильно. Але ну не хапае беларускай супольнасці, каб задзяўбаць іх. Тыя ж самыя, ну, украінскі Twitch дзяўбаў украінская частка Twitch. Ну дадзём же. Яны даўбалі Twitch 3 петыцыі, напэўна, было. І я думаю, што варта будзе стварыць новую петыцыю і прасіць ужо украінскі Twitch па дапамогу. Ёсць ва украінцаў такая добрая прымаўка: лупай всю скалу. Ну, вось мы і лупаемся ў скалу. Ну, ось, правильно. Так, вось. Падтрымаць перакладчыка можна па вось гэтай вось паслужцы. Можна. Так. Можна і трэба. На жаль, правда, перакладчык не адмовіцца. Ты паглядвай, можа там хтосьці закінуў, я не ведаю. Потым. Мяне, на жаль, у нас не было часу так зрабіць. Просто потым, калі хтосьці штосьці закінуў, просто ў гэтых сваіх соцсетках можаш падзякаваць людзям. Я не ведаю. Ці праз цябе. Ці праз мяне, так, я перадам падзяку. Так, было да халеры петыцый. Прамову больш цікава пачаткоўцаў. Так, гэта прыцягвае людзей, якія толькі пераходзяць, робяць моў-пераход. Ну вось я, напрыклад, я з гэтай пазіцыяй не згодны. Бо, на мой погляд, якраз кропка ўваходу мусіць быць праз нейкую масавую культуру. І што? Ну вось таму я малюю коміксы і намагаюся людзей коміксамі прывабліваць. Вось, напрыклад. Ну і стрымы таксама. Той же монтаж Tales of Meadows таксама, ну, як бы, не толькі для сваіх. Усё ж ёсць спадзевы, што расійскамоўныя беларусы таксама паглядзяць, ну і зацікавяцца крыху. Я хочу сказаць, хочу удакладніць, што ні ў якім разе
Я не адмаўляю важнасць контента уласна мовазнаўчага і гістарычнага. Гэта важны контент, але просто патрэбны не толькі ён. Ну, вось. Ну так, не, так ніхто не кажа, што такога контента не мусіць быць. Не, ён таксама патрэбны. Хреново тое, што толькі гэта як бы і прываблівае людзей асноўна. Тыпу, у тым жа Threads, я каб раскруціць свой аккаунт хаця б крыху, я вельмі спрэчны такі, ведаеш, я накіды рабіў менавіта на тэму беларускай мовы. Та я І гэта спрацавала, блядь, гэта спрацавала. Я прычым пісаў адкрытую, што беларускую там колькі гадоў. Так. Я вось вырашыў перайсці да беларускую, а я, блядь, насамрэч уже хрен ведае колькі гадоў. Тыпу, творчасць у мяне ўжо, тыпу, ад 17-го года, ну, тыпу, ці 16-го, у мяне ўся творчасць па-беларуску. Я там накідваю, гэта спрацавала, гэта ў трэцах спрацоўвае, людзі падпісваюцца на гэта, тыпу. Іншае нармальнае, штосьці робіш, кідаеш коміксы, там, усё класна зрабіў. Не, ніхера не То бок, як я разумею, аудыторыя... Ну-ка, Эрика, покажи прикажуню. Это ты только что сшила? Нет, это на днюху на мою подарила Алекс. А, Алекс подарил. Так, и себе убрать. Вышиванка для котки. На самого початку белорусская котка. Так. Так. А чому яе клічуць по-японску? Так атрымалася. Потому что она сука. Сучара. Сука. Вось яна. Вышиванка. Пригажуня. Вышикотка. Вышикотка. Котка з вышиванкой. Мя. Рабіце кліп. На. Ходи сюда. З вышиванкой у котки. Ніколі гэтага не бачылі, вось. Цяпер побачылі. У нас у ласкі ёсць вышиванка. Ну, вядома, што не гэта. А мне... А ты подумал про гурт? Так. Не, программа. А что за Это программа? соседка есть такая. Программа, соседка, там все такое. Мастодон. Понавыдумляюць. Вось, добра, што удакладнее атрымліваецца. Ну так. Ну так, Диги Хоу думали учора перакласці. Мы это рабілі стрым. Стрымілі гэты Return to Moria. The Lord of the Rings, ну там про гэтых про дварфаў выжывач. І тыпу, чаму б не перакласіць Диги Хоу? Запісаць можна, як бы, вось, можна і гэта і зайграць, запісаць, парагатаць. Барада ёсць. Гномскія спевы. Так. Дворфовские, так. Ну, гномы, дварфы, у Толкіна яны гномамі называліся. Вялікая розніца, У ДНД вялікая розніца, у Толкіна няма розніцы. У Толкіна, як бы там аднолькава ўсё. У Толкіна і паміж оркамі і гоблінамі невялікая розніца, насамрэч. Яе не было ад пачатку. Ну, таму што гэта была казка. Хоббіт гэта была казка. Таму там гобліны. Потым ужо, калі пачалося сур'ёзнае фэнтэзі, там ужо з'явіліся оркі і урукхаі. Так. Сапраўдная вышыўка, так, котка з сапраўднай вышыўкай. Так. Ой, дзякуй за кліпчык. Так, далей, што? Што у нас яшчэ далей па пытаннях? Ух, і мы наближаемся до конца, гэта круто. О, нават яшчэ не ўсё піва папілі, а ўжо... Дык нам яшчэ гэта вечар толькі пачынаецца. Як думаеш, як поспех рэплейс, ну, тыпу, мне здаецца, гэта ўсё ж паспяховая гульня, паспяховы рэліз. Як думаеш, наколькі поспех Replace паўплывае на індустрыю, менавіта беларускую частку індустрыі? Ці будзе больш перакладаў? Мне здаецца, ён мусіць відавочна станоўча паўплываць. Ну, я думаю, так. Мне здаецца, гэта мусіць матываваць. Як распрацоўшчыка, так і лакалізатора. Думаеш, будзе больш перакладаў?
Спадзяюся. Ну, Спадзяюся, мы все спадзяемся. гэта мой хлеб. Я вельмі спадзяюся, што будзе больш перакладаў і што будуць замовы нейкія. Не, насамрэч даўно пора рабіць беларускія лакалізацыі. так. Ну, Ну, зараз і робіць. Ну, зараз насамрэч шмат людзей ўжо робіць. гэтым займаецца. Я да таго кажу, што варта распрацоўшчыкам больш пра гэта задумвацца і рабіць афіцыйныя беларускія лакалізацыі, бо валантэрства гэта ўсё добра, энтузіястам вялікая падзяка, але яны ўсё хапіць не здольныя. Ну так. Эрыка, цыбулька готовая. Так, Далей. мы чи есть пытанні мы проігнаравалі, нібыта. Кажи, як яна сядае, ну, яна яшчэ не звалі ласка. Не. Ой, не, давай. Гэта складана, зараз. Гэта трэба на столе рабіць. Стол заняты. Ой, Стоп, давай. давалік наш смашняўкі, Эрыка. Просто, Я ну, не побачила. абмежавана ж трэба. Ой, уже ідзе. Белбаскет, дзякуй за біцікі, чамусь нотыфікацыі не было. Эрыка, я чуў, не трэба. Дзякуй, беларускі баскетбол, за 5 біцікаў, дзякуй табе шчыра. І таночкі тобі, дарэчы. Ось. Что там, где там пытанне ад спадарамі? Вышэй, здаецца, вышэй. Дзе? Якое пытанне? Ну, ад спадарамі. Якое, дзе? Ну, Ігнаруй моє пытаннечка. Ладно, зараз паглядзім. Где, что мы? Зараз дамо. Где? Во. Ой. Ці шмат было перапрацовак і не было такого, што адкладваў працу на канец дэдлайна. Было перапрацовак. У лістападзе снежні там адбылася такая пэўная накладка, калі вялікі аб'ём па абодвух праектах адразу. Дэдлайны, хуяйны, і ты просто... Сеттинг, каб вы разумелі, просто, ніяк не перасекаецца. Зусім розны сеттинг. То бок, каб папрацаваць над адным праектам, мне трэба цалкам выгрузіць з галавы папярэдні, ось, пераключыцца на іншы. І вось так паміж праектамі гойсаў гэта было складана. Калі мы перакладалі рэплей, я перакладаў рэплей першую ітэрацыю, апошнія некалькі дзён я просто нон-стоп хуяру. Ось, Там не спаў, ты казаў 2 дні. Апошнія. Гэта наўпрост перад рэлізам, а я кажу зараз пра першую ітэрацыю. Так. Бо акурат такая сітуацыя склалася, калі прыйшлі аб'ёмы па 2 праектах, дэдлайны, і ўсё трэба рабіць, і нічога не зробіш. І акурат перад рэлізам тая самая сітуацыя. Распрацоўшчыкі другога праекту месяц маўчалі, нічога не дасылалі. Сука, толькі мы пачалі вычатку, прыходзіць, блядь, бачыш. Я как чулі, я просто не ведаю, але што? Мы далі рады. Так, гэта цудоўна. Ну, а як? Малайшынкі. Так, далей. Ось, у Богемы праблемы ёсць з праходжаннем гульні, бо баёўка ёй цяжка даецца. Ну, зусім іншыя гульні гуляе, звычайна, таму такога не звыкла. Разумею. Як бы нічога благога Богема, калі што, няма ў тым, што ты не даеш рады з баёўкай. Это просто не твае гульні.
Ты недастаткова навучылася ў такія гульні гуляць, скажем так. Такі і нават, ну, не трэба. Гэта не ганебнае нічого. Так, ну, просто камусьці падабаюцца такія гульні, Так. камусьці іншыя. Я таксама хардкор на пальцах не люблю. Але глядзі, ну, ёй настолькі падабаецца пераклад, настолькі падабаецца ушытвацца ў гэты свет, што Значыць, я ўсё гэта ўкладваў недарэмна. Так. Ось. Так, Ось. менавіта. Ну, О, толькі як перакладчык магу як рэдактар і працаваў таксама як рэдактар. Ну, ось. Коротко. І ў самую мякатку. Так, што дасылаў І як рэдактар, і як карэктар, і з тэкстам я ўмею рабіць амаль што ўсё. Так, з падарамі мы адказалі ўжо на пытанне, не ведаю. Калі што, ну, паўтары, калі ласка, бо чат ляціць мы ўсё не можам заўважыць, на жаль. Як дагрукацца Да буйных распрацоўнікаў. Ой-ой-ой. Калі, напрыклад, дзе твічу, тым бачна, што там усім пофіг на беларуску. Слухайте, калі б я ведаў, я б дагрукаўся. Ну, насамрэч. Талакою ўзяць просто і даўбіцца ў гэтую студыю, ў дзверы. Мне здаецца, што неяк варта адлюстроўваць запыт у кам'юніці, каб было бачна ў інтэрнэце, што людзі хочуць вось на такой мове пагуляць у гульню, і гэта прываблівае лакалізацыйныя студыі і звяртае ўвагу саміх распрацоўшчыкаў на тое, што ёсць такая патрэба, ёсць такі запыт. Карцей, трэба развіваць усё кам'юніці агулам. Но Трэба павялічваць кам'юніці. Ніякай магіі, як дагрукацца? Так, Грукацца. Вось. Паказваць запыт. Веру, што будзе больш лакалізацый. Беларускі твіч таксама некалькі гадоў складаўся ўсяго з 3 чалавек. А зараз мае падпіскі ўжо прыходзіцца гартаць. Зараз насамрэч ужо шмат, вельмі шмат. Ну, людзей. адраджэнне. Так? Паціху. Ну, з тым праектам, дзе я схапіў той самы стан плыні, калі ты цалкам адчуваеш гульню і ўжо не чуеш навакольны свет. Кошт твоіх кіношнасці і рытмічнасці яна паглынае і не адцягвае роўна да моманту дыялогаў, калі можна адпачыць. Таму лічу, што буду перапраходзіць дзесяткамі разоў. Гэта выдатнейша, насамрэч, тебе так спадабалася гульня. Я ў сваю чаргу, напэўна, я зрабіў усё ж памылку, што я стартануў гуляць на высокай складанасці, праз гэта ў мяне часам гарыць срака. А ты яшчэ не прайшоў до конца. Я не прайшоў до конца, менавіта праз высокую складанасць. Ну, ты ж агляд Рузі глядзеў? Ён там пра гэта кажа. Ён там пра гэта кажа, што... Трэба было на норме насамрэч пачынаць і не выкаблучыцца. Вітаначкі, магільшчык, дзякуй за рэйдзік, дзякуй за кошык каточкаў і ўсё такое. Вось, мы ўсё яшчэ сядзім, трындзімуся, яшчэ не наразмаўляліся. Ты ўжо паспеў сам схадзіць пастрыміць і вярнуцца. Вось, мы яшчэ не ўсё абмеркавалі нават. Калі што, рэйдеры, задавайце вашыя пытанні, Эндзі гатовы адказаць. Ну, амаль на ўсё, я думаю. Амаль на ўсё. Так, але калі што, у Эндзі права не адказваць. Права налево. Так, права налево. Так, вітаначкі, арыганы, вітанкі. Бач, пытаюць за дранікі, ну. Дзе дранікі? Дзе дранікі? Дранікі будуць пазней, калі ўжо скончым стрым. Так, пераклад песні. Вось, яшчэ адна табе падзяка. Рэйдеры, калі хочаце падзякаваць асабіста. Всё дзеля вас. Вось. Всё дзеля вас. Вось. Нас пажыць. Эндзі, вельмі важны вашыя падзякі, вельмі важна тое, што вам спадабалася. І вы гэта вельмі радуе. Так? Слушнае пытанне. Што рабіць з тым, што на хайпе шаі усе хочуць вапнуць яго замест перакладчыкаў? Пиздить! Посылаць нахуй! Посылаць нахуй Недастаткова. Тых, хто так лічыць, просто байкатаваць прадукты, перакладзеныя шишкай. Ну, насамрэч, калі вы хочаце абараніць перакладчыкаў, абараняйце перакладчыкаў, паказвайце, што вам цікавы ручны пераклад, зроблены... Як там? Як быў гэты жарт пра Фаргус? Перакладзены прафесійнымі праграмістамі. Які промптом просто херануліся. Да. Прычым, слухай, гэта промптом
Гэта тыя часы, калі гэтае слово азначала праграму, а не просто то, што Не, ты ну, пішаш а, ты LLM пішаш. яны по-рознаму пішуцца. Бо Ну так, але то промпт, гучаста. а то промпт. Ну. Ось. Не, так і промпт усё одно зараз пішацца. Промпт. Я кажу, Ой, что, LLM, что я кажу, что машинный перекладчик, промпт, он промпт, без П. промптер той. Ну, все Так, розумію так, тебе. так. Я яшчэ памятаю Magic Goody. Оу, це що таке? О, так само машинный перекладчик, Саме один, ніяка. один з перших з функцією агучки. У його, ён такі быў смешны. Ён націски ставіў у палове выпадкаў не туды. Ну нахер. Ну нахер. І гэта, дарэчы, яшчэ ў канцы 90-х было. Амаль 30 гадоў таму. Уяўляеце сабе, ужо былі машынныя перакладчыкі з агучкай, з сінтэзатарам гаворкі. Вось так. Гэта ўсё LLM-кі, ўвесь гэты машынны пераклад, гэта не тое, как вынаходка апошніх часоў. Просто зараз яна стрэліла. Ну так. Хайпанулі, гэта бурбалка. Гэта бурбалка Гэта абсалютная дакладна. бурбалка, Гэта бачна, на прыкладзе я вось чытаў нейкая кантора, якая гандлявала абуткам, Угу. красоўкі ладзіла. Халера, наблизілася да банкротства. Угу. І што яны зрабілі? Яны абвясцілі, што яны цяпер пастаўшчыкі штучнага інтэлекту просто абвясцілі. І у іх ці то за тыдзень, ці то за дзень Боталі. узляцелі акцыі на 700-800%. Вось, гэта бурбалка. гэта найлепшая ілюстрацыя, што гэта тая самая бурбалка, як у налевых Гэта нават не бурбалка. Бурбалка гэта тое, што на вадзе ці ў вадзе ўсплывае. Гэта пузыр, як мыльны пузыр лётае, які просто навухаецца ўсё больш і больш. Ну, карацей, ўсё гэта лясніца, схлопнецца, і будзе гора і бяда. Будзе гора і бяда тым недалёкім інвестарам, якія просто вядуцца на модныя словы. Так ужо пачало, насамрэч. Будзе горш. Ужо ёсць Будзе прыкметы таго, што схлопваецца гэтая херата, улікваючы, што цору адмянілі. Яна была супер дарагой. Яна была просто пісос, якая убытачная. Е скасавалі нахрен. Кодынгавыя гэтыя клова там антропікавую, ён пераходзіць таксама на вельмі аграменныя кошты. Бо гэтая херата, гэта тэхналогія, вельмі крутая тэхналогія, але яна вельмі шмат каштуе. Яна вельмі дарагая. Я не чакаў ад сябе самога, што я апынуўся такім лудытам ці што. Гэта не лудызм. У мяне я арганічна ненавіджу штучны інтэлект. Я выступаю супраць. Так, я карыстаюся я вымушаны карыстацца. Ты карыстаешься як інструментам, а не як заменай. Мы вось тое, што я кажу, я супраць замены чалавека. Бо гэтая херта не здольна зрабіць якасна, як чалавек. Гэта не лудызм. Зараз называюць гэта неалудызм. Ну так, май пойнт тым, што гэта сістэма па-за кантролем. Я не ўхваляю штучны інтэлект не таму, што ён дрэнна зроблены, не таму, што вось ён не надта якасны, не надта якасна выконвае промпты, а таму, што гэта сістэма па-за кантролем. Праз якую ўжо людзі робяць самагубствы і шмат чаго іншага. Але глядзі, ты зараз кажаш пра сістэму кшталту ChatGPT. Гэта так званы AGI. Гэта General AI яны называюць. Гэта самая мерзотная і самая шкодная херата насамрэч. Дзякуй за фолу. Яна менавіта гэта самае шкоднае менавіта таму, што яна патрабуе больш за ўсё рэсурсаў. Спецыялізаваныя тулзы, інструменты, яны менш. Ім патрэбна менш рэсурсаў, менш вылікавальнай моцы,
Усяго такога. Вядома, што І яны не кажуць людзям, што так, ты малайчынка, ты класна прыдумаў пайсці і скокнуць з вакна, ты дакладна паляціш. Такое рака. Дякую. На морквушку. Вась. Мы з тобою зараз абодва як та аска. Ну, по смаколіку принесли. Так, Ірака, дякую за комплімент. Аматор лоров нотаток, тому за переклад величезный дякую. Нас пожити. Нас пожити. Вась. Нас пожити. За гэта грашы не можа купіць зефір. Хоць і вельмі хачу яго паспрабаваць. Там вокладка згенераваная гэтым Generative AI. Падобна, што набаўна. Як адрозніць ручны і машынны пераклад? Дзіўнае пытанне. Калі у вас ёсць пачуццё мовы, вы заўважыце. Вы заўважыце. А дзе гэта было? Вот толькі што з курсора... Вось оно. Так. Ну, просто подсветліць трэба. Насамрэч так, гэта будзе заўважна. Калі губляецца сэнсу сказе, гэта машынны пераклад. Просто вось і ўсё. Дякую за фоллоу. Машинный пераклад бліжэйшы да літаральнага звычайна. Па фанацкіх перакладах гэта вельмі неаднародная якасць, бо насамрэч непрадказальна. Ёсць людзі, ёсць аматары, якія перакладаюць арганічны слоп. Так, ёсць аматары, якія просто перакладаюць абы перакласці. Ёсць аматары сапраўды прафесійныя, высокаўзроўневыя, розныя ёсць. Так, кнігі пачалі друкаваць на беларускай, але з выкарыстаннем шыі не магу іх купіць і не падтрымліваць. У якім сэнсе з выкарыстаннем? Я бачу. Што там на шышке? Ды ілюстрацыі могуць дадаваць генераваныя. Ну, ці тыпу з выкарыстаннем чата GPT, з дапамогай чата GPT напісаная кніга, ну, такое. Гаўно. Так. Гаўно. Інсайдаў, я так разумею, быць не можа, потому что это ўсё ж... Гульня выйшла, якія інсайды? Што вы хочаце? Так, перакладаеш. Штосьці перакладаеш, але што нельга сказаць. Таксама на беларускую. Чакайце. Праект буйнейшы. Так, праект буйнейшы за Replaced. Так што будзе. Бурбук рэпне, чакаем, рыхтуемся. Так, будзем все разам. Я адчуваю сябе просто Джонни Сильверхендом. Бро. Палі Арасаку. Арасаку сраку. Палі. Руская мова мае такі ж патэнцыял, як славацкая ці нават чэшская. Калі дзесьці ёа падтрымка гэтых моў, то можна дабіцца і беларускай. Так, но прынамсі у беларусаў нацыянальная колькасць меншая, вялікшая, але у нас менш размаўляе на беларускай. Так, наступстве 250-гадовай русифікацыі. Это правда. У мяне першая мова расійская. Гэта не ганебна, але мне большасці беларусаў так. Мне гэта самому просто усведамляць не надта прыемна, бо ментальнасць у мяне беларуская, дакладна. Я ў Беларусі нарадзіўся, я ў Беларусі пражыў велічэзную частку свайго жыцця, я адчуваю сябе акурат дакладна беларусам. Але загаварыў я упершыню па-расейску. І вось мне здаецца, што гэта сапіенці сад. Добрая ілюстрацыя, чаму наши усходнія суседзі нам не сябры. І ніколі не былі. І ніколі. Яны просто суседзі. Ну, шыі як інструмент не знікне ўжо, гэта правда. Не знікне. Гэта занадта хайповая тэхналогія. Я просто спадзяюся, што будзе нейкая большая ступень кантролю над гэтым. Будзе больш кантролю, прынамсі, нейкія абмежаванні ўвядуць, і хутчэй за ўсё шый перайдзе да таго, што будзе больш спецыялізаванага штучнага інтэлекта і менш агульнага, вось як чат GPT. Бо агульны інтэлект, ён патрабуе проста зашмат моцы, лікавальні.
Менавіта вось туды і пайшлі ўсе гэтыя рампланачкі, якія мы не можам купіць, туды відэакарткі пайшлі, якія мы не можам купіць цяпер. Рампланашкі, якія яшчэ не выпрадукаваны, яшчэ... Так, выкуплены просто на год наперад. За грошы, якіх няма! За грошы, якіх няма, так. Каб рабіць прадукт, якога... Ну, как бы рабіць невядома што, насамрэч. Так, гэта просто трэш нейкі. Просто ў нікуды грошы. А потым будете мяне пераконваць, што мы не жывем у сімуляцыі. Так. Пачуў, мы арыштаваныя. І кайданы. Давайте кайданы. Дзякую яшчэ раз за фолу. Так, Ну так. думка адказвайся на стваральніках. Залаты малаток для ўсяго, так. Як пэўныя задачы, то ён можа быць дастаткова зручным. Можа, так. Праблема ў тым, як гэта выкарыстоўваць. Ну, молотком можна забіваць свякі, а можна людзей. Ну, вось. Чы вось зараз выкарыстоўваецца як малаток, якім забіваюць людзей, а не цвякі. Цэлыя прафесіі забіваюць. Так. Прадаем душы за прагляд. Дзякуй, богема, за душу. Знавайся, как долго было. Ой. Так, мы снова отстаем от чата. Так, давай. О! Я не отказываю на такие питания. Окей. Творчыя пляны. Ёсць якія творчыя пляны? Уласне, ну, я зараз працую над альбомом у жанры black metal. Нарэшце атрымалася ўжо дарабіць кампазіцыю, то бок усё ёсць матэрыял. Цяпер трэба зрабіць тэксты, вокладку, запісаць. Ну, карацей, у мяне план альбом у гэтым годзе выпусціць. Просто яшчэ раз спасылочку кінуць, так. Ёсць яшчэ пара ідэй, пара праектаў у распрацоўцы. Вось я казаў пра настольную гульню. Яшчэ там у прадукцыйным пекле захраз квіз. Ну, карацей, творчыя планы такія, што трэба разграсці усе свае старыя ідэі, якія, прынамсі, тыя, над якімі была пачатая праца. Ось, трэба гэта ўсё разграсці і давесці да нейкага лагічнага канца. Вось, спасылачка на SoundCloud, гэта зараз гучыць саундтрэк, які пісаў спадар Энді. Я, калі што, я кампазітар, саундтрэшнік. Перакладчык, музыка, просто цудоўны хлопец. Во, насамрэч. Блин, было бы класна, насамрэч. Вядома, планаў Энді не ведае. Новелізацыя. Так, у фармаце навелы. Слухайце, а вось без боя. Вельмі цікавае пытанне. Вось я пра гэта я дакладна спытаюся у сцэнарыстаў. Я думаю, што ім проста само пытанне будзе вельмі прыемным. Гэта, ну, было бы насамрэч прышпільна. Я упэўнены, што богема з задавальненнем прайшла бы ў фармаце навелы. Калі ласка, не губляй такія пытанні, дашлі мне потым усё скопам, я ўсё перадам. Трэба будзе потым праглядзець гэта богема. Бо столькі пытанняў было. Ну, вось, чатик, дасылайце мне ў прыват пытанні, які да сцэнарыстаў менавіта, які хочаце адрасаваць, і Энді ў прыват. Мы ўсё перадамо ім. Не факт, што яны адкажуць, не факт, але паспрабаваць вам. Так, ну цікава. Всё адно гэта нейкі інфаповад, таму хай будзе. Вось, набыла б нават, ну. Я таксама бы пачытаў. Я не той, каб навелы люблю, але мне падабаецца вельмі кіберпанк просто, таму я бы паглядзеў. Дарэчы, кіберпанк, гульню кіберпанк перакладаў нехта на беларуску? Здаецца, не. Ну, гэта просто аграменніш. Ну, гэта манументальная праца. Манументальная праца, так. Але, слухай,
Диско Elysium зараз, ось просто зараз перекладають. Ну, І, так. і наскільки я ведаю, більшу частку вже перекладали. Ну, так, я нават ведаю, хто мы з гэтым хлопцам знаёмы, он в Варшаве жыве. Там уже каманда больш за 10 чалавек От там, перакладае. там, Ну, яны пачыналі таксама там з генерацыйнага, просто, напэўна, та з просто генератыўнага пераклада. пізда, як я... Ну, гэта аграменная кніга, гэта як усе ўладары Мільйон пярсцёнкаў. радкоў. Мільйон там просто радкоў, дохуя. не словаў, радкоў. Так, это аграменная кніга. Страшно. Так, Энгри Ралев так само стример. М. Так, недавно з ним розвіртуалилися, класний хлопець. Так. Во, хіба не цуд, що стагоддзямі з нас выковырвали, але вось мы тут у пятницу вечером замовляем беларускі. А не так легко. Тяжкий шлях. Культурный геноцид зладзіць насамрэч цяжэй, чым фактычны фізічны. Бо ціснуць нас, а мы ўсё не ціснемся. мы ўсё жывем. Выжылі, мову захавалі, культуру захавалі, І будем жыць. памяць захавалі. Бо калі не мы, то хто? Лізі, вось, пра гэтую гісторыю я табе хацеў распавесці. IGN гэта... Я ведаю, Вось, такое яны, IGN. карацей, там хтосьці ў іх SMM-шык налажаў, і яны выпусцілі пост, у якім напісалі літаральна AI-based adventure. Типу, вординг выбрали просто люцейший, это просто пиздец. И, вядома, люди пошли думать, что это Такая генерованная формулёўка такая. Так, AI-based adventure. Яны уже выдалили гэты тилт, бо им там насовали просто пиздос. Сам аккаунт replaced. Аккаунт replaced пришел и отказывал людям у комментарах. Я просто... Что не, мы 100% натуральные я просто разумею гэтую хвалю. Это просто, ну, это репутаційний демедж. Якую давялося апрацоўваць. І, ну, гэта вялікі дэмедж. Я не ведаю, я не... Сука. Я спадзяюся, што IGN сейчас выпусціць. Что я думаю наконт IGN? Ебаные мудаки. Хай лепей, хай больш пільна сошаць за сваімі СММшчыкамі. Курва. Курва, згодны. Вось, ім цяпер трэба, ну, варта было бы выпусціць пост з абвяржэннем гэтага. Так. Это рэпутацыйны дэмедж, гэта ўплывае на продаж. Нармальныя выданні так і робяць. Яны выпускаюць посты з абвяржэннямі, з выбачэннямі. Яны хоць выбачыліся? Я пакуль яшчэ не ведаю. Можна паглядзець, канешне, іх соцсетачкі. Ось Гэта так. ў Твіттері было, і зараз я пойду пагляджу. Ну, карацей, я вельмі злуюсь. Я не ведаў гэтай гісторыі, я не сачыў, бо я ўвогуле не надта часта ў соцсетках з'яўляюся, але, ну, вось, то, што вы мне зараз распавялі, гэта за межамі добра і зла. Так, я просто зроблю зараз пошук по іх аккаунту, і все. From IGN. Replaced. 23.03.26 апошняе ўзгадванне Replaced. Не, стоп, это топовое. Latest. Какие сябры ў віры коня доедаюць. Не бачу нічога ў Твіттері з абвяржэннем ці выбачэннямі. Не, ну яны написали інакш крыху, іншы пост написали, типу, Dead Cat Studio мусіць быць узгадана to be commented for crafting such a gripping and gorgeous 2.5D action platformer. Не AI-based adventure ўжо. Типу, крафтинг. Яны зрабілі, парафразавалі, але няма выбачання. Ну, вось, ну, ці то складана напісаць sci-fi adventure about AI. Немагчыма. Я пердолю. Я пернули. Ну, карацей. Так, бяжым далей. Нешта, Женка з Ліны, так. Эра піша, що ти яе пытанне пропусціў. Дзе? Ну, мабыць, ніжэй, там яшчэ... А, дык гэта наперад. Ну, мы моцна адстаем зараз ад чата.
Дик вядома, можна на спотіки На підписатися. кого? На тебе. На SoundCloud, на споті, А, на Споті нема? на споті, ні, ёсть один реліз, один сингл, там на 6 хвилин трек інструментальний. Это ось пакуль што ўсё, што ёсць на спотіку. Ясно. Ну, можна і там, і там. Ну, я збіраюся, ось, до речі, добре, що нагадали про споті. У мяне яшчэ з мінулага года висять 2 релізы недаробленыя, эпішка і паўнафармат электроннай музыкі. Ну-ну-ну. І так адбылося, што у мяне увосені згарэў комп. Ой-ой. Вінты захаваліся, уся інфармацыя, блядь, Самая каштоўная гэта інфа. там моя творчая праца за апошнія гадоў 20, напэўна. Ну, там усё, там На усё. бэкапы. Бэкапы рабіў. А цяпер робіш? Дзе я мушу знайсці столькі вольнага месца на бэкапы? Ну, так само, правда. Так. Это ж музыка там да халеры будзе. Праекты важаць вельмі шмат. Так вось, я хацеў выпусціць яшчэ да лета хаця б нешта, але я вось зараз я не ведаю, ці паспею до конца года. Бо, ну, як гэта працуе? Я магу адкрыць праект, але гэта ж трэба пераўсталёўваць усе гэтыя плагіны, шукаць усе гэтыя налады. І яшчэ невядома, ці знойдзецца. Гэта такі гемаррой, я просто... Монументальная задача. Я кожны раз гляджу на тое, як яна узвышаецца надо мной нейкі моноліт, такі думаю, пагляджу яшчэ інтэрнет. Так. Хто будзе маляваць вокладку на альбом? Кому? На альбом твой будучы. Ты ж казаў, што ў цябе ў планах. Ну, знойдзем мастака. Калі пытанне за шишку, нет, дакладна не. Ну, гэта фу просто. Ну, яшчэ не просто фу. Гэта, я нагадаю, гэта black metal. Гэта ультракансерватыўны жанр. Да сам просто заклююсь нахрен. Ну, гэта зашквар. Гэта будзе сапраўдны зашквар. І, ну, я не хачу, каб мяне выпхалі з кам'юніці, калі я толькі-толькі туды прыйшоў. Не, ніякага штучнага інтэлекту. Творчая праца мусіць быць зробленая людзьмі. Девілізацыя Death Stranding, трэба яшчэ і рэквесціць. Так, трэба. Ось кажа, што не ведала, што ты саундтрэкі пішаш. Ну, пішу. Брат у мінулым годзе шукала, яму параіла. Ну, карацей. Цяпер будзеце ведаць усе. Все будзеце ведаць, для таго і прыходзім. Так. Якую гульню пераклаў бы для душы, калі быў неабмежаваны час? Night in the Woods. Файны выбор. Шкада, канешне, распрацоўніка. Так. Жудасная сітуацыя. Ну, невядома, ці то было сапраўды, але просто... Доказаў няма, што у тым, у чым яго абвінавачвалі. Чувака зацкавалі просто за некалькі дзён. Яго зацкавалі, так. За некалькі дзён ён просто пайшоў з жыцця. Так. Яго просто зацкавалі, ён не вытрымаў ціску і выпіліўся. Гэта жудасна. Але Night in the Woods, яна вельмі адметна яшчэ і візуальна зроблена, вельмі так прышпільна. Вось таксама добры прыклад мастацкага індзі, дзе добра ўсё. Проч геймплей. Night in the Woods, гэта, як кажуць, сімулятор націскання на прабіл. Ну вось, зрабілі пост, выбачэнняў не бачу. Ну, мы таксама я паглядзеў. Што ж? Так, дзе я прапусціў пытанне Эрыкі, блин? Ну, давай я паматаю. Ну, ідзе. Пісаць ізноў Эрыка не можа, мне трэба шукаць дзесьці. Это, Эрыка, просто напиши яшчэ раз. Калі ласка. Давайте хоть... Мешай папельную, я вот напишу.
Так, дзе ж вы знойдзеце? Таму не пытайтеся ў мяне ці занятае маё сэрца. Вось сябе сямейнае жыццё яно вось такое. Дзе ж вы знойдзеце мастака злева? Я праворуч ад яго сяжу. Ну, гэта для вас, я леваруч, а... Не, не настолькі добра мастак. Ты на мяне глядзіш, так што... Ну, не. Калі трэба будзе зладзіць комікс, разбярэмся тут, так. разберемся. Так, Что там ну написано? знайдзіце, хто... Якое пытанне Дэракі прапусціў? Знайдзіце, калі ласка, мне яго, бо я не магу ўжо праматаць настолькі высока, у мяне буфер скончыўся. Вось, ніхто мыша павукоў замест магільчыка не намалюе. Вось. Ніякі штучны інтэлект не зробіць гэта. Найлепшы беларускамоўны блэк метал гурт. Незгаль. Латану добрый гурт. Аквільд. Круг. Карачун. Просто Вось, так, вось. з памяці такі выпаліў адразу. Вось недзе так. Тое, што я магу назваць адразу. А новыя якія? Можаш параіць. Ну, Латану даволі новы гурт. Гэта гурт, які заснаваны У пісьмовым выглядзе. пасля таго, як пайшоў з жыцця заснавальнік Незгаль. Вось ягоны сябра, другі гістарыст Незгаль заснаваў Латану, і фактычна яны працягваюць у тым самым стылі працаваць. Гэта такі касмічны блэк-метал па-беларуску. Так, першы. Давай напішам. Незгаль. N-I-E-Z Гал. Незгал. Так. Далей. Латану. Латаму? Ну. Аквельд праз С, А, С, W, В, И, Е. А, Альд. Ацвальд. Аквеальд. Не, Ацвеальд. Ацвальд. Так. Так. Круг. Сі, кей. 2К. А-Р-У-К. І карашун. Вось я не памятаю, ці то карашун пісаліся лацініцай, ці то кірыліцай, не памятаю. Гэта карашун, гэта, здаецца, увогуле не толькі беларускамоўны, гэта першы беларускі блэк-метал гурт, здаецца. Так, глядзі, пайшлі вострыя пытанні. Грант 5 мільёнаў ад Gem Capital, фонд з расійскімі каранямі, таксама спансаваў Atomic Heart. Моя пазіцыя, калі гэта і расійскі грош, то на такую справу антиаўтарытарную і трэба выкарыстоўваць. Я абсолютно згодны з гэтым. Типу, калі на грошы расейцаў робіцца гульня, у якой расійскі пераклад рабіўся не за грошы? Не, я так скажу. Гэта ж не мы расейцам грошы плацім. Ну, так. Калі ўзяць у расейцаў грошы і прытым не выдаткоўваць іх на нешта па запыце расейцаў, то чаму не? Грошы. Можна іх выдаткаваць на нешта карыснае. Гэтае пытанне насамрэч ужо абмяркоўвалі на стрымах у мяне. Ну, былі нейкія інвестыцыі, але калі вытрачаюць на благую справу, ну, на добрую справу, на неблагую справу, на добрую справу, то чаму не? Як бы... Вось. Ой, мы дагналі чат. Фіга сабе. Так, што яшчэ? Мне здаецца, мы просто ўсё ўжо абмеркавалі, што я планаваў. Яшчэ адзін блэк-метал гурт хачу параіць. Маладыя хлопцы Мордсторм. Так, зусім маладыя хлопцы, яны вось нядаўна сабраліся, але такі тру, убер-тру. Усё па старых лекалах, усё як мае быць. Сапраўдны блэк-метал. Таксама добры поінт. Больш грошаў на добрую справу, менш на благую. Дакладна. Так. Дакладна. О, планы запытвалі. Я руку адпусціла па тыльню.
Эрику адпусціла пытальня. Эрика, паўтары, калі ласка, пытанні. Бо яно ўжо ўляцела кудысьці, я не магу у чацікі, які прымацоўвае гэта ўсё на экране, я не магу яго знайсці. Так, про самое классное слово ўжо было Халемус. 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 Уже якое складанае слово, як яго запомніць. А, дык запытвалі. Эрика, было гэта пытанне, ты дарма на мяне наязджала. Энди не хоча Я адказваць. не хочу отказывать. Нет. Вось глядзі, самае прыгожае слово ты сказала. Якое самае складанае слово для перакладу было? Слово? Ну, типу, каб перадаць менавіта тое, што азначае. Все такое. Ідыёмы, ангельскія ідыёмы, там Тэмпест шмат перасыпае сваю гаворку ідыёмамі, жартикамі усялякімі. І яшчэ там была пара месцаў, дзе вось просто немагчыма было перакласць. Бо, ну, напрыклад, там па-ангельску там цытата з песні. Ну як ты гэта... Ну гэта не перакласці як ты ніяк, гэта ну. перадаш так, чтоб пазнавалі адкуль? Ніяк. У ідэале гэта трэба адаптаваць і типу з беларускіх песен Так, але менавіта з беларускімі песнямі якая сітуацыя? Усе добрыя беларускія песні, беларускамоўныя песні, все добрыя, вельмі небяспечныя. Ось. Я моцна сумняюся, што у гаспадара Ярмоленкі ёсць такія цытаты, якія варта было б узгадваць. Вось. А так, ну, просто небяспечна так. Ну так, такое рабіць. Ось. Конечно, мы б хацелі зрабіць такія адсылкі, але мы гэта абмяркоўвалі. Бездань, чуў такі гурт? Не. Варта? Як у арыгінале рычайка было? Ричі Бой. Ричі Бой? Ричі Бой. Гэтага рычайку я амаль што адразу прыдумаў, бо ну, трэба было гэта вырашаць. Часта сустракаецца там такі зварот. І ну, вось адразу склалася, адразу спасавала і ўсё. І мы так і пакінулі. Рычайка, не, гэта класна. Ричі Бой. Любимая нотаточка? Некалькі. Мне падабаюцца тыя нататкі, дзе нейкі не газетныя выразкі, а усялякія там лісты, чат-логі, тыя нататкі, дзе жывая гаворка, дзе людзі звяртаюцца адзін да аднаго. Там цікава, яны дадаюць спецыі ў гісторыю. Ну, ось. Типу там чат-логі розныя. Чат-логі, лісты, дзённікі, асабліва дзённікі. Дзённікі, так, класна. Вось дзённікі, напэўна, у мяне будуць самыя улюбёныя нататкі. Дзённікі прышпільны там месцамі, прычым нават... Вельмі добра. Дзённікі тэрмітаў тых же самых. Боже, там чытаеш просто і глядзіш, як там чалавек хероту тварыў. Праціў. Улюбёны перстакі, вось, улюбёны перстак самого Энди. Ён прапісаны так, каб быць улюбёным. Ну, дарэчы, Тэмпест, я вось не ведаю, ці карэктна называць гэта прататыпам, але гэта адсылка да канкрэтнага чалавека, да канкрэтнага рок-музыку, а да якога? Здагадайцеся самі. Здагадайцеся самі. Я не буду ўсе. Гэта як яго, божа. Які ў Парыжы пахаваны. Забыл імя. Як же яго, блін? Ну. Забыл я. Парыжы ідзе на Перлашезе? Ну, на гэтым вядомым, так. Перлашез.
Ён, так? Ні. Не? Ні. Блін, ну тут Я тільки справджу, але мені здається, що він живий ще. Ні. Ні, я про на якого- прототип. Зараз. Ні, той Живий! Нормально все з ним. Нормально. Ладно, чатик, у нас новий виклик. У нас є челлендж, треба здогадатися, чи хто прототип Темпеста. Ваши ставки. Чатик, давайте, погнали. У меня не моей дай. Даю. Он молодый? Подкаст уже нет. Да, уже Подсказка у имени. Рольф Хурд. Рольф. Рольф. Джим Моррисон, вот так напирался. Рольф? Рольф. Я не веду такого. Ну, Рольфу його пашпортне. Псевдонім, під яким він відомий. Я не той копнув, спеціаліст по іменах музику, тому я тут не відгадаю. Може у чатику хтось знайдеться, хто відгадає. Короче, коли до конца стриму ніхто не здогадається, то я скажу. Так, добре. Це ж прикольно. Задача хороша. Так, далей. Мусил 3 шарапайт. Такие ідеї були, каб адаптаваць англомовныя цытаты з ангельскага культурного коду под наш, але ну, мы просто вырашылі, што небяспечна. Не варта так рабіць. Ну так робись так. Такие, приходишь до Темпеста, и он такие, здравствуй, чужая милая. Який кринж. Ау! Не, ну нафиг просто. Это было бы too much. Сапраўды? Хто ти гэткі спісіў? Сапраўды? Хто ти гэткі ў спісе? Смірыць. Я... Ну... Ладно. Рычай, кайфовая адаптация. Так. Я згодны, пазначыць. Так. Пералакалізацыя можа быць злом і будзе злом, калі губляецца арыгінальны Сэнс. атмасфера, арыгінальна калі... Так. Бо вось як у нас зроблена, дзе там уласцівая беларускай прымаўкі, нейкія там фразеалагізмы, яны, ну як мне здаецца, прынамсі, не выбіваюць гульца з атмасферы. Яны больш-менш арганічна там укладваюцца. Каб я пачаў перарабляць усё гэта пад нейкі пад нейкія сельскія беларускія рэаліі, яно б было ненатуральна. Так што я згодны. Трэба адаптаваць як толькі можаш, але памятаць пра тое, адкуль ты ідзеш, адштурхоўваешся. Так, балбатлівыя блондзіны. Ну я балбатлівы блондынчык, так, это я. Так. Вось, пра нататкі ўжо казалі. Так, нататкі насамрэч заўсёды вельмі добра ўплываюць на атмасферу. Галоўнае, каб іх не было зашмат і там не была вось такая аграменная сцэна тэксту. Ну, насамрэч, іх можа быць і зашмат. Галоўнае, каб іх не прымушалі чытаць. Галоўнае, каб гэта была опцыя. Каб не распавядалі гісторыю, сюжэт цераз нататкі. Вось я такую просто пісосік не люблю, калі сюжэт нататкамі распавядаецца. Не, нататкі мусяць толькі атмасферу перадаваць, так. Ну, я шмат гуляю ў хорроры, і такое бывае ў хоррора, што, блядь, нататкамі распавядаецца сюжэт. Гэта просто, ну, яно часта такое сустракаецца. Што ж? Гэта жудасна просто.
Так, фішка ў тым, што гэта гульня хай пра амерыканцаў, але створана па большай частцы людзьмі з Беларусі з лакалізацыяй на беларускую мову, таму тут не можа быць пералакалізацыі канкрэтна. Ну так, яе просто не магло быць з прычыны таго, што за гэтым сачылі пільна. Ось. Забілі мінулае, так, тэмпес такі. Так, усё так, ось. Так, правильно зразумеў персонажа. Плакат Rose and Guns. І такога там зашмат. Ой, недавно гэта, дарэчы, недавно бачыў ці ў трэцах бачыў пост, типу, давайте сапсаваць назву гурта адной літарай. І там было Guns N' Roses. Так, Guns N' Moses. Там Моисей з гэтай з пісталетамі такі. Guts and Roses. Guts and Roses. Але гэта... ну слухай, так сама адна літара. Guts and Roses. Гэта Black Metal уже. Не, гэта Death Metal. Гэта Death Metal. Guts and Roses. І там шмат было, там типу Linkin Park. Я як адкрыў гэты тренд, такі, бляха. Просто крычаў там. Не быць скотам, так, сторы. Не трэба, не, вось гэта, калі ласка, не трэба. Ніколі. Вельмі люблю, калі гэтая адаптацыя ідзе ад любові да беларускай, таму я, напрыклад, вельмі люблю пераклады Касцюкевіча. Ну, норм. Так. Наступнае пытанне, што там. Раней на радок. Былі такія сітуацыі, калі сустракаеш нешта ў арыгінале і ідзеш вызначаць, што гэта такое, і знікаеш на паўгадзіны з 5 адчыненымі ўкладкамі браузераў даследаванні гэтай тэмы, каб лепей зразумець, як гэта перакладзіць і адаптаваць. Было не аднойчы было, і не на паўгадзіны з 5 укладкамі, а на 3 гадзіны з 30. Ось. Я ўжо казаў раней на стриме, што я абкладваўся усімі матэрыяламі па фразеалогіі, прымаўках, беларускіх параўнаннях народных, традыцыйных. Я толькі фразеалагічных слоўнікаў пералапаць у штукі 4, здаецца, так? Ось. Ну, то бок, так, даследчая праца у перакладзе, асабліва ў мастацкім перакладзе, просто неабходная. Яе ніяк. Добра. Я не думаю, што гэта Вольскі. Вольскі дакладна ведаў, што жывы. Так. Я куды? Кончылася бутэлька віна. О, не. Як так? Будас. Вось, зараз нам пішуць, што... Не Guns N' Roses, гэта Death Metal. Гэта жарт такі, калі... Мяняеш адну літару у назве гурта, каб сапсаваць назву. Так, і я вырашыў замяніць N на T. Guts and Roses. Ну, так, вантробы і ружы. Ну, Death Metal, ну, быў Death Metal. Сапраўдны. Ось, яшчэ было Guns N' Moses, там, ну, Моисей. І так далее. І так далей, што... Блытаніна ўжо нейкая пайшла. Так. Вітанкі, Міхась, так, даром. Я рок-музыкант, так. Віно, вось. Што мы яшчэ можам? Боже, ўжо, напэўна... 11 ўжо! Мама дорогая! Мы 4 гадзіны ўжо. Мы 4 гадзіны сядзім. Я ўвогуле не адчуваю гэта. О, гідрацыя, трэба піва. Мне, дарэчы, піва скончылася. Трэба схадзіць па піва і... І не толькі. І не толькі, так. Піва падышло до конца. Ой, Маркі, здорово, дзякуй за піва. Зараз мы вернемся з півам. Дайце нам літаральна хвілінку. Толькі трэба спачатку... Коня привязаць.
І ти, напевно, ще покурити хочеш. Когда того, что в мене ж есть. А, ти готуєш штуку. Окей. Не, я цигареты не пойму. А, добре. Нікому не раю. Угу. Ну, эта штука, до речі, Я нашкоднейшая. Это так само. Не, ну я б не сказав, що я нашкоднейшая, але вейп так само говно, нічого корисного у їм нема. Пісь так само шкодно. Пісь так само шкодно. Так. Тому не вживаємо алкоголю. Принаймні покуль я. Принаймні покуль. Принаймні покуль. Я догоню так. Так. Давай, отбитим. Каратей, по черзі, я перший. Обоє сиробонькати, гляди. Стой. У меня есть такие пришпильный лот. Сиробонь, сиробонь. Давай ты. Боньк, сиробоньк. Боньк, сиробоньк. Скажи. Боньк-тирабоньк. Тирабоньк. Сейчас, только, брат. Все. Ну, вядомо, по шарзе будем привязывать, ну. А? Вядомо, по шарзе, ну, там Рога напишет, что по шарзе привязывайся, конечно. Добре, я так само зараз odійду і прийду. Коли буде сапраўднае, скажіть, я, напевно, зараз собі сапраўднае принесу. Зараз я прийду. Вітаначкі. Мы, хутчэй за ўсё, вельмі ненадоўга, таму што фурачка пасля аперацыі трошачкі пужлівенькі і не вельмі трывала сядзіць на ручках. Але вось ён. Ён перанёс аперацыю без ускладненняў. У яго сёння апошні дзень, калі яму трэба прымаць абезбол. І уже зусім хуценька на наступным тыдні яму тут будуць здымаць швы. Вось, яму учора вельмі чухалася шво, але сёння ён вельмі спакойненька праспаў цэлы дзень, так што вось, трымаю вас у курсе. Што ў фурыка з вокам, вока ў фурыка ў такім стане ад самага пачатку, як мы яго забралі. Калі яму быў годзік, мы забралі яго з шанса, і вока ўжо было зацянутае плёначкай. Я адразу панесла яго да ветэрынаркі, каб вызначыць, ці можам мы што-небудзь зрабіць з гэтым вочкам, каб яму было лепш бачна. І мне сказалі, што яму насамрэч вельмі пашанцавала, што гэтае вока ўвогуле засталося, таму што звычайна ў такіх сітуацыях вока выдаляюць. То бок у яго была нейкая інфекцыя, праз якую вока пачало выцякаць. І ягоны арганізм зрабіў адзіную рэч, якую ягоны арганізм мог зрабіць для таго, каб гэтае вока захаваць, закрыў яго плёнкай. І ў яго застаўся крышталік, працуючы за гэтай плёнкай. То бок ён гэтым вокам нават штосьці бачыць настолькі, наколькі празрыстасць плёнкі дазваляе. І мне сказалі, што калі яму будзе балюча і пачне гэтае вока гнаіцца, то прыйдзецца вока выдаляць. І тьфу-тьфу, вось кот пражыў 13 год. Нічога ў яго не захнаілася. Нічога не забалела, і ён працягвае гэтым вочкам нешта там бачыць праз плёначку, так што вось так. Ой, ён нават зафурчаў. Ты ж маё соніка цудоўная. Давай мы тебе пакажам лепш. Вось так будзе лепш бачна фурачку. Вось, за маёй рукой бачная такая зелёная папона ў яго.
Ён гэтую папону будзе насіць да дня, калі будзем здымаць шво. Что, уже готовы захопліваць стрим назад? Стаять там уже стаять, чакаюць, калі я звалю. Ідзем, фурачка, адпачнеш. На мяне нешта напало, Тодар. Ратуй мяне. Ратуй мяне, ратуй мяне. Знову міняти музику. Я знову скучилась. Так. Такс. Сколько ты просил запускать? Ты что, по третьему коле слухать? Можем вернуться до синтвейва того. Давай вернемся до Синтвейва. Калі Окей. спасылка на мяне ёсць, Так. калі людзі захочуць, то паслухаюць не пазней, пасля. Зараз нешта просто фоном поставим и протягнем. Так. Пиво. Тут стоит пиво. Ну, Спевать. спяваць буду, уже запрашаю спяваць, так? Ага. Як у лепшие часы у караоке. Чорті волохаті. Тодар, я б не назваў гэтыя часы лепшымі. Мне подобалось. Ну, для тебя я явно не лепший. Я ж там клиентом У был. караоке спяваць мне падабалася. Да. Ну, ты офигенно там выдавал, это правда. Или працаваць там я бы, конечно, не хотел. Так, я захопил ей стрим, гляди, да, фуры бунт. Серабунька вырай там. Серабунька вырай. Серабунька вырай. Серабонь, бонь, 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 серабонь, бонь, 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 серабонь. Бонь, серабонь, бонь, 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 серабонь, бонь, бонь, серабонь. Гунец. Ну, это у меня так стримы проходит. У меня такая атмосфера. Бач, я тут одразу... Абсолютно вайбом просто одразу увайшов. Ну, Завайбили одразу. Так, лапки захопили стрим. Правока розповіла Ерика. мгм. Маленький Лев, так. Ну, вентилятор так, тут у нас такой нормально. О, нічого собі, загибу Лерика пам'ятає Type and Negative. Нічого собі. Ну, Ага. так, у Ерики добра пам'ять. Довгунець не спрацював. Чекай, зараз я виправлю. Я забыл натиснуть кнопку, блин. Чекайте! Что это? Это команда. У меня бот не запустился, я запускаю зараз. Мгм. Давай, бот, запускайся. Ого, 20 человек. 21. Нифига, у нас мы популярность. Ну, Вась, тепер бот працює, можете меритися довгунцями. О, воєнний довгунець висерблений на 63%. А органи на 84. Гляді, бачиш, як націрабонькали довгунця? Хедхампер 8. Хедхампер, больше треба імпету. Ну так, Аргана просто подвинув, тому 84. Вітаночки, Метеогори, вітанки. Ми тут уже 4 години трендим. Довгунець 84. Это некая белорусская антиутопия. Довгунець 84. 83, 76, блядь. Довгунець 83, 76. Довгунець Амаль 84.
А, ти від початку сидиш, ну і добре. Ну тоді ти все, що, усі жарти, усі прийшли. Не тримається синіми коренями за землю. Не, пакуль Довгунець не видає великодки. Мне до холери зараз праці, я... Добре, що я знаходжусь час стріміць. У меня, сапраўды, вельмі... Мне просто охроменная гора працы, я все ніяк не добяруся бота наладзіць. Или час знайшоў гэты алерты назад адключыць, гэты джизусовые. Вот. Ну, типу, откатіць назад до звычайных алертаў. Беларуская антыутопія, гэта могла быць назва нашай кватэры. Пивотопия. Пиутопия. Белорусская антиутопия — это мое житие. Не только мое, на самом деле. Блядь, у нас во всіх. Мы народилися на шлыханым гэтым высокая складанность життя. Так. Видиш, я ось зараз мене так просто пронизало. Я узгадав радок. І білет в один бок — это шанец для тих, хто не згоден. Ось, коли я слухав гэта у 2000 годзе, 26 гадоў тому. Ці мог я уявіць сабе, наколькі гэта будзе Пророцкі. А, еще, пошли мы некие сумные темы, давайте вертаться до веселья. Где там что кринжмастер? Давай это. Оп. Кринжмайстер. Оказали пиво безалкогольное. А что, хіба нам потрібно алкоголь, каб веселиться? Вось оно безалкогольное, вось яно, я... Вось та самая, яшчэ нават не адкаркаваная. Не, насамрэч, типу, одного алкогольного одну ці две выпил уже одну. Другую, напэўна, п'ю. Я... А так я безалкогольное п'ю. Весь стрим. Я б, конечно, не сказал, что я на крыжах, але не на крыжах. Так. Так что ён дакладна цвярозы, я амаль цвярозы. Что там пить? Мне пиво уже, боже, мне пиво уже в голову просто не дае амаль. Ну, меня уже такая толерантность. Ну калі скрыню выпить, ну. Ну, калі за гадзіну, то так. Что, Верка? О, сорочки нейкі взяла. Так, булька як сапраўдная, так. Вось, Елавішенка, дзякуй, што завітала. Спадзяюсь, табе ўсё спадабалася. Хоць яшчэ. Ну, ты прыйдзеш. Дзякуй. Дзякуй табе. Прыемна паразмаўляць. Так. Будзем... Вось дап'ем піва якраз. Ну, патрындзім яшчэ хвілінак. Колькі хочаш патрындзіць? Колькі... Ліцкірай. Так. Прыбралі мінор. Ніякі мінор, все, мы гэта рагочым далей. Мне уже здаецца, мы просто ўсё абмеркавалі, што я хацеў. Нават тое, што я забыў абмеркаваць, мы абмеркавалі. Вось, рандомны мем выцягні метаегора. Рандомны мем, што... Аллилуйя, рандомны мем. Ему вчора, здається, такий ж мем випав, типа завчора. Ну, даруйте, все, як ви бачите, що ніякого... Ніякої підтасовки. Так, ніякого шуканства. Не я витягував, як би. Я тут чоловік новий, я вперше бачу в эту колоду, так що... Так. Вось. Що ми ще? Короткі питання, хуткі відкази. Ну, гэта хуткі адказы не. Я думаю, ввогуле пытанні напрыканцы пакінуцца лені не. Да навошта? Людзі накідалі просто столькі пытанняў адразу. Калі б мы пакінулі іх напрыканцы, мы б загубілі палову. Ну, я просіў людзей на стрымах, ты показалось, будзе стрым з тобой. Подумайте, что вы хочаце запытаць. Ну, люди подумали, бачиш, накидали кольки. Собрались за полдня. Ну. Не, так я на стримах казав, що типу, ось
то був учора, позавчора, так? Так, так. Ну ти сказав, що типу, да, так давай, я просто, ну... Ну, Такі, да. а чому ні? Кажу, ну, хоча за все буде такий стрим, подумайте на питання. Каже Сьогодні мой вже товариш, треба ходити покуль зовуть. Так. Покуль кличуть, треба йти. Вот он розстанемося. Шпильна. Любимая цитата Цифраза. Это ж я уже запутал, так? З гульні. Такой формулювання не понял. А, було про любимое слово Халемус. Халемус. Вивчив вже. Ти як мені його вивчити? Я не можу його забити. Запиши. Халемус. Моторная память. Халемус. Вельми простое слово. Простые слова, простые речі, халемус на столі. Халемус у печі. О! Халемус. Читай, Рикана каже, рускомовна маті каже, Хенті Халемус. Хенті Халемус. Моя пашана. Супер. Хенс я ще запишу. Вось Такі рускомовні білоруси. вось праз таких людей і дагэтуль жыве сакавітасць нашай мовы. Так. Дзякуй тым, хто захоўвае. Дзякуй велічэзна. Коронка Берасейская. Ты ведаеш, як на Берасейшыне называюць маршрутныя мікрааўтобусы? Ну, я... Таксичка. Нормально. Таксичка. Нормально. У нас называюць гэта таксичка. Ага. Я не ведаў хэнць так. Ну я ж не гэта, я не мовазнаўца, ну я не могу ведаць усё, на жаль. Дык і мовазнаўцы не ўсё ведаюць. Так, ніхто не ведае ўсё. Так, Эрыка, адчыні дзверы, калі ласка, до нас. Ну, в окно я не буду, напэўна, адчыняць, бо мы хоць на крыше, мне можа фортачку хіба. Зроблю вось так. Ну, У нас будзе крыху больш кіслароду. Таксичка. Так. Таксичка One Love. Дякую, Эрыка. Я адчыніў. Мы ўжо. Тут так, тут адчуваецца, што цяжка дыхаць. Надышалі ўжо тут, надыхалі. Цяжка дыхаюць, сядзяць. О, мой котик. Ось, о, ёсць яшчэ одно пытанне, але яно будзе на самы канец стрыма. А што з котом? Ён зараз пасля аперацыі ці што? Кот у нас так, пасля аперацыі у яго была ўжо одна аперацыя, у яго выдалялі пухліну ракавую. О, Так, ну, ён руды кот у яго. колькі яму? Ён 13 уже будзе. Такі... Если так. Вось, у яго выдалялі пухліну, выдалялі яе пад пахі. І выдалялі там аграменная вырасла, там просто ад храбетніка да грудзіны быў разрэз да сярэдзіны. Я недзе такой чуў, І што тут- у рудых часцей. Магчыма. Але ў рудых насамрэч група рызыкі на мачакаменную. Вось. І недавно яго вырасла яшчэ адна пухліна. І вось недавно яе выразалі 13-го. То бок, Калі гэта 4 дні назад. яго можна неяк уздымаць? Так, можаш падымаць. Ён ужо сябе цудоўна. У яго шво вось ззаду там. Ззаду, так? Так, ззаду галоўна яго не шапай, каб яму не было балюча. Во, хлопчик прыйшоў, добры. Добры хлопчик. Здорово. Ну, Ой, бачыш, ой, як ой. намазваецца. Ой, все. Мяне коткі любяць. І коты, і Гэты коткі. кот усіх любіць. Это самы ласкавы кот, якога я бачыў за сваё жыццё. А, дарэчы, я агрэсіўных рудых не бачыў. Яны звычайна ласкавыя. Ну, дурныя, але ласкавыя, так. Дык у іх жа адна мазгавая клетка на ўсіх. Так. Ой, ну все. Так.
Прыгенна чуць жывую і сапраўдную беларускую. Так мы гэтым займаемся. Сёння вось размаўляем, я сам стрымер, а гэта мой сённяшні госць, ён пераклаў беларускую гульню Replace на беларускую мову. Пісалася яна ў арыгінале на ангельскай, студыя з беларускім паходжаннем. Вось, ён перавёў на беларускую мову ўсё. Зрабіў афігеннейшы пераклад. Класна. Сёння мы гэта і абмяркоўвалі. Мару про тое, што неўзабаве у нас моўнае становішча будзе як у украінцаў. Я мару, бо украінцы здолелі, адрадзілі. Так. Супер. Моя павага, моя пашана. Слава Украіне. Слава Украіне, героям слава. Героям слава. Слава нацыі. Пізда Расійскай Федэрацыі. За гэта, здаецца, яшчэ не баняць на твішы. Гэта цудоўна. Тады карыстаемся, пакуль можна. Пакуль можна карыстаемся. Вось. Што хацеў сказаць? Лісапет, але лісапет, што ў нас сказалі ў Кобрыне лісапет. Лясік, лісапет. Лісапета, так. Лісапета, здаецца, я ў Гомлі, я чуў лясік і лісапет. Лісапета, мне здаецца, гэта больш заходняе, не? Такое паўднёва-заходняе. Магчыма. У бок Верасці. Магчыма. Ну, гэта так, я не ведаю насамрэч. Машнявку толькі цвёрдую яму не даваць, скажы. Окей. Такі ўжо добры хлопчык ляжыць. Права казалі. Мы ўсе, зрэчы, паспалітыя, як не выйде ў Беларусі, трэба бы проста перавозіць усіх справжніх беларусаў да Украіны. На жаль, не ўсе украінцы падзяляюць гэтае меркаванне. Ну, так. На жаль. Нічога, выйдзе ўсё будзе добра. Разваліцца Расія і ўсё, і увесь свет выдахне з палёгкаю. Калі разваліцца гэтая імперыя шлыханая. І данаціць на ЗСУ. Дадома. Ой, прыйшла. Ну ўсё, у нас... Прыйшла котка ў вышыванцы. Каты захапілі стрым. Коты захапілі стрым. Яшчэ раз пакажам котку ў вышыванцы. Ай, Аска! Дайце паказаць сваю вышыванку. Там нормально. Ёна не адкакавала. Так. Экран не пробила нормально. Такая засранка. Питание от HeadHunter. Як можна гэта пракаментаваць? Я мацюкаўся ў цюцеры на гэтую тэму. Любы свядомы чалавек пракаментуе гэта у тым сэнсе, што гэта пиздец. Адным ёмістым словом, так, пиздец. Ну так не можна. Не можна так рабіць, не можна. Абсолютно. Гэта просто пиздец. Я, дарэчы, недавно недзе у стужцы сустрэў такое кароткі відос, дзе індыйская патагонка нейкая, вялікі такі свэтшоп, і яны там нешта збіраюць механічна, нейкія прылады, дэвайсы. І ва ўсіх налобныя камеры, якія навучаюць штучны інтэлект вось гэтаму працэсу. То бок, людзі, якія там зараз працуюць, фактычна навучаюць сваю замену. Гэта просто бесчалавечна. Дык гэты гэты перакладчык вось са студыі Kingdom Deliverance, я чытаў яго пост, ён пісаў, што па сутнасці мы самі вучылі гэтую хероту. На нас заменяць. Ну і тыпу яно паўсюль так. Заменяюць людзей. Бізнес просто хоча не плаціць. Бізнес думае, што штучны інтэлект будзе рабіць так жа якасна, як людзі, і будзе рабіць гэта танней. Ніхуя. Я жадаю ім усім дзяркач у сраку. О, так. Так сакавіта ты сказаў, дзяркач у сраку? Ну, справда. Дзяркач ім у сраку. Так каб яны струк смакталі.
Потные струкула доросемры. Металева, так металеві. Ми ж тут за метал. Заметал. Нехай смог щось потний струкула доросемры. Правда? Да, не рисуем. Давай выпьем с тобой пиво. Давай. Котка пошла, можно назад. Пшеничненькая. Пшеничная ксенженс, но безалкогольная, Я смачнейшая за алкогольная. Знаешь, що Я смачнейшая. веду. Його такий лагутний смак. Мені вельми подобається. Ці удари. Отструшать себе, не загинешь ты у дорогове. Мой Христос. Мой Христос. Теперь ты у клубе так. Ты теперь на клипе у клубе этом так. Як ми з тобою кричимо «Мой Христос». Викликаєш юж, ну викликай, добре. И все. И на завтра и он проснулся знакомым. То ще взять, я не ведаю, ці нам треба щось, що у Юші. Здається, ні. У Юші ні, якщо у бідронку схожу. Чипсики, во, чипсики. Візьмі довгих чипсиків. А, ладно, уже у тебя целодобовая бедронка. Так, у меня так. Я ж просто ведаю, потому что я жил тут недалеко. Недалеко жил, На тут Бобровецкой жил. Пришпильно. Я- Так я- это зовсім близько. Так, так. Тільки 10 хвилин пеше, 15-10. У нас Каб- там каб- каб- стоматологія ми Каб я тут. тоді ведав, ну. Ходив би на пиво, чесно, до нас, ну. А зараз де живеш? Зараз на Прадзе Полудня. Ну, не так, як далеко. Ну, нормально. Хвилин 40 ехать. Ну, на метро, так, потім Я в метро. пой метро. Там нема метро у тебе там поруч? Полудня. А метро увогуле нема. А, нема там. Так. Але ёсць, здається, у нас, Ёсць у нас трамваї, есть автобус. ёсць У нас трамваї і есть автобус. просто автобус. подожди. 168. Так, ой, 168 просто Мгм. приходить. І он ось коллега этой крамы, куди ми ходили. Сьогодні ходили, і там припинок. Ну ось, а я акурат на його кінцевим припинку. Далеко. Ладно, далеко, это далеко. У нас просто сябровка на Празе так само живе, на Кам'янку. Там такий пришпільний район. Ну ми вже тут почали за... Так, вже криху інше. Так, за варшавський транспорт. Гэта означает, что мы уже все, здаецца, сказали, глядзі, якби уже і питання скончилися у людей. Ну, так люди уже стомилися. Мы... Так і ми вже стомилися, Ну так. коли так подумать. Бо уже давно... Колькі ми вже? Больше за 4 Больше за години. 4 години. 4 години 20 хвилин ми вже херашим. Нормально. Ну, слухай, добре так отхерашили. Насамрэч, мені вельми О, сподобалося. треба другі ран реплейси. Другі run replaced? У сенсі. Я так мяркую, що варта капти знову пошав, ні? А, ні. Собрала не всі нотатки. Ага. Это треба по гайді зробити. Я так само не все собрал, я пропустив шмат. Больше того, я не всі квести навіть зробив. Я зараз на другой главі спинився, і я розумію, що я уже пропустив. Уже пропустив. Я не всі просто зручненько так усі списом по з'явленні. Ось. Ти просто гортаєш, а там бляха, ти Не, где пропустив. я мяркую, что гэтую пульню я мушу пройти на 100%. Ну так. Ти її на 100% переклав, ти її на 100% виходиш. Ну, варто того. Бо гульня реально класна. На нормі, напевно, класна, реально класна. На високій складаності... Ясь, конечно. На високій складаності. Где там? На високій складаності ось так это виглядає. Так. Ні, навіть горш часто. Я зараз знайду високу складаність. Як я, блядь, виглядаю навіть. Ось гэта распрацоўнікі мне высокай складанасцю, блин, машуць. Так. Ці ў лёгкай гульні. Гэта калі бачыш колькасць КП на высокай складанасці у гэтых ворагаў. Так. Что там? Класний мем. Вось, ну,
что. Так, гэта калі ты вымушаны загружацца ўжо ў 25 раз. А гэта калі нам далі это кинули піва выпіць. Вып'ем піва. Ну што, Вось гэта я на высокай складанасці праходжу Да бойкі. ніякі не вольскі, які вольскі? Чаму вольскі? Не, я ж сказаў, што не. Не вольскі. Не вольскі. А гэта распрацоўнікі, калі падвялічвалі ХП на высокую складанасць мовам. Калі ласка, не паказвайце гэта распрацоўнікам. Я іх люблю, яны класныя. Я не хочу іх пакрыўдзіць. Не Кеннеді. Кеннеді, дарэчы, там згадваецца ў не. У яго імя Рольф па пашпарце. Загугліце проста. Я не гуглю, ну я бы ўжо нагугліў. Ну што, можа ўжо просто... Вы ж просто сказаць. Так. Ну, я Што мы іх катуем, ну? Ну. Ёсць такі Лявон Артурович Кеннеді. Лявон Артурович Кеннеді. Так што, распавесці ці пакуль яшчэ пагадаеце? Што вы, як? Ну што мы яшчэ можам распавесці? Анекдоты ведаеш? Я пра Тэмпеста. Распавесці, на кім заснаваны ці... Нехай гадаюць. Так, вось крычыць. Ты крычыш гэта нам? Падказка насамрэч у імені, у абодвух імёнах персонажа. Рольф, не памятаю яго сапраўдную фамілію, не той, который Гёрд, а ось той, на якім заснавана. Ён жа Джоуі Тэмпест. Вось так проста. Шведскі рок-музыка. Я не ведаю такого, на жаль. В этом проблема. Я бы не отгадал. Я ведаю, але я не належу да яго фан-клубу, так что я б так само не Что за здагадаўся. такі Рольф Тэмпест? Джоуі Тэмпест. Ой, Джоуі Тэмпест. Ну, пагуглі, убачыш. Як пишется Джоуі? Ха! Тэмпест. Я зараз зразумеў, што... Я памятаю. J-O-E-Y. Джоей. Угу. І пайшлі гугліць. Ну нифига себе краш. Молоденький был. Граждане ваш. Ну, карацей, Наш Джоуи. Богема. Это наш прототип. Регана Эрика. Это Тэмпест. Эмобойчик. Вось ён. Нифига себе краш. Не, ну ты сос краш. Ну, вось. Ого. Ого. Читаешь по Эрика, пишешь. Зноў драшыць, ну. Вольскі 89 лепш. Ну, гэта справа густа. Гэта ён уже крыху пасталеўшы. Не крыху, а так канкрэтна пасталеўшы. Слухай, ну ён выглядае лепей, чым я зараз. А я маладзейшы амаль у 2 разы. Ну так. Не. 53, я не знаю. 52. Ну, Але тут, напэўна... Тут не 60 явно, гэта 10 ракет, напэўна. Ага. The Final Countdown? Ага. Гэта ён? Так, это гурт Йор. Рольф Магнус Хоаким Ларсон. Джоуи Тэмпест. Не, Final Countdown. Harry, open your heart. О, ёсць людзі дасведчаныя ў творчасці гурта Йор. Нормально. А, ці ты адкуль ты? Я з Вікіпедыі.
Не, я Європ, ти що, я пам'ятаю тільки Final Countdown. Ну, що? принаймні... Саме відома їх пісня. Кери так само добра пісня. Всі прийшли слухати. Ну, включати я не буду, бо я зараз ще і на YouTube стримлю. Короче, YouTube ще не вирубив нахрен. Да хрен його відає, блін. Типу, вживую йде трансляція, але я не розумію. Ого, вона от. Во, пік на трансляції 3 чоловіки. Причому ніхто у чатику на YouTube не писав. Я не ведаю чому, але... Що я би бачив всі повідомлення з Ютуба. Ми би бачили. Вся еліта тут так, вся еліта на Твічі. Збереш у мене реально таке враження часом, що Твіч уже лепш розвитий за Ютуб. Ну, то есть... Ну, принаймні, живі трансляції докладу. Просто поведение. Ну, так так. Это все. Це ж фурик. Это любовь. Це самий ласкавий каточок, якого я відео просто за своє життя. Він все, лег, пригрівся і все. Ну все, я теперь живу тут. Ну, як? Ми твій шкелет потім, як утилізувати твій шкелет потім? Спалите. Спалите, добре. Спалите. Навісли на ладзі? Спалите, зберите попел и посадите туда. Я бы не это. Можно бонг зробити ще. Такое. З попела зробити бонг. Типу змішати з епоксидкою і зробити бонг. Нет, такое я не чув. Я чув, що робить діаманти з попела, але бонг. Так, бонг. Есть такие пришпилы, так. Хтось такое заказывает. И все, через деда курить траву. Ну так. Ай. Ну. Я ще чув, там, типу, можна типу, череп заказати, зробити, типу, шкляни, ну, не шкляни, а з попелом змішати. Коли просто попел покинуть такі і можна як ну, як Христос лазив в комунію, читав, ось кров моя, ось тіло моє. Май Христос! Ой, люблю. Я малайчина. Малайчина, все малайчини. І усі ми малайчини. Ой. Що ми ще можемо пропонувати? А ось довідалися про бонг со стендапу одної комікеси. Вона видумляє. Вона видумляється. А ось у наші є часи! Ось, до речі, другое моє любимое слово після Халемуса. Да. Вона видумляє. Вони видумляють. Вони видумляли собі. Далі була дівчина, яка зробила бонг со... Хто пам'ятає той старий мем? Це було його опошнє ожидання. Тоді нормально. Це все міняє. Так. Ліг по його запиті, як все. Ушанували. Ушанували його опошнє ожидання. Що, про що я ще можемо поговорити? Ті вже не варто. Ну, за музику ми порозмовляли з тобою, за гульню відомо порозмовляли. Ми за... Боже, 4,5 години, може. О, малещенки які. Ну, і навіть, анекдоти розказують. Навіть гульню не запустили. Ось лепший спосіб примусити мене змовкнути, сказати нечто в шталку, розкажи анекдот. Бо ти починаєш які анекдоти я веду. Ну, і воно по запиті працює. Воно працює тільки, коли ти по... До слова. Ну, так. Узгадується. Ого. Она сказала, что я шкодовал, что при житті з Дашкой не напалився. Ну и она заробила бонг и херашила.
Я зараз слезінку. Гляди, ось Для Богема, історії. Богема слушно пише, не тиснемся. Але ми не тиснем, ми... Типа, Типа мы не на себе типу, как протягивать. Не, мы соврешь словно кайф. Мы реально вельми добро завайбовали. Я б не сказав, що гэта адчуваецца як нейкая там цяжкая праца. Ну, каб не было кайфова, мы б давно скончылі. Так, так. Мы реально вельми добро завайбовали, и 4 годины пролетели просто вот. Ну. О, весело и классненько. Знаешь, и І нагадую, все дзеля вас. Так. Ось. У Орегана вино скончилося. Спочуваю. Что ж, У мені пиво ще ні. Откарковывалка. О. кофе, конечно, пригожий, але не саме зручний. Либо коли там застається няшмат, Ну так. ось туди еквілібристики доводиться Ти робити. трошки з усім поплющила. Ну, так. Ну так. Бо я так само кот, тільки у чоловічому вигляді. Темно. Я можу тобі в уші, там 10 уші Ну, лежать. принаймні усіх, хто присутніший у гэтым помешканні. Так, усі коти. За остальних не скажу. Мені починає звичайне моє стрімерське обсталювання. Ну так, я бачу, дредакот. Я ще собі і дреди, це мої дреди, до речі. А, Так, я їх просто не часто натягую, бо мені волоси шкода. Вони тягнуть волоси, у мене починається роздраження на скурі. чекай, тому я їх гэта, собі завоцю. але ж гэта не дреды. Це де дреди? Ну, гэта не дреды. Ну, Я- так, я- це я- штучні дреди. Я як чоловік, який носив Звичайно, так. уласне своє Ну, я дреди, хотів, власне, це але вирішив все ж. ну, типу, тяжко. Шкода. Тяжко, вельмі тяжко голове, калі яны адрастаюць. У мяне там яны былі з канікалоном з падаўжэннем, Ну але так, повідомлення. ведаеш, калі ты пакідаеш валасы ў трэдах, яны ж калі выпадаюць, яны застаюцца. І таму хутчэй расце даўжыня. І вось за 3 гады я дарасціў да поясу. Ніфіга собі. І ведаеш што? Це вельми тяжко. Скільки там кілограмів було? 4. 4, ніфіга собі. Ну, менш, трохи, криху менш за 4, там, може 3,5, не так. На сейшені таким хайером помахаєш, якось і забити можна, блін. Можна. Легко. Ну. Так. Мяу, блядь. Мяу нахуй. Мяу. Люди живуть з запасами да вже... З волосами. З волосами, так. Я трохи хреновий. Я ж мінус 12. З волосами Ну, да вже і заплещ. Бачно по твоїх окулярах. Що Ну, у мене якби да вже і заплещ волоси. У мене ззаду. Ось Ну, мені мені десь до середини лопатки. Калі у мяне былі дрэды, яны рослі добра. А так, вось, Так. калі у мяне просто свае валасы, у мяне ніколі нават да сярэдзіны спіны не дарасталі. Мгм. Просто сякуцца ўсё і... Ну, гэта даглядаць трэба, гэта складана ўсё. Ну, Вітамінкі нейкія там пізіць, даглядаць, мазаць, всялякі. я мужик, я не доглядаю. Це класно. Ось, і ось гэты дрэды я насіў. Бо свае было шкада у... Летом спякотна, зімой незручна, усё так, усё Так, так, менавіта. Але Але выглядае ахуенна. прыгажосць патрабуе ахвяр. Так, я хадзіў з такімі дрэдамі, у мяне такі набор увесь каляровы. Ільны такі, колераў холодных. Мне дуже пасаваў. Я его думаю, он так готові мне ляжыць, калі будзе настрой, я его ізноў завяжу. Ёсць майстарка, якая накручвае нам гэтыя дрэды, уэракі, там, косы у мяне дрэды, то накруцім. А так, пакуль прычапіў невялікую колькасць на слухавкі. Так стрыміць. Ну, прышпільна выглядае, мне падабаецца. Думаю, яшчэ ведаеш, такія гэта... Кіберпанкавыя гульні ёсць лет такія не стужачкі, а трубачкі, якія ўсе зяюць.
Так само сюди не їх припустись, там може які дедрейтини їх захераш. Буду кіберготом. Все, на стримах так. Ой, дреди на ободку, насамрэч я ще й бачив такі капелюши. Типу раз та капелюш, з якого дреди вибиваються, Ну, типу. это все Емуляція. это такого кшталту, як і это рукави з тканини. Татуїровка. А, Ось така- рукав, так. Но. Ерзац. Ну, нафіга ви, я не розумію гэтага. Альбо робиш як має бути, Ну. альбо не варто. Не викаблучуйся. Но. А то ось гэта... Може комусь складане питання. Нічого складаного. Альбо тру, альбо нехуй. Все, нічого складаного. Я робив гэтай часовыя татухи. Ну, як часовые. З Алиэкспресса гэтай пераводкі. Хоп, просто каб паглядзець, як оно будзе выглядаць. Ну, окей. Да. Я дазраваў... Я першую тату зрабіў у 29. Ідзе, што у цябе набіта. Вот, дарэчы, добрая тэма для размовы. Мне 4 штукі ўсе рэлігійныя. А, ніфіга сабе. Так. Две по буддызме, две по індуізме. О, прышпільна. Добра, што не мой Христос, ну. Ну, так. Мой Будда, мой Кришна. Харе Кришна, Харе Будда. Нормально. О. Дермантин подзирал. Дермантин. Скура молодого дермантина. Так. Я ссылаюсь на того персонажа. А, Дермантин. Дермантин. Дермантин, так. Я з дитинства так. Ерика з дитинства не трогав. Буде дір. Розумію. Здається, ми видихлися крив. Да просто не теми скончили. Ну, что хотели, мы докладно обмерковали уже. Він не розуміє, де кінчається моя рука і починається іконна лапа. Він просто так. А я з гэтым абсолютно згодны. Не засунуть палец у пашчука, то калі ён взял. Ну я не даў рады. Я не даў рады. Не, это немагчыма просто. Гэта супер хард узровень. Я не пройду гэта такое, не. Вась, яна все бачила. Яна, напевно, зараз зум просто зробила на кота. І сожить за кожним рухом, як він робить свій лізь-лізь. Скажи, Так, ты Ерик, положила что-нибудь еще? Колькі пачекаў чуть. Пиво ёсць. Пиво до холеры пиво. Так, хапае. Больш чым дастаткова. Рэшкі можа, якія з гэтым. Не ў кляру, а балонцы, тыпу. И ж ты прыгажу, Адны даўгія, бо яны дзіўныя, окей. Дзве салёных. А, ну все, тады нормально. Шарыцца. Некие ассоциации такими вырванными с контекста фразами. Бачыш, яго пыцу раз на месяц, бо ён у гэты пакой не вельмі часта заходзіць. Гэты пакой апанавала Аска, она яго захапіла, і яго Фурыка сюды не пускае. Руды, Фурик, Так. а Аска котка. Ну ось, ну як там? Так атрымалася. Аска у нас першая з'явілася. Ён не Фурик, ён Firefox насамрэч. Так, Фурик насамрэч Firefox.
Просто Для сваіх фурак. ну як Firefox же, ну. Firefox. Але мы пачалі яго скарачаць да фурак, і гэта яму значна лепш працуе, бо ён, па-першае, яго фур, фур. Па-другое, ён робіць не мур, а фур. Ён фырчыць, ён не варкоча, ён не муркоча. Ён фыркае. Фыр-фыр-фыр, фур-фур-фур. Ось, у тебе вока и у меня. Кого ж это? Ну, это поусть. Ну так, яго поўсць лезе ў вочы. Нічога, нормально. Няма алергіі. Ёсць, так і што цяпер? А у нас антыгістамінная РК ёсць штосьці? У мяне ёсць. А, ёсць? У мяне ўсё... Я падрыхтаваны. Бляха, мне насамрэч заўсёды так крыўдна за людзей, якія любяць каточкаў, у іх алергія на катоў. Да похер, я привык за всю жыццё. Это жудасна. Просто я ад нараджэння з катамі, у бацькоў маіх была котка, якая з'явілася ў сям'і раней за мяне. І я просто привык, што заўжды я побач з катамі. Так, алергія. Але што рабіць? Такая милая тварына. Милая тварына, ты што робіш? Що він там пулів уже? Заблытаўся у каблах. Дай! Так. Ні, вот тут. Ну, лапу так само давай. Всё? Всё? Там заблытаўся. Давай. Ой, трэба это. Ходи. Ну, трэба схаваць гэтыя кабелі. Это у мяне там спецыяльная ёсць гэта гамачок такі для кабелёў. Я недавно пераподключал, там шмат рэчаў і крыху беспарадак зараз. Трэба нам давесці ізноў. Пакет там нормальны. Вась. Хочеш оставить? Новые фолловеры. Погему нет. Сразу пытайся бистое дослать. Не. За сеточки. Пропустил все-таки. Я пропустил. Так. Что ты пропустил? Там богема мне пишет у особистые. Окей. Ну так, я просто звертав увагу. Ну, пропустил мне эти прозвища. Богема, калі ласка, дошли докладный текст, каб я знайшоў по документе эту нотатку. Нотатка некая. Так. Было. Я не хочу казаць, что там было, бо у мяне будзе магчымасць паправіць, каб гэтага больш не было. Добра, мне богема потом распавядзе. Ці так. Ну ці ты поза струмом распавядзеш. Так, кажа, скрыны дадала. Дзе? А што у мяне ніякіх... Нема ніякіх скрыноў. Нема скрыноў. Дошли яшчэ раз. Слухай, можно не досылать, я просто пошукам знайду. Не, все нормально, я знайду пошукам. Я вось просто зараз, просто сёння, як вернуся додому, я погляджу. Ну, ты ж ведаеш текст, просто пошукам знайдеш. Так. Я проапдейчу сценаристаў і поправим. Дякую. Дякую за увагу. Дякую. Так разом мы зробім ідэальнейшы просто пераклад. Без хібаў, без памылак і друмылак. Без хібаў амаль што немагчыма, бо я даволі часта у буйных тайтлах сустракаю друмылка на друмылцы. Вось, напрыклад, Star Control апошні, які быў перазапушчаная была серыя. Ну, там я на першыя 10 гадзін гульні, а яна доўгая, яна вялікая. Я на першыя 10 гадзін гульні я знайшоў друмылак 5 ці 6. А, ну, гэта
Ну, може не 3А А класа дрымылка на якой гульня, мове? але на ангельскай. У арыгінале я знаю. А, у арыгінале дрымылкі? Так. І гэта частая справа. Я ну, не скажу, што ў кожнай гульні я знаходжу, але часта. Добре, зараз. Так. Працягуй. Вось Арыгана пытае, якія 3 улюбёных тайтла. 3 улюбёных тайтла. Я одну иллюстрацию. У мяне в Steam набыта больш за 3 сотні гульняў. Я не назову 3 улюбёных. Ну, Fallout. Першы, другі. Моя погода. Што яшчэ з таких вось Disco Elysium шэдэвр. Ну, гэта кніга. Но Гэта не зусім гульня, гэта кніга. Mass Effect. 3 Mass Effect. Іх 3. Не існуе Mass Effect. Андромеда не існуе. Пасля 3-го Mass Effect не існуе Mass Effect. Андромеда, што? Нічога не чуў, так. Не існуе. Так, што яшчэ? Цывілізацыя. Та серыя, вельмі люблю. Я ў першую гуляў. Я пачаў знаёміцца з цывілізацыяй з першай, але больш плотна я гуляў у другую. Я пачаў... Там былі фэнтэзі і фантастычныя рэжымы. Так, это былі аддоны, я памятаю. У мяне нават захаваўся у бацькоў Сідзюк. Эрыка, трэба яшчэ раз. ЦУ2, фантастик. Вось у мяне быў так. Такі Быў памаранчевы. нейкі Сідзюк такі. Так, што яшчэ? Кіберпанк. 2077. Deus Ex можа? Я, на жаль, вось Прайшоў увогуле міма прайшоў. Ой, дарма. Ён у мяне амаль увесь набыты. Я ніяк не дабяруся, просто вось руки Ремейк робяць. не доходзіць. Я чуў першага Deus Ex. Чакаю, Да. бо насамрэч З Адамом Дженсоном. фанаты серыі амаль усе кажуць, Не, што першая самая лепшая была. Адам Дженсон гэта ўжо ў Mankind Divided. Бля, я уже забыл, ладно, не буду. Shadowrun, так, класны. Shadowrun. Класны прадстаўнік. Я не памятаю, колькі раз я перапраходзіў. І настолка класная. Він же понасуць. Я ведаю. Як і 2077 так само. Што? 2077 по настолці. Так, CDPR-овскі. так. Cyberpunk 2077 гэта настолка. Гэта сусвет настольных гульні. Безплатно? Пішла плата. Ну, падобна на той Эрыка. Вось так. Кажу, што улюбёная гульня на вот таких. Прычым там, ну, я табе распавяду, чым мне сама гульня вельмі не падабалася, менавіта гэтая настолка. Таму што аўтар гэтай настолкі, ён намагаўся прысабечыць саму назву Кіберпанк. Ён рэальна гэта намагаўся, ён падаваў заяўку на трэйдмарк, яму адмовілі, і тады ён назваў сваю настолку Cyberpunk Red. І гэта было тыпу 80-е ці 90-е, там толькі з'явілася гэтая назва. Так, гэта вельмі старая настолка. Гэта вельмі стары сусвет і вельмі старая настолка. Так, і потым ужо CD Projekt Red выкупілі як бы правы на гейміфікацыю. Ён хацеў запатэнтаваць назву Кіберпанк. Ну, не зусім запатэнтаваць, а менавіта трэйдмарк зрабіць. Так, зрабіць трэйдмарк. У ЗША. Пасля было Red, так. І пры ўсім пры тым, гэта не Уильям Гібсон. Вось, там былі лічбы іншыя. І гэта не Уильям Гібсон. Я не памятаю імя гэтага. Уильям Гібсон гэта чалавек, які прыдумаў Кіберпанк. Не роман чытаў. Не, я жартую, што ну калі хто і мае права на
на такое, то толькі вынаходца жанру, не? Майк Понсмит. Окей. Окей. Тейблтоп, 88 год, Майк Понсмит, так. 88 год. Гэтая гульня, ну, тыпу, яна на год мяне маладзейшая. Старэйшая за цябе тут на паўгады, напэўна, сколькі. Вот. Так, Так. гэтая гульня настолькі старая. Прикольно, я не веду. Ну, Да. вось. Ну, вось, Сегодня бачыш. штодня И для тебя корыстное что-то. Нечто новое. Так. Вось, гэта вось такая гульня. Ну і вось, першая. Cyberpunk 2020 быў. Так, Каб ён ведаў. каб ён ведаў. Каб ён ведаў. Вось, гэта вокладка. Ага. Ну, вось. А яшчэ ж і Blade Runner была гульня, квест нейкі. Комп'ютерны? Так, У мяне зараз усталяваны. ну. Яго выпусцілі Enhanced Edition. Па Нейраманту было штось, Па Нейраманту? на MS-DOS яшчэ было так, вельмі старая нейкая Окей. была гульня. Я не ведаю, ну окей. Що яшчэ магу узгадаць з Cyberpunk такого? Shadowrun же выходзілі не толькі на 16-бітку, і на ПК выходзілі Дык я увесь гэты забыўся. Перазапуск. Ва ўвесь Ремейк, так. перазапуск Так. серыі гэта не рэмейк, гэта перазапуск. Ну, ну. рэмейк гэта ты калі на тую ж гульню, так, на на новую- стары на сюжэт новый лад. нацягваеш новую абалонку. А Ну, там так, гэта по суті, так. зусім новыя гульні фактычна. І па механіцы, і па сюжэце. Вось. Ну, я ўсё яшчэ спадзяюся, што Fairgrade яшчэ выпусцяць нешта, бо мне не стае гэта. Ты бачыш? Пры адаптацыі Mass Effect ў серыал стваральнікі палічылі, што сцэнар занадта геймерскі, яго трэба перарабіць. Што я могу сказаць? Трэба пиздзіць. Па-першае, я не ведаў, што па Mass Effect нехта стварае серыял, і я не разумею навошта, бо гэта не гульня, гэта кіно. Навошта там які там серыял? Вельмі Ну, по Fallout уже зрабілі серыал. Дарэчы, я так здзіўлены, што яны нічога не сапсавалі. Я не глядзеў другі. Прэтэнзіі былі да сабраць Я- усё адно. Я не глядзеў другі, Але экранізацыя сапраўды прыйшла. але вось першы сезон я ставіўся скептычна. Мякка кажучы, я ставіўся скептычна, бо я у плане Falloutаў я такі ультра олдскульшчык. Я ўсё, што пасля другога я не прызнаю за Fallout. Ага. Ну, Але глядзі, гульні, нармальныя гульні, добрыя гульні, але гэта не Fallout. я з тобой згодны. У іх атрымалася добра, мне здаецца, просто таму, што яны пайшлі па самому слушнаму шляху, і яны не сталі экранізоўваць гульні. Яны ўзялі просто сусвет і зрабілі так. асобную гісторыю, Так. якая ўпісваецца ў межы сусвета. Супер, бо Всё. яны перадалі атмасферу, Так. вось менавіта як Сатырычнай вось гэты пиздос. Так. Гэта ретро-постапок з Нават там же ў баёўках нават галовы гэтай выбухаюць. Тарантынаўская такая херата, блин. Ну, як у самых першых гульнях, там же была нават здольнасць такая, такі талент быў. Крывавая лазня. Ну. Ну, Вось, у іх атрымалася класная экранізацыя. ну так. Таму што, вось, не трэба. Вось таму і Ведьмар хуёвы атрымаўся. Это просто Netflix, пизда. Я кинул после первого сезона, Ну, вядома, блин, бо там пиздец нейкі. Там уже ў першым быў пиздец. Дичь. Ну, так там же Генрі Кевіл, ён жа сраўся з усёй камандай здымачнай за тое, што яны робяць нейкую хуйню. Дарэчы, І ў выніку ён як бы зваліў з праекта, Ну, яго бо- аштрафавалі за тое, што ён зваліў, парушыў кантракт. Ён яшчэ але я Але яго прынцыпова пазіцыя. Кевіла вельмі шаную, Ну. вельмі паважаю за... добры Ну, ўчынак. Бо ён разумее, што такое
что такое свет аўтарскі. Мгм. І гэта ж не Fallout, дзе можна просто ўзяць іншую гісторыю і змясціць ее ў Гэта свеце гульні. То бок яны намагаліся экранізаваць арыгінальны твор. Што яны з ім зрабілі? От себя Просто. ярили просто. Просто адпіздзіць і абассаць. А потым яны зрабілі вейкі цыры. Гэта я ўжо не бачу і не хачу. А і гэтае тое, што ведзьмары там, іх там просто трэнажорка ў іх у Каэр Морхане. Слушна Эрыка кажа. З Жыброўскім Так. Ведзьмар... Жэнброўскі, так, вось Ведзьмар арыгінальны польскі, ён класны. Мне ён вельмі падабаецца. Ён, канешне, такі крывенькі косанькі, крыху. Ну, такі, бястэчкавы. Так, але... Ну, блин, у якія часы ён здымаўся? 90-е, здаецца. Калі не раней нават. Не, 90-е, не? Ведзьмін... Сериал. Не гэты. 2002? О, Ё-моё! Вось, і там і Ведзьмар паказаны не супер прыгажуны, ён не супер намацаваны, ён не мусіць быць намацаваны, ён жылісты, ён падцягнуты, але ну ён не гэты. Не Джим Бро. Ну і Кейвел так, ён задрот, ён наш. Фарбуе мініатуры вахі. Так. У яго ж нават відос быў, як ён збіраў, сам сабе сабраў кампухтар. Потым такі сабраў, усё падключыў, а потым глядзіся, у яго дэталька нейкая засталася, ён типа ставіў там заглушку нейкую кудысьці. Блин, і раскручвае назад, на гэта відосы ставіць. Ну, ён нормальны чал, як бы, свой. так. Задрот. То есть можем про задротские. Задротскія гульні? Ну, апроч ДНД. Іншая задротская. Апроч ДНД і Warhammer. Іншая задротская. А я не той, как фанат настолок насамрэч. Это ты можешь распавесці штось. Якія яшчэ задротскія гульні гуляеш? Я, здаецца, у задротскія якраз не гуляю. Я такія у... Ну, Маскарад, напрыклад, ролевы. Я не граў ніколі. А, не граў ніколі. Ну, Хацеў. У настолку так. Хотел поспробовать. Ну, ролевую настолку. Так. Богема, хочешь провести ролевку по Маскараду? Богема будет по Маскараду? Я нагуляла. У яе ёсць досвід, можа, і змогла б провести там. Принамсі, демо по хоумрулах без... Насамрэч, больш за ўсё я хочу настольны шэдоу. Але ты паспрабуй знайсці майстра. У мяне сябра перакладаў калісьці Shadowrun. Имеешь мастер, ты научишь. Ось, ну можно насамрэч паглядзець Shadowrun, паспрабаваць, але это до холеры час спатрэбіцца, конечно. Там на генерацию персонажа 200 сторонок. Там реально ДНДшный ПХБ просто выглядае як улётка у параўнанні з правіламі Shadowrun'а. Вось гэта сапраўдная задротская гульня. Не, так нельга, ну нафиг. Занадто. Или, ну, слухай, ДНД насамрэч так само досыць задротская. ДНД? Ужо не, конечно. Але мы, як бы, мы гуляем по 3,5. Пятерка нормально. По 3,5, 3,5. Не, я кажу, что 5-я редакция нормальная, лепш за 4-ю. А мы гуляем по 3,5. 3,5 это золотой стандарт. Задротский стандарт. Золоты стандарт. Просто мало хто дагэтуль водзіць по 3,5. Ну, зараз на пятерке все. И пятерка, ну, насамрэч, это такое компромиссное. Яна спрошенная, там больш пра баёў. Але, не, насамрэч, вось гэта залежыць ад майстра. Бо, ну, майстар вырашае, якая прыгода будзе, ці шмат там будзе баёўкі. Ну, no. Ну, вядома, майстар заўсёды вырашае. Отыгрыш. Так, граць роль.
Advanced D&D. Не гуляв. Не гулял. Возьми так само. У Advanced не гуляв. Я нават не ведаю, чым яна адрознівае. Magic the Gathering. У мяне няма дэкі. Але, ну, я умею... Что там уметь? Там усё на картах Так я написано. погляжу. Magic добра. О! Эльфы плюс кіберпанк. Што можа быць лепш? Вось дакладна, што нічога мяне, калі я пазнаёміўся з сусветам Shadowrun, мяне гэта так уразіла, што нібы ніхто дагэтуль не рабіў такога мышапу фэнтэзі і кіберпанк. І мне так зайшло, што я вось просто ад і стімпанк. Теслапанк. Ну окей, але не кібер. Так, усё-таки арканум там. Так. Тэхніка і магія. Ось. Так, що ми згубили нашого головного. Я ще застався тут у нас? Вітаємо знову. Не люблю книги пана Сапковского, бо ён своих персонажаў не любіць. Ой, ён насамрэч. Ён досыць расійскі чалавек. Ну, ён традыцыйны паляк, кансерватыўны. Самае прышпільнае, што ён са сваім расізмам, гэтым кансерватыўным, ён вельмі добра паказаў расізм у сваёй гульні. З гэтымі, з ненавісцю да эльфаў, краснолюдаў. Ну так. Magic the Gathering. Пэўная колькасць Magic the Gathering картачак. Да халеры. Я калісьці ў Берсерк гуляў. О-хо-хо-хо. Вось, гэта ўсё карткі. Але я хутка зразумеў, што у мяне просто не стане ресурсаў у Берсерк, так, там так само. Я пасля у мяне была дэка на першых двух Глядзі. Ніфіга сабе. Да Аўстраліі табе вітанкі перадаюць. Зараз. Ктулхурльех нахлфтагн. Так, Ктулхуфтагн. Сапраўды фтагн. Не придумав. Дякую тобі за переклад. Не придумав жартик. Госпожи. Представьтесь, эти. Полские ябаными загину, может быть. В Аўстраліі, напэўна, ўжо раніца. 12 гадзін 10 розніца. Так, туды ці. Што мы яшчэ можам? Думаешь, мы все можем. Мы можам усё, але мы здаецца, мы просто ўсё абмеркавалі. Ну так. Мы можем просто собраться неяк. Сядзім снедаем пад стрымчык. Ну, смачна есці. Гэта не кава, але безалкагольнае піва. У вас сняданок, у нас вечера. Ну. Аўстралія прачнулася. Мета і горы добрых сноў. Добра. Няхай табе прысняцца каценятачкі і ніякіх жудзікаў. Так, дзякуй табе, што завітаў. Дзякуй, дарэчы, усім чацерсам, усім, хто завітаў паглядзець, і усім. Насамрэч весела сядзім. Так, вельмі прыемна атрымалася. Ну. Мне насамрэч вельмі спадабаўся гэты фармат.
Это першы, па сутнасці, гэта першы мой стрым, каб я вось так сидзел, у кагосьці штосьці распытваў, нешта абмяркоўвалі. Карацей, все, можем ладзіць падкаст. Фактычна. Ну, мне Богема ўжо даўно прапануе. Я ўжо пагаджаўся. Чаму не? Ну, вось ты паспрабаваў, патэставаў. Да. Не, прышпільна, можна паспрабаваць, можна працаваць гэтым фарматам. Ды і для стрымоў гэта прышпільна. Асталося прыдумаць, можна каго накідваць яшчэ тэмы. У той же час Сапковскага абвінавачваюць у левацкасці. Ну, так. За грошы ён што заўгодна скажа. Для кагосьці ён занадта левы, для кагосьці ён занадта правы. Это нормальная справа. Гэта Польша. Я сам лічу сябе у палітычным сэнсе цэнтрыстам, але я з гэтым сутыкаюся ўвесь час, што для адного кола людзей я занадта ліберальны, для іншага кола людзей я фашыст. А насамрэч я просто за здаровы розум, вось і ўсё. Хто, блядь, ультраправыя. Ну, так, заўсёды усім падабацца немагчыма, заўсёды будзе для кагосьці. І не варта нават спрабаваць. Так. Бо калі гнацца за тым, каб усім спадабацца, згубіш сябе. Вельмі хутка. Так. Вось, і за гэта мы вып'ем. Прамочваць, прамачыць глытку. Бо перасыхае. Для вас яны ультраправыя. Ну, так. Так працуе адносная сістэма каардынат. Ёсць цэнтр, ёсць лева, ёсць права. Это палітыка не пра тое, сёння. Про палітыку можна, там мы не абмяжуемся 4 гадзінамі. Ну, пра палітыку гэта мне трэба запрашаць да сябе гэтага Кірыла, зроблена ў Польшы. Сябра. Слава. Рэчы, я даўно ўжо запрашаўся на набранне. Ніяк часу будзе паклікаць яшчэ раз. Што? Палітыкі Нямецчыны называлі Рамштайн нацыстамі. Рамштайн — это, напэўна, самая левацкая немецкая банда. Ну так. Камон, просто узгадать текст Линкс. Мое сердце бьется слева. Ну. Добрых снова Рыгана, таксама табе няхай пачнуцца у сненнях прыйдуць касяняткі і ніякіх жудзів. О, прыехалі чыпсікі. Шлюш. Так. 5 гадзін, мы з тобой уже сидзім 5 гадзін. Ужо наступны дзень, фактычна. Всё, у Аўстраліі ўжо раніца. Дык у нас ужо субота. Мы пачыналі ў пятніцу, ўсё, ужо субота. Вось так, шаббат, соблюдать шаббат. Мяне понесло уже кудысьці. У мяне звычайна стрымы правильно, амаль штораз выходзяць. Уночы сканчаюцца. Это абсолютно звычна. Так. Прыемна паразмаўляць з разумнымі людзьмі. Ну і так. Асабліва, калі адзін настрой. Не, калі гледачы ёсць, то лёгка сидзець. Так, калі няма, то я варушуся. Не сяджу допоздна. Новыя людзі прыйшлі. Я сёння цягам гэтай нашай размовы разумею, што мне фармат падабаецца, мне ён пасуе, мне даволі комфортна, але у якасці госця, суразмоўцы ці прынамсі хаця б такога напарніка, то бок я не стану гэта ладзіць сам. Я разумею, што у пэўнай ступені мне пасуе весці падкасты. Ну ты вельмі ўпэўнена. Але я не першы раз. Але я калісьці спрабаваў зладзіць падкаст, і вытворчы працэс мне так мяне накурвіў, што я не ўпэўнены, што я калісьці да гэтай справы вярнуся, але вось так прыходзіць, калі запрашаюць паразмаўляць, мне вельмі прыемна, вельмі цікава. Калі вырашу пра музыку зрабіць падкаст.
Ну, ты ведаешь, до какой Без так, я ведаю, до кого звернуться. Бо я напроч того, что я музыку граю и пишу, я про яе Так. шмат ведаю. Так, Так что, це цудоўна, це круто вельмі. до речі, давно канал свій не чув. Так, Ось, я його навіть гортав, так криху шукав. Нешта, Вельмі там глибоко в мене апошні, улетів. апошні нейкі выразны пост некалькі месяцаў таму. Ну, вельмі Ну, глибоко. я давно ўжо адпусціў гэты канал у тым сэнсе, што я яго распачынаў у 2018 на хвалі ўражання ад аэрастата БГ. Мгм. Вось і ну, мне просто хацелася распавядаць людзям пра цікавую музыку, якая падабаецца асабіста мне. Мгм. Вось і я хутка пачаў касіць падрады. Спрабаваў рабіць нейкія сур'ёзныя пасты, нейкія рубрыкі і просто мне ну, не стало сіл, я пачаў сам сябе заганяць у тое, што вось трэба посціць. Я не пошчу, мяне не атрымліваецца. Ой, не, так нельга рабіць. Сорам. Карацей, я выйграў, я там Так і перагараць, так. Так, Лёгка вельмі. я перагараў некалькі раз. Я некалькі раз яго спрабаваў Я тебе перазапускаць. цудоўна разумею. А потым я ўжо тут, калі пераехаў до Варшавы, запытаўся у мне там 50 чалавек. Ну, то бок. Але ўсё адно, уяві сабе 50 чалавек. Яны чытаюць. Ну, І це я шмат тады людзей. напісаў пост такі упершыню, здаецца, я тады выбіўся са свайго фармату і звярнуўся асабіста да сваіх падпісчыкаў. Ось, і спытаў: вам увогуле як? Вы як хочаце? Калі я просто заб'ю хер на ўсё і буду посціць як душа подказывае, я могу вам там нейкі тэкст написать, а могу просто спасылку на YouTube кинуть. Вам нормально? Я говорю, давай. Нормально будет. Я говорю, окей, и все. Я выдохнул. И теперь я хочу пощу, хочу не пощу. Хочу пишу текст, хочу спасылку кидаю. Да. Так? Гэта так і трэба насамрэч. Інакш, ну, это вельмі добры шлях да выгарання. Просто вось просты гасцінец. Урокі такія, простенькі гасцінец. Да выгарання. Ну все, а далей туды лепш не хадзіць. Я там быў шмат разоў. Я там быў, адтуль знайсці дарогу назад не заўжды лёгка. Так. Ну вось я там некалькі разоў нават са стрымінгам быў. Ой, Толькі з мастацтвам. Ой-ой. Выгараў я шмат разоў. Карацей, не варта заганяць сябе. Так. Не варта. Тебе Трэба любіць і ну, шанаваць. попаціцца пусть. Іны. Дбаць. Дбаць пра сябе, так. Мы можем прадбаць пра сябе і ўжо зварочваць, напэўна, нашу. Я думаю, што мы Бо ўжо цяжка выдумляецца пра што. Мы сапраўды ўсё абмеркавалі, і апошнюю гадзіну мы просто сядзім такія, мы ўжо 5 гадзін гуляем. Захочацца яшчэ штосьці абмеркаваць, мы яшчэ сустраемся. Это не праблема. Это не праблема. Так. Прыехаць як у госці на дранікі. Праз дранікі тады будуць ужо. Ужо палове першай я не буду камбайнам херашыць на дранікі. І тым больш там Эрыка ўжо нагатавала ежы. Вось, окей, тады напрыканцы стрыма. Такое цікавае Ты пытанне. там пакінуў нешта. Так, глядзі. Давай. Вось ты перакладаў, ты пранікся больш-менш персанажамі. І уяві, што ты рыч, што бы ты хацеў сказаць беларускім геймерам тваімі словамі. Фразу ці слова, што заўгодна ты хацеў сказаць. Можаш нават взяць рыча на любой яго стадыі развіцця. Можаш не казаць на якой. Просто што б ты хацеў сказаць? Як рыч? Складанае пытанне у нас. Ага. Складанае пытанне. Таму я яго напрыканцы наконец і пакінуў.
Я зараз яшчэ спрабую. Магчыма, І- варта мне было, і- канешне, і- яго табе заранее просто даць. Але я сам, ну, я, тыпу, толькі сёння гэты спіс падрыхтаваў. Если там, тыпу, за пару гадзін да стрыма. Ну, ты мог бы за пару гадзін да стрыма. Так, я- Прынамсі, гэтае пытанне я мне просто даслаць. ўжо, ну, я там просто у запары бегаў. У меня і праца гарэла, і гэта гарэла. Даруй, я не падумаў. Ах. Это я зараз як бы разумею, што, блін, напэўна, занадта складанае пытанне, каб его таким бліцам задаваць. Ну, стады дня рыся, што што данесці беларускім геймерам. Ну, калі ад меня рыся, то У могу тебя сказаць, што... темпеста, кого хочешь? Не. Я ўжо... Темпеста там як бы так, ламай сцэнар, блін. Я занадта стары, каб імітаваць Тэмпеста. Ну, от темпеста Ось. ламай сцэнар, ламай схему. А вось, да рэша, ці да Вора на марша, я ўжо набліжаюся па ўзросце, так што... Што я магу сказаць? Чалавечы лёс у чалавечых руках. Ты глыбіня? Варта памятаць пра тое, што мы амаль заўжды здольныя на большае, чым нам падаецца. Амаль заўжды. Таму ніколі не губляць веру ў сябе і ў лепшае. Мне подобається, такой классный. Это ты, конечно, Што добре. ў галаву прыйшло, то... Ну, дык добра выдал. На гэтым, так, мы можем развітвацца. Дзякуй усім, на гэтай што ноце. сёння завіталі да нас. Дзякуй рэйдерам, дзякуй луркерам, дзякуй чатерсам. Усім дзякуй. Подписывайцеся, будуць яшчэ падобныя стрымы. Мне спадабаўся фармат. Не ведаю з кім, правда, яшчэ, але штосьці будзе. Усім Вось. дзякуй. Зацетачкі Эндзі дзесьці ў замацаваных мусяць быць. У замацаваных таксама ёсць спасылачка, як можна падтрымаць доўнага Эндзі-перакладчыка. Эндзі-перакладчыкі, так, это добры жарт. Пішыце, не званіце, пішыце. Так што ўсё, гэта там... Ой, дзякуй за падпісачку. У Аўстралію там гэта перадаем вітаначкі. Ох, ніфіга сабе, ажно. Фолловер гол выканаўся на 370 чалавек. Ого, дзякуй що. Гахнагалфтаген. Я забываю. Не памятаеш? Я сярэдзіну забываю регулярно. Вось, дзякуй табе, Эндзі, што прыйшоў да нас сёння. Дзякуй, Тодор, што запрасіў. Як ты бачыў, гледачам было вельмі цікава з тобой паразмаўляць. Нават мой плян просто напалову быў выкананы гледачамі. Не прыйшлося амаль нічога рабіць самому. Суперскі стрым, вельмі добрая публіка, мне вельмі падабалася і пытанні слушныя, і ўвогуле нармальнае ўзаемадзеянне. Усё так жывенька, жвавенька. Супер. Так. Усё было класна, усё было вельмі цікава. На гэтым скажам усім добрых сноў. На гэтым мы з вами развітваемся. Так, усё чалавечае ў чалавечых руках. Памятайце. Не губляйце веру ў сябе і ў лепшае. Вось, файная кашуля. У мяне таксама. Увага. Калі што, я паўтараю, вось гэта ўсё, гэта не пра яго. Не, гэта... Ніякага падтэксту. У Эндзі ёсць такая цішотка. Так. Это просто так супало. Вась, усё, усім дзякуй, усім добрых сноў. Улыбаемся. Давай, усміхаемся і машем ручкою. Усміхаемся і машем, усміхаемся і машем. Пакуль. Палымяная прапанова! Новая цацка нашай кампаніі усяго серыі нумар 1488. Лялечны Адольф ідзе ў комплекце з лялечнымі. Богі, піва мне дайце. Богі, далі мне піва.
Не, что ты? Забыть тебе я ніколи не здолею. Обещаю, я больше не покину тебе одну. На симулятор шпацыра, па сутнасці. Там ёсць літаральна 1 ці 2 моманты, дзе можна загінуць. Усё. Матка боска, востра-брамска, блядь, як у мяне зараз сральнік сціснуўся. Срака. Офигенно, боже. Не, ну навошта выкинул, ну, блядь. Может там будет... Ну, тобі явно не у тему. Блядь. Да ну я не спужаюся, бачите, пусть. Не, абсолютно не испугался. Лучше его не зашкаливай, не, нихуя. Там меньше ставь. Хвілінка адукацыі на канале Тодзі. Каліва – гэта асобна ўзятае зерне. Одно зернечко. Такое маленечкае, так. Кому, калі вы хочаце сказаць, што вы не прыблізіліся зусім, не, зусім. Я мог, не.